Начныя зарніцы. Аповесць другая. Саша расплюшчыла вочы, прыслухалася, і усмешка заіскрылася ў яе вялікіх, крыху стомленых вачах. Болю не было. Упершыню пасля родаў яна адчула сябе здаровай і бадзёрай. Як бы не верачы свайму адчуванню, яна пацягнулася, сціснуўшы кулакі, закінула руки за галаву, зноў са страхам прыслухалася. Ад гэтай маленькай зарадкі адчула сябе яшчэ лепш. Яна ажно засмяялася. Але ўспомніла пра суседак па палаце, што бестурботна спалі, схамянулася і ўжо прыслухалася не да сябе, а да навакольнага. А за акном весела шчабяталі ластаўкі. Яны таксама толькі што прачнуліся і недзе на вышках пад страхой пакінулі свае цёплыя гнёзды і сваіх маленькіх. Чуваць, як яны пішчаць. А ці не плача за сцяною дзіцячай яе дачка, яе маленькая Алёнка? Уявіла яе малюсенькую з ружовенькім тварыкам, у якім, аднак, угадваліся Пецевы рысы. Аня, прыйшоўшы ў бальніцу, сказала: « Ой, уся ў тату. І сэрца забілася часта-часта. Дзіўнае, незнаёмае дагэтуль хваляванне ахапіла маладую маці. Вельмі хацелася ўстаць і пайсці паглядзець на Алёнку. Але людзі яшчэ спяць, адны ластаўкі прачнуліся. Не, і людзі не спяць, недзе далёка на краі мястэчка меладычна заспявала труба пастуха. Аднак у бальніцы яшчэ цішыня, нават не чуваць, каб хадзіла дзяжурная сястра. Саша зноў закінула руки за галаву, ухапілася за ложак, прыўзнялася, напружваючы мышцы жывата, раз, другі, прыслухалася. Не, болю няма. Яна зусім здаровая і сёння ж папросіць Марыю Сяргееўну выпісаць яе, каб не выпісвацца заўтра, бо кажуць, што панядзелак нешчаслівы дзень. А сёння нядзеля. Сёння абавязкова прыйдзе Аня, яны разам пойдуць дадому па знаёмай палявой дарозе паўз высокае жыта, якое ўжо, напэўна, налілося. Раптам яна ўбачыла на белай столі сонечны прамень, маленькую ружовенькую полоску ў самым куце. Узыходзіла сонца. А Петя пісаў в апошнім пісьме, што ў іх там у Мурманску сонца ўжо не заходзіць. Дзень і дзень, успомніла яна і усміхнулася. Но гэта не цікава, сумна, калі ўзыходзіць сонца, это так хораша. Прамень на столе шырыўся, бляднеў, паласа святла спаўзала на сцяну. Саша заварожана глядзела на яе і ўспамінала мужа. Петя, любы мой, слаўны мой. Ніколі ў вочы не называла яна яго так ласкава, так пяшчотна. Калі ж ты прыедзеш, калі ўбачыш сваю дачку? Прыязджай хутчэй, Петя. Ты прыедзеш, правда? Калі пасля родаў яна кепска сябе адчувала, добрая Марыя Сяргееўна хацела даць яму тэлеграму. Але Саша не захацела. Не, яна хоча сустрэць яго здаровай, з дачкой на руках яна выйдзе на тую ж дарогу, і на тым месцы, дзе развіталіся, яны сустрэнуцца. На бледна-сіняй сцяне на белых дзвярах палаты ўжо вялікі сонечны квадрат з адбіткамі рамы. Сонца ўзышло. Саша не вытрывала, скінула лёгкую коўдру, устала і, гладзячы свае набрынялыя грудзі, падышла да акна. Якое сіняе, якое яснае неба! І Дняпро які спакойны, павольны. Бальніца стаіць на высокім беразе над самай кручай, і Дняпро, вось ён, унізе, да сярэдзіны ў цені зарэчнага лесу, а бліжэй у іскрах сонца. Глянуўшы на лес, Саша зноў успомніла Пятра, успомніла, як аднойчы, калі яны не былі яшчэ жанатыя, ён прыраўнаваў яе да настаўніка Лялькевіча і ўзлаваны пайшоў праз гэты лес проці ночы. Дурненькі ты мой. Ніхто мне не трэба, акрамя цябе, цябе чакаю. Цікава, што ты робіш у гэты час? Спіш? Сёння я дам табе тэлеграму, што выпісалася з бальніцы. Парадуйся разам з намі. Прачнулася адна з суседак по палаце, таксама маладая жанчына, працерла кулакамі вочы. «Вы не спіце? Баліць?» — спытала яна ў Сашы. Ад моцнага адчування шчасця Сашы захацелася каго-небудзь прылашчыць. Яна пагладзіла ўскудлачаныя за ноч валасы жанчыны. «Не, не баліць, Клава, мне хораша». «А калі хораша, то спіце, яшчэ рана». І суседка, пазяхнуўшы, павярнулася на другі бок тварам да сцяны. Саша з усмешкай паправіла ёй коўдру, яна дастала з тумбачкі гребень, пачала прычэсвацца. Развязала стужку, якой валасы былі перавязаны на ноч. Яны рассыпаліся па плячах, упалі на грудзі. Саша, любуючыся, перабірала іх рукамі. Яшчэ год назад яна падстрыглася, але калі выйшла замуж, Аня сказала, што цяпер хадзіць падстрыжанай непрыгожа. І Саша пачала адпускаць валасы, цяпер яны ўжо доўгія і вельмі падабаюцца ёй. Труба пастуха заспявала ўжо зусім блізка, замукалі каровы, вясёлыя, гарэзлівыя, з рознымі адценнямі, то ласкава запрашальная, то пагрозліва загадная: «Выганяй!» Палохала ластавак. Яны з крыкам кідаліся ад бальніцы ў бок Дняпра і лёталі нізка над вадой, адчуваючы, відаць, сябе там у большай бяспецы. «Вось жа дзярэ горла!» — з бяскрыўднай няўхвалай падумала Саша пра пастуха, дзяцей пабудзіць. А на самай справе ёй хацелася, каб Ленка прачнулася. Тады яна пайшла б у дзіцячую, узяла б яе на руки, пачала карміць, а то ад малака ажно баляць грудзі. На вуліцы галасы жанчын. Суседкі, выгнаўшы жывёлу, перакідваюцца першымі словамі. Вось і голас Марыі Сергеевны. Яна таксама выгнала сваю карову. Дзіўная жанчына. Трымае карову, даглядае, турбуецца, ўсё малако аддае ў бальніцу для хворых. Саша ганарыцца сваёй дружбай з Марыяй Сергеевной. Дружба гэтая пачалася 2 гады назад, як толькі Саша прыехала сюды на працу. Галоўврачу куставой бальніцы з першых дзён спадабалася маладая фельчарыца, сціплая і працавітая. Але асабліва сардэчнай стала іх прыязнасць, калі Саша даведалася, што сын Марыі Сергеевны служыць разам з Пятром у адным падраздзяленні, як яны пішуць, захоўваючы ваенную тайну. Калі яна спытала ў Пеці, той напісаў, што Сеня Пясоцкі яго лепшы друг. Яны нават аднойчы пасля адбою атрымалі па нараду за размову. У сардэчных пісьмах яна пачала часцей, чым раней, прасіць яго, свайго малога хлапчука, каб ён вёў сябе разумна і не рабіў глупстваў. Ёй вельмі хацелася, каб сваёй стараннасцю ён заслужыў права прыехаць у адпачынак, няхай у самы кароткі, на дзень, на два, толькі б пабачыць яго і каб ён пабачыў сваю дачку, сваю Алёнку. А вось і яна. Нешта сёння яна прачнулася раней, чым звычайна. А можа, гэта не яна? Не. Саша з першага ж дня беспамылкова пазнавала яе крык і цяпер, напэўна, пазнала б сярод тысячнага хору дзіцячых галасоў. Саша нейкі момант з усмешкай слухае: малая дзіўна крычыць, крыкне раз-два, паслухае, ці не ідуць, потым зноў. Так здаецца маладой маці, і она пяшчотна шэпча: «Хітруня ты моя, але разбудзіш ты іншых дзяцей». Саша накідвае халацік, ідзе ў дзіцячую. Больница спіць, спіць дежурная сестра, і на вуліцы стала ціха, прайшоў статак, узняўшы пыл, і зноў запанавала цішыня летняй раніцы, калі не настаў яшчэ гарачы час уборкі і людзі даюць сабе адпачынак, асабліва ў нядзелю. Толькі працавітыя і неўпынёныя ластаўкі не адпачываюць. Яны першыя сустрэлі дзень і цяпер старанна працуюць. Ім няма як адпачываць, бо прачнуліся іх малыя дзеці. Саша нахілілася над калыскай, і дзяўчынка адразу змоўкла, пачала вуснамі і язычком прасіць есці. Ластаўка ты моя милая. Яна взяла малую на руки, расшпіліла халат, і тая адразу знайшла ружовы тугі сасок, смешна зацмокала. Саша хвіліну пастаяла нерухома, заварожаная дзіўным пачуццём нейкай незвычайнай фізічнай асалодай і лёгкасцю ва ўсім целе, нейкай таксама невядомай дагэтуль, крышачку трывожнай, але ўсё абдымнай радасцю ў душы. Потым з малой на руках вярнулася ў палату, легла на ложак, доўга з незадаволенай яшчэ цікавасцю назірала, як дачка смокча грудзі, і з пяшчотай разглядала кожную рыску на яе тварыку, яе чарнявую галоўку. «Чаму ты такая чарнявая? Тата твой белы, мама таксама. Дзіўна, а так ва ўсім, як ты падобна на тату, і носік, і вочки, і нават гэтая плямка». Яшчэ тады, калі пакутавала ад болю, Саша засмяялася, убачыўшы ў дачкі на матцы левага вуха якраз такую ж радзімую плямку, як у Пеці. Дзіця заснула, і ўсе навокал спяць, хоць сонца паднялося над Дняпром уже даволі высока і заліло палату цёплым святлом. Саша доўга ляжала моўчкі, услухоўвалася, як шчабечуць за акном ластаўкі, і думала пра мужа. Уяўляла, што ён можа рабіць у гэты час. Ці думае ён гэтак жа пра яе, як яна пра яго? «Не, цяпер ён павінен думаць не пра адну мяне, ён павінен думаць пра нас». На нейкі міг думкі абарваліся, і яна непрыкметна заснула. Прачнулася ад страшнага сну. Што сніла Саша пасля, ніяк не магла ўспомніць, але добра помніла, што гэта было нешта сапраўды жудаснае, бо яна аж спацела ўся. Яна адразу ж памацала рукой, ці побач дачка, і, не знайшоўшы дзіцяці, ледзь не закрычала ад страху. Не закрычала таму, што убачыла Марыю Сергеевну, якая схілілася над ложкам. Але выраз яе твару яшчэ больш спалохаў Сашу. Яна схапіла врача за руки: «Дзе Ленка, што з ёй?» «Супакойся. Яе занеслі ў дзіцячую. Нічога з ёй не здарылася». Мария Сергеевна села на табурет побач з ложкам, пагладзіла Сашыны валасы, але Саша не могла адвесці позірку ад яе твару, звычайна асветлены добрай усмешкай. Ён быў нейкі ажно счарнелы, з запалымі вачамі, з непрыгожымі складкамі каля рота, быццам Мария Сергеевна пастарэла раптам на много-много год. «Что здарылася, Мария Сергеевна?» — спытала Саша. Рука врача пакінула гладзіць яе валасы і мацней прыціснулася да галавы. «Няшчасце, Саша, вялікае няшчасце». «Для каго?» «Для ўсіх». «Няшчасце для ўсіх?» — не разумела Саша. «Вайна, Саша». Мария Сергеевна азірнулася: ў палаце нікога не было відаць, парадзіхі выйшлі гуляць. Саша адчула, як страшэнна закалацілася яе сэрца, як закалола ў скроні, зноў разануў боль у жываце, словы ўрача пачалі далятаць як бы здалёк. «Я выгнала карову, вярнулася да сябе, уключила прыёмнік. Звычайна так рана станцыі маўчаць, а тут што робіцца ў эфіры? Все нямецкія станцыі, вся Европа. Выступаў Гітлер. Яны бомбяць Кіеў. Кіеў. Это зусім блізка ад нас, зусім вось тут». Яна показала рукой, Саша паглядзела за акно, за якім шумеў ясны летні ранак, чуліся дзіцячыя галасы, сігналы машын, рыпелі фурманкі, людзі мірна ехалі на рынок, яшчэ нічога не ведаючы. І на міг Сашы здалося, нібы ўсё, што яна пачула толькі што, гэта працяг страшнага сну. А цяпер яна прачнулася і чуе зусім іншае. Вось нехта весела смяецца, крычыць жанчына: «Пятро, спыні коня, гуска развязалася». Іншыя галасы: «О, яйкі сёння ў цане будуць, дачнікаў наехала». Ад гэтых мірных галасоў раўней пачало біцца сэрца. Саша адарвалася ад акна, перавяла позірк на врача і зноў адчула моцны боль. Не, гэта не сон. Мария Сергеевна сядзіць побач, пакутлівым тварам глядзіць некуды ў прастору, быццам хоча разглядзець некага ці нешта ўдалечыні. Саша зноў такі нясмела дакранулася да яе рукі. «Что ж гэта будзе, Мария Сергеевна?» «Сеня», — прошаптала ў адказ жанчына. «Сеня. Ён такі слабы, хваравіты, ён столькі перахварэў». Тады да свядомасці Сашы дайшло з жудаснай яснасцю ўсё, што здарылася. І яна гэтак жа, як і ўрач, адразу ж падумала аб самым дарагім чалавеку, падумала, што Петя у найбольшай небяспецы і, магчыма, ўжо цяпер, у гэтую хвіліну, ляжыць недзе на голых скалах Запаляр'я, і, можа, таму, што зноў быў прыступ фізічнага болю, Саша не прашаптала, як Мария Сергеевна, любае імя, крыкнула: «Петя!» Урач сціснула яе руки: «Супакойся. Не трэба, Саша. Будзем мужнымі. Не палохай іншых. Нам трэба цяпер вялікая мужнасць, мой друг». Яна нахілілася, Саша абняла яе, прыпала тварам да яе пляча і ціха заплакала. У палату заглянулі іншыя парадзіхі, убачылі, што доктарка абнімаецца з іх маладой сяброўкай, фельчарыцай, зразумелі гэта па-свойму, весела падміргнулі адна адной, ціха зачынілі дзверы. Марыя Сергеевна хацела затрымаць яе ў бальніцы, але Сашы было пакутліва цяжка ляжаць в адзіноце, бо іншыя парадзіхі адразу ж выпісаліся, як толькі пачулі пра вайну. Хацелася хутчэй да людзей, да працы, можа, там сярод людзей яна вызваліцца ад сваіх жудасных думак і ўяўленняў. Саша перадала Ане, каб тая забрала яе, але гаспадыня прыехала толькі на другі дзень пад вечар. Коня ніяк не могла взять Шурачка. На вайну праводзілі, растлумачыла яна сваё спазненне. Страшно гэта, Аня, праводзіць на вайну? — спытала Саша, калі яны выехалі з бальніцы на пыльную дарогу, што вяла паміж высокага жыта ў той бок, дзе за ўзгоркам віднеліся вершаліны бяроз. Галосяць бабы, адказала Аня, падумаўшы, дадала: Мужчынам што? Ускінуў мешок за плечы да і пайшоў сабе, а жанкі. Ой, зазнаюць яны гора. Что это вы, Аня? Дзіўна вы разважаеце. Это ж не ў заробкі пайшоў, это ж на вайну. Кожны дзень смерці ў вочы глядзець. Смерць яна адна, Шурачка, і кароткая. Ад яе нідзе не схаваешся, жыццё доўгае. Да і не адно яно у жанчыны. Калі ў яе, ну, якой куча дзяцей. А? Дык ёй трэба пяць жыццяў пражыць за сябе і за іх. Я помню тую вайну, калі бацьку нашага забілі. Атрымала маці пахавальную, а нас пяцёра каля яе. А ў полі бульба замярзае, трэба капаць. Стане мама ў разоры на каленях, пагалосіць. І мы разам з ёй, ды зноў за працу, жыць трэба. Я, Шурачка, свае слёзы выплакала па бацьку ды па мужу. Саша мацней прытуліла да сябе дачку. Зноў падумала пра яе бацьку. Думкі пра мужа не пакідалі ні на хвіліну, але часам удавалася пазбавіцца страшных уяўленняў і ўбачыць яго жывым, вясёлым. Размова ж гэтая з гаспадыняй зноў нагадала карціну, якая ўжо 2 дні ледзяніць яе сэрца. Петя ляжыць на голых каменнях. Жывы ён ці мёртвы? Сашы чамусьці здавалася, што там у Запаляр'і ўсё голае. Ні збажыны ніякай, ні дрэўцаў, ні кусцікаў. Ад гэтага ёй рабілася страшна. Яна думала, што каб Петя быў недзе тут недалёка, ў родным краі, і ваяваў сярод гэтага высокага жыта, у якім так лёгка схавацца, ці вунь у тым лесе, што ведён за Дняпром, на душы ў яе было б куды спакайней. Аня продолжала выказваць думкі аб жаночым лёсе. Жыта вон якое вырасла. Кажуць, перад вайной заўсёды добры ўраджай. Хутка жніво. А ў калгаса ніводнага мужчыны, акрамя самых старых ды малых, не астанецца. Нашими бабскімі руками трэба будзе ўсё падняць. Каб і арміі хлеба было, і дзеці з голаду не пухлі. Цяжка нам будзе, Шурачка. Саша, захопленая сваімі ўласнымі думкамі, слухала няўважліва. Яны ўз'ехалі на ўзгорак, позірку адкрылася ўся вёска ў зеляніне садоў, наперадзе зноў лагчына, конь фыркнуў і пабег трушком. Сады і хаты пачалі апускацца і нарэшце зніклі зусім, а бярозы на могілках всё былі відаць. Саша глядзела на іх і думала: схаваюцца яны ці не. Ей чамусьці захацелася, каб хоць з аднаго месца не было відаць могілак. Бярозы не схаваліся. Яна сказала: «Наши могілкі адусюль відаць, як гэта недобра, нічога не відно, адны могілкі». Аня здзіўлена паглядзела на яе. Саша думала, што ў вёсцы ў гэты вечар будзе вельмі шумна, бо нават тады, калі ішоў звычайны мірны прызыў і ў армію ішлі бязвусыя юнакі, заўсёды напярэдадні было немало п'яных, много песень, крыкаў, а цяпер жа ідуць людзі ўсіх узростаў, ідуць на вайну. Магчыма, многія на смерць, але на здзіўленне ёй у вёсцы было ціха. Яна подумала, што, можа, гэта таму, што многія пайшлі ўжо, не чакаючы позваў з ваенкамата. Аднак яе ўразіла гэтая цішыня і яшчэ тое, што знешне всё оставалася такім жа, як звычайна. Павольна згасаў летні дзень, толькі захад здаўся ёй занадта пунцова крывавым. Але гэта, мабыць, ад уяўлення, што недзе ў той старане сапраўды льецца кроў. Ляніва прайшоў статак, як заўсёды каровы неслі свае цяжкія, налітыя малаком вымі, рыкалі каля двароў, гаспадыні заганялі іх у хлявы, бразгалі дайніцямі. Потым Саша адчула, што цішыня гэтая незвычайная, а таму страшная. Яна не адразу зразумела, што робіць цішыню такой напружанай, страшнай. Только калі выйшла на вуліцу, тады зразумела. Няма вясёлага гоману дзяцей. Звычайна ў такі ясны летні вечар усюды, на кожнай вуліцы, на выгане, каля сажалкі, на калгасным стадыёне гуляюць дзеці, ўсюды іх смех, крыкі, гоман. У гэты ж вечар дзяцей нідзе не было. І ад гэтага рабілася жудасна. Саша адчула страшны подых вайны. Якое ж гэта вялікае гора, калі яго зразумелі, адчулі нават дзеці, самыя маленькія нават. Яна прайшла па вуліцы. Не, не ўсе яшчэ пайшлі на вайну. У многіх хатах свяціліся вокны, звычайна ж лямпы сярод лета ніхто не запальвае. Дзе-нідзе сядзелі за сталамі, пілі, але гаманілі не па-п'янаму крыкліва, а ціха і разважліва. Спявалі таксама ціха і сумна. Дзе-нідзе гэтак жа ціха плакалі жанчыны. Раніцой разам з усімі Саша праводзіла мужчын у ваенкамат. Машыны з Рэчыцы не вярнуліся, і другая партыя прызыўнікоў ехала на фурманках. Па пыльнай палявой дарозе паміж жытоў павольна рухаўся абоз. Але на вазах сядзелі толькі ездавыя хлапчукі, ды на адным крыху п'янаваты гарманіст. Все іншыя ішлі следам. Самі заўтрашнія воіны, іх маці, жонкі, дзеці, даволі вялікі натоўп. Амаль усе трымаліся сем'ямі, і паміж імі ішла Саша з дзіцем на руках. Старая жанчына, якая праводзіла адразу двух сыноў, клапатліва сказала: «Вы не ішлі б, доктарка, так далёка. Цяжка вам яшчэ. І, адхінуўшы марлечку, заглянула ў тварык малой. Ды ёй шкодна, вунь якую пылюку паднялі. «Я трохі прайду», — сказала Саша. Яе цягнула правесці гэтых людзей, з якімі яна за 2 гады працы вельмі зблізілася. Цягнула яшчэ таму, што яны ідуць на дапамогу яе Пецю, што яны стануць побач з ім і будуць абараняць яе Ленку, усіх дзяцей, жанчын ад страшнага ворага. А яшчэ яна вспоминала, як по гэтай жа дарозе менш за год назад яны ішлі з Пятром. Ад усяго гэтага хацелася плакаць, але яна стрымлівалася, бо навокал не плакала ніводная жанчына. Многія, праўда, выціралі рагамі хустак слёзы, але ў голас не плакалі, размаўлялі ціха, кожны пра сваё. «Наташа, парсюка ты закалі, каб дзеці на нішчымніцы не сядзелі». «Добра, Ваня, ты не клапаціся пра нас, ты сябе глядзі, асцярожны будь. Тата, а ты забі гэтага Гітлера, да і вяртайся хутчэй». «Добра, сынок, я заб'ю гэтага гада, а ты маму слухай, Любку пільнуй». Можа, і абышліся б гэтыя праводзіны без гучнага плачу і галашэнняў. Хіба толькі ў самую апошнюю хвіліну жанчыны не стрымаліся б, ды падвёў гарманіст. Ён доўга жартаўліва размаўляў з дзяўчатамі, што ішлі побач з ім, а потым неяк нечакана для ўсіх расцягнуў мяхі свайго гармоніка, зайграў і заспяваў старую старую песню, якую кожны спяваў і чуў тысячу разоў. Але калі яе спявалі на мірнай бяседзе, то нікога яна асабліва не кранала. Ці мала спяваецца ўсялякіх песень, а ў такі час «Последний нынешний денечек гуляю с вами я, друзья». Як яна разанула па сэрцах гэтая песня! Адразу загаласілі жанчыны, заплакалі дзеці, а Саша адчула, як ёй стала вельмі цяжка дыхаць. Так цяжка, што яна баялася, што ўпадзе, таму выйшла з натоўпу і села на абочыне дарогі на пыльную траву, якраз там, дзе канчалася жыта і пачынаўся лён. Зялёнае мора льну, таксама надзіва высокага і густого. Каб неяк супакоіць сябе, яна дала малой грудзі. «Ленка, дачушка моя родная, як добра, што ты з'явілася на свет, ты моя адзіная радасць у гэтыя чорныя дні». Раптам Саша адчула, што нехта стаіць і глядзіць на яе. Яна інстынктыўна закрыла далоней грудзі, узняла вочы. На дарозе стаяў Владимир Иванович з мяшком за плячамі. «Кормите, Александра Федоровна, не саромейцеся. Это святое», — сказаў ён, адводзячы позірк. Саша адняла дзіця ад грудзей, зашпіліла кофтачку і хутка ўстала з зямлі. Яна адразу зразумела, што ён даганяе іншых прызыўнікоў, але чамусьці спытала: «І вы?» «Мне няма яшчэ павесткі, але я не магу чакаць, вы разумееце, такі час, а я офіцер запасу, лейтенант, камуніст». «Я разумею», — уздыхнула Саша. «Але гэта так цяжка праводзіць на вайну». «Нічога, Александра Федоровна, — суцешыў я настаўнік. — Хутка вы будете сустракаць нас з перамогай». Пры магутнасці нашай Чырвонай арміі, я ж служыў, ведаю, дык мы гэтага Гітлера. Кажуць, што нашы под Варшавай ужо. Учора, калі Саша ад'язджала з бальніцы, Марыя Сергеевна, у якой аставаўся яшчэ прыёмнік, якая разумела па-нямецку, сказала ёй па сакрэту зусім іншае. І Саша чамусьці паверыла ёй, хоць ніколі раней не сумнявалася ў магутнасці сваёй радзімы. Яна нікому пра гэта не гаварыла. Але цяпер у размове з настаўнікам, якога лічыла разумным і паважала, і які ішоў на вайну, не ўтрымалася і сказала нават жорстка: «Ведаеце, Владимир Иванович, робіцца непрыемна, калі гавораць такія гучныя словы. Навошта? Вайна не гульня, вайна — смерць і гора». Ён не запярэчыў, толькі як быццам збянтэжыўся і спытаў пра іншае: «Дачка, сын?» «Дачка». «Цяжка вам будзе. Я не скарджуся на свой лёс, я радуюся, што яна з'явілася». Владимир Иванович паглядзеў на гадзіннік: «Ой, трэба даганяць, а то прыйдзецца пехатой да Рэчыцы. У мяне маці занядужыла, адна асталася. Паглядзіце, як, калі ласка, Александра Фёдоровна». Голас яго задрыжаў. «Я пагляджу, вы не турбуйцеся», — паабяцала Саша і раптам адчула нейкую амаль мацярынскую пяшчоту да гэтага чалавека. Ён працягнуў правую руку, яна ж правай трымала дзіця, тады яна зрабіла крок да яго, абняла левой рукой за шыю і пацалавала ў лоб. Ён адступіў, здзіўлены, і Саша ўбачыла, як бліснулі слёзы ў яго вачах. Ён ціха сказаў: «Дзякую вам», і хутка закрочыў па пыльнай дарозе, а Саша пайшла ў бок вёскі і не азірнулася. Яна падумала пра тое, што гэта нядобра — цалаваць чалавека, які ідзе на вайну, ў лоб, як нябожчыка. Яна ў той жа дзень наведалася да яго маці. Увогуле ёй хацелася працаваць як мага больш, каб ні хвіліны не сядзець, склаўшы руки. Але в амбулаторыю ніхто не прыходзіў, быццам усе, як ну усе яе хворыя адразу ачунялі. Спачатку яна здзіўлялася, потым зразумела: калі прыйшла такая бяда, людзям не да сваіх маленькіх хвароб. З драбязой сорамна ісці ў такі час, а сэрцы і галовы баляць ва ўсіх. Праўда, прыйшлі два чалавекі, якія атрымалі позвы з ваенкамата і прасілі даведкі, што яны хворыя, не могуць з'явіцца на прызыўны пункт. Выгляд іх не гаварыў, што яны хворыя. Саша не стала іх слухаць і даведак не дала. Мужчыны прыгразілі. Это яе страшэнна ўразіла. Здаралася, што і раней яна не давала даведак, але ніхто ніколі не пагражаў ёй. Так прайшоў дзень, другі, каб заняць чым час, Саша бясконца перамывала пялёнкі, шыла што-небудзь для дзіцяці, хоць усяго было нашыта яшчэ да родаў. Вайна не далятала ў іх ціхі куток. Нават варожых самалётаў яны не бачылі ў першыя дні. Зрэдку праляталі на захад нашы самалёты, і гэта ўсіх радавала, толькі на досвітку чацвёртага дня яны пачулі яе, вайну. Фашысцкія самалёты бомбілі рэчыцкія масты цераз Днепро. Вяртаючыся з бамбёжкі, яны ішлі над самай вёскай вельмі нізка, над садамі і стрэхамі, ад іх гулу дрыжалі і тузаліся. Паветра, зямля. Пачуўшы выбухі, Саша схапіла Ленку, выскочыла на гарод і легла ў бульбянік. Ад ранішняй вільгаці і страху яе пачала біць ліхаманка. Вярнуўшыся ў хату, калі самалёты праляцелі, яна доўга не магла сагрэцца і супакоіцца. У той жа дзень прыйшлі больш пэўныя весткі з фронту. Праз Рэчыцу прайшлі першыя эшалоны з раненымі. Многія жанчыны хадзілі туды за 30 кіламетраў з надзеяй, якая заўсёды жыве ў жаночым сэрцы, а можа, і мой там. Нашы адступаюць. Словы гэтыя ўскалыхнулі людзей і зрабілі большую паніку, чым сама вестка аб вайне. Саша поверила Марии Сергеевне, якая сказала ёй на другі дзень, што немцы прорвалі пагранічныя ўмацаванні, але не спалохалася тады. Цяпер жа, калі кожная жанчына, кожная старая перадавала суседцы з вялікай трывогай: «Нашы адступаюць», Сашу ахапіла жудасць: куды адступаюць? Чаму адступаюць? Яна подумала про Петра. Куды адступіць ён? Знайшоўшы ў сына гаспадыні падручнік па геаграфіі, яна раскрыла карту, паглядзела на Кольскі паўвостраў і жахнулася яшчэ больш. Яна ніколі не ўяўляла, што ўваход на паўвостраў такі вузкі. Ад фінскай мяжы да Кандалакшскай губы ўсяго некалькі міліметраў. А што, калі немцы і фіны прорвуцца там і перарэжуць чыгунку? Куды будуць адступаць тыя, хто ў Мурманску? Куды адступіць Петя? Паўвостраў далёка цягнецца на ўсход, але які ён голы, там ніводнага кружочка. За ім мора, сіняе, суровае, сцюдзёнае нават на карце. У той жа дзень яна атрымала тры пісьмы ад Пятра, але ўсе яны былі напісаны за колькі дзён да вайны і былі поўныя радасці. А Сашы вельмі хацелася атрымаць пісьмо, якое было б напісана хаця б у першы дзень вайны, каб даведацца. А яна прачытала б гэта паміж радкоў. Як там пачалося ў іх, што ён думае, што ён робіць, што з ім? З нездаровай пакутлівай нецярплівасцю пачала яна чакаць такога пісьма. У гэтым чаканні прайшоў тыдзень, вайна падступала бліжэй, у вёсцы з'яўляліся раненыя аднавяскоўцы, Саша перавязвала ім раны і прагна распытвала, як там. Але расказвалі яны надзвычайна мала, лаялі немаведама каго і паводзілі сябе так, быццам былі вінаватыя ва ўсім, што здарылася. Аднак, нягледзячы на самыя панічныя чуткі, на самыя страшныя расказы, мала хто ў гэтым ціхім прыдняпроўскім раёне думаў, што немцы могуць дайсці да іх. Сашы ні разу не ўзнікла такой думкі. Наадварот, здавалася, што жыццё, парушанае ў першыя дні, цяпер перабудоўваецца па законах ваеннага часу, ніякая вайна не можа спыніць жыцця. Аднойчы Саша цэлы дзень працавала ў полі, памагала гаспадыні зграбаць і перавозіць канішыну, якую Аня атрымала з калгаса. Змораная працай, Саша ўпершыню за дні вайны заснула рана і спала моцна. Яе разбудзіў настойлівы стук у акно. Прызвычаеная да такога стуку, яна адказала: «Зараз іду», і пачала адзявацца. «Хто там?» — спытала Аня. «Відаць, народы». «Спытай, хто, — параіла гаспадыня, — не той час, каб так выходзіць». Саша паглядзела ў вокны. Нікога. Нікога не ўбачыла і палічыла, што яе чакаюць каля амбулаторыі. Яна выйшла на вуліцу і спалохана адхіснулася. Каля варот у цені стаяў чалавек са стрэльбай на плячы. «Не бойтесь, Александра Федоровна», — ціха сказаў ён. І здзіўленая Саша пазнала Владимира Ивановича. Вы тут?» Ён асцярожна ўзяў яе за локаць і адвёў ад хаты, трымаючыся, аднак, у цені ад клёнаў. «Я тут. Райкам стварыў групу самааховы. Час ваенны. Учора каля Дземяхоў мы парашутыстаў лавілі. Трох застрэлілі, двое здаліся, а сёння вось маці адведаў і вас захацеў пабачыць». «А вось гэта не абавязкова», — адказала Саша. Прамільгнула думка. Яна пацалавала гэтага чалавека, упэўненая, што ён ідзе на фронт, а ён тут туляецца каля дому, у той час, калі ўсе іншыя і Пеця недзе пад кулямі. Ён, мабыць, сумеўся, бо нейкі момант помаўчаў. Саша намагалася разгледзець яго твар, што на ім адбіта, але было цёмна. «Я лічыў сваім абавязкам папярэдзіць вас, Александра Федоровна, — сказаў ён амаль шэптам. — Вы павінны ехаць адгэтуль, эвакуироваться, вам нельга тут оставаться. Вы камсамолка». «Нікуды я не поеду». «Добрая вы самаахова. Ходите по ночах, нагоняете страх, панику. Кого вы ахоўваеце, сябе, а?» Владимир Иванович зноў узяў яе за локаць, моцна сціснуў і зашаптаў: «Шура, поверьте мне, як вашаму другу, як камуністу. Я не сябе ахоўваю. Але становішча вельмі складанае. 3 дні назад нашы пакінулі Мінск. Немцы под Жлобінам. Здалі Мінск? Цішэй, не трэба панікі. А Мурманск?» «Прычым тут Мурманск?» «Там мой муж». «А, няўжо праўда здалі Мінск? Не магу поверыць». «Я ведаю напэўна і таму прыйшоў да вас. З Рэчыцы эвакуіруюць сем'і». Цяпер Саша поверыла яму, поверыла, што ён прыйшоў з самымі шчырымі намерамі, як добры друг, і адчула ўдзячнасць да гэтага чалавека. Не ведаючы, як выказаць яе сваю ўдзячнасць, даверліва спытала: «Што ж мне рабіць?» «Прыязджайце заўтра ў Рэчыцу, я паклапачуся, каб вас пасадзілі ў эталон для эвакуіраваных». «Дзякую», — шчыра і проста сказала яна і насцярожана прыслухалася. У хаце заплакала дзіця, а недзе ў далечыні пачуўся гул самалётаў. Забыўшыся развітацца, яна кінулася ў хату да дзіцяці. У Рэчыцу Саша не паехала. Яна разважыла інакш. Недалёка за Дняпром і Сожам яе родная вёска, бацькоўская хата, а таму няма патрэбы ехаць некуды ў белы свет. Дома яна будзе ў поўнай бяспецы, бо калі нават ворагу удасца дайсці да Дняпра, то туды за дзве вялікія ракі яму ніколі не прорвацца. У гэтым яна упэўнена і таму яшчэ з тыдзень назад пасля размовы з Владимиром Ивановичем жыла і працавала тут. І толькі тады, калі ў наваколлі з'явіліся вайскоўцы і пачалі будаваць умацаванні, яна вырашыла ехаць. Ёй цяжка было развітвацца з мясцінай, дзе пачалося яе самастойнае жыццё і дзе кожная рэч напамінала пра Пецю, аб іх шчасці, кароткім, але яркім, што чакае яе наперадзе. Аня ўзяла ў калгасе каня і сама ехала за фурмана. Калі пагружаліся, Саша здзівілася, што ў яе набралася так многа рэчаў. Абжылася я тут у вас. Я мяшок жыта пакладу, Шура, прапанавала Аня. Што вы, Аня, навошта ён мне? Ой, всё спатрэбіцца, не адна ты цяпер, жыць трэба, дачку гадаваць, бяры, а я твой шнур сажну. 2 дні назад по указанню райкама калгасныя пасевы раздалі калгаснікам інтэлігенцыі по колькасці едакоў. Сашы таксама далі сотак 20. Это ўстрывожыла. Дрэнная прыкмета. Уласна кажучы, не столькі вайскоўцы, колькі раздзел пасеваў прымусіў яе ўспомніць папярэджанне Владимира Ивановича: хутчэй і хутчэй ехаць за дзве вялікія ракі. Нарэшце мешок з жытам пакладзены на воз, у хаце асталося самае дарагое — дачка. Саша пайшла па яе. Пярэдняя палавіна, дзе яна жыла, здалася цяпер залішне вялікай, пустой і ад гэтага няўтульнай. Саша спавіла малую, пацалавала дзяцей гаспадыні. Взяла дачку на руки, яшчэ раз агледзелася. Гаспадыня памалілася на абразы. Сашу неяк вельмі ўсхвалявала гэта, захацелася плакаць. Аня, калі пісьмо ад Пеці прыйдзе, дык вы абавязкова перашліце мне, ну, як-небудзь. Яшчэ раз попросила яна, хоць аб гэтым прасіла не аднойчы. Перадам, Шурачка, сама прынясу, тут жа недалёка, дабягу. Аня таксама не верыць, што яны могуць дайсці сюды, з палёгкай подумала Саша. На вуліцы колькі суседак выйшлі правесці і абкружылі фурманку. Вось і вы, Шура, нас пакідаеце, сказала адна з жанчын, цяжка вздыхнуўшы. Учора настаўніцы, которые не з нашых мясцін, выехалі. Адны мы остаёмся, пуста, як пасля чумы. У Сашы балюча сціснулася сэрца. Яна не ведала, ну, што адказаць, як суцешыць гэтых добрых і гаротных жанчын. Яна як бы адчувала нейкую сваю віну перад імі, але у чым яна вінавата? Хіба лягчэйшы яе ўласны лёс? Хіба яна не такая ж салдатка? Але яна ўцякае ад вайны за дзве вялікія ракі, а яны астаюцца тут. Ці мае права яна рабіць гэта? Дзіця захварэе, не будзе каму глянуць, як бы дакорам ёй гучаць словы маладухі з дзіцем на руках. Саша опускае вочы, мацней прыціскае да грудзей уласнае дзіця. Не, гэта не дакор, гэта боль душы. Шчаслівай вам дарогі, Шурачка, кажа тая ж жанчына з дзіцем ласкава і шчыра. Абыдзецца ўсё добра. Не забывайте нас, прыязджайце. Саша радостно страпянулася, з удзячнасцю глянула на жанчын вачамі, поўнымі слёз. Я вярнуся, я абавязкова вярнуся да вас, родныя вы мае добрыя. Ну, хопіць вам. Цалуйцеся ды поедем, дарога не блізкая, сказала Аня, по-мужчынску ускочыўшы на воз і ўзяўшы лейцы ў руки. У мястэчку яны заехалі ў бальніцу развітацца з Марыяй Сергеевной. Саша глянула на ўрача і жахнулася. Як тая пастарэла за колькі дзён, схуднела, пасівела. Что з вами, Мария Сергеевна? Со мной? Нічога, мой друг, спокойно, адказала ўрач, правёўшы далоней па скроні. Што ў людзей, тое і ў мяне. Гора. Ад гора не маладзеюць. Вони ў цябе таксама цені пад вачамі. Не дае спаць. Яна кіўнула на малую, што ляжала паміж імі на лаўцы ў цені маладых таполяў. Не, яна спакойная, самой не спіцца. Вы ад Сені пісьма не получали? Каб пасля, ну, напісана было, калі пачалося я? Гэтым кароткім запытаннем урач выдала себе. Саша зразумела, што яна нешта мае, і вся памкнулася да яе, схапіла, сціснула руку: «Марыя Сергеевна. Вы нічога не таіце ад мяне, я ўсё хачу ведаць». «Супакойся, я нічога не таю. Сеня напісаў кароткую паштоўку на другі дзень. Ды вось яна пры мне». Яна дастала пачак папер з нагруднай кішэні халата, Саша амаль вырвала з яе рук пакамечаную паштоўку, прачытала ў голас: «Моя милая славная мама, я жывы і здаровы, у нас пакуль што ціха, настрой у нас добры, вельмі добры, будем біць ворага. Милая мама, я хочу, каб цябе нічога не страшыла, каб ты была мужная, але калі табе, магчыма, скажуць што-небудзь дрэннае пра твайго сына, я прашу цябе, нікому не давай веры, мамачка, я быў і заўсёды буду такі ж сумленны, праўдзівы, якім мяне выхавалі ты і тата. Я люблю сваю радзіму гэтак жа, як цябе, моя родная мама, яшчэ я люблю ісціну і праўду і ненавіджу невуцтва, ты ведаеш гэта, я абдымаю цябе і цалую, твой Сеня». Саша не ўнікла у сэнс паштоўкі, ў дзіўныя словы сына Марыі Сергеевны, не здагадалася, колькі болю і душэўных пакут прынеслі гэтыя словы жанчыне, крыху заспакоеная, што там пакуль што ціха, з крыўдай падумала: «Вось сын напісаў маці опять, а ёй, сваёй жонцы, не піша». «Вы давно гэта получили?» «Дні 4. Чаму ж не піша Петя? Каб ён ведаў, як гэта цяжка нічога не ведаць». «Ім не лягчэй, друг мой, — уздыхнула Марыя Сергеевна. — Яны таксама, напэўна, нічога не ведаюць. І пісаць яны, безумоўна, пішуць, і Пятро, і Сеня, усе, але ўсё парушана, адны пісьмы прарваліся, другія, можа, пад бомбы дзе трапілі. Калі я поеду, нічога не даведаюся больш. Як я там буду жыць? Мне не трэба ехаць, трэба чакаць, правда?» Мария Сергеевна, не адказаўшы, взяла з лаўкі малую на руки, адгарнула марлю, зазірнула ў тварык, дзіця спала, на міг на твары ўрача быццам упаў нейкі асаблівы праменчык сонца, бо ад сонечных блікаў, што прабіваліся праз лісце таполяў, твары жанчын не святлелі, цяжкія думкі ляжалі на іх чорным ценем. Саша схілілася над дачкой, таксама усміхнулася. Яна ціхая, спіць і спіць. «Не, вам трэба ехаць, — сказала Марыя Сергеевна, паднімаючыся і падаючы Сашы дзіця. — Вам нельга оставаться ніводнага дня больш, сёння ўначы нехта спаліў паром». «А як жа нам цяпер пераправіцца?» «Трэба ехаць на Лояў, можа, там цэлы». «А вы, Марыя Сергеевна?» «Я одна, мой друг, одна, як у поле вярба. Я пойду з апошнім чырвонаармейцам». Саша раптам адчула страх. Калі Марыя Сергеевна думае, што ёй прыйдзецца некуды ісці, значыцца, сапраўды небяспека блізка. Хвілін колькі назад яна ціха і мірна сядзела на знаёмым бальнічным двары, любавалася з крутога берага Дняпра, і ёй зусім не хацелася ехаць далей. А цяпер заспяшалася, цяпер ёй хацелася як мага хутчэй апынуцца на тым беразе вялікай ракі, лугавым і лясістым, быццам немцы маглі прыйсці сюды праз якую гадзіну. Яна расхвалявалася, пакуль чакала Аню, якая хадзіла адведаць сваячку. І заплакала, калі Марыя Сергеевна на развітанне абняла яе. Калі выехалі за мястэчка, Саша раз-пораз прасіла: «Хутчэй, Аня, хутчэй, Аня», не шкадуючы, сцёбала пугай коня. Але дарога была пясчаная, сонца стаяла высока і моцна пякло, конь стомлена матляў галавой і не хацеў бегчы. Хутка іх запынілі вайскоўцы і сказалі, што далей па беразе праезд закрыты. Можна аб'ехаць толькі па вёсках. Яны назвалі вёску баку ад Днепра, паказалі на далёкія сады, што былі відаць за морам жыта, але Сашы здалося страшным аддаляцца ад Днепра на захад, і, нядоўга думаючы, яна павярнула назад. «Куды ж мы цяпер?» — спытала Аня. «Не ведаю, Аня, — адказала Саша, — я нічога не ведаю. Можа, параімся з Марыяй Сергеевна?» «Чаго раіцца? Трэба ехаць на Рэчыцу, там мост». «Масты бомбяць, Аня, ці ёсць ён там, мост? Можа, яго даўно няма?» Нібы ў пацвярджэнне яе слоў далёка на поўначы пачуліся глухія выбухі. Саша скаланулася і зноў попрасіла: «Хутчэй, Аня». «А куды ж нам спяшацца?» — адгукнулася жанчына. «Я пераплыву на лодцы, пайду пехатой, больш нікуды не поедем». Думка такая прыйшла неяк адразу і здалася такой простай і разумнай, што Саша здзівілася, як яна не здагадалася пра гэта раней. Навошта яна марнавала час на пошукі парома, каб прыехаць дадому з набыткамі, з гэтымі трантамі і мяшком збожжа? А навошта яны, гэтыя набыткі? Каму яны патрэбны ў такі час? Як ёй не сорамна было думаць пра гэта, калі навокал такое робіцца? «Адна пойдзеш?» — спытала Аня. «З Ленкай?» «З Ленкай». «У тым і бяда, што з Ленкай. Каб адна, свет вялікі, ідзі куды хочаш, а так...» Аня зноў помаўчала, подумала, потым сказала: «Я пойду с тобой, правяду все-таки не адной». Пачуццё гарачай удзячнасці да гаспадыні захлынула Сашу. Расчуленая, яна нават не магла выказаць словамі гэтай удзячнасці і, праглынуўшы слёзы, сказала: «Вас свае дзеці чакаюць, Аня». «Пачакаюць, не маленькія». Жанчына моцна тузанула лейцамі, ляснула пугай, пагнала коня наўскач. У Анінай сваячкі, куды яны заехалі, каб пакінуць коня, Саша з ліхаманкавай паспешлівасцю выбрала з рэчаў самае неабходнае: пялёнкі, кашулькі, пару сваіх плаццяў. «Это ўсяго?» — здзівілася Аня, убачыўшы ў яе руках зусім невялічкі клунак. «А што мне трэба, акрамя Ленкі?» «Табе не трэба, ёй трэба, — запярэчыла Аня. — Ты, Шурачка, быццам жыць не думаеш, а ў жыцці ўсё спатрэбіцца». Гаспадыня сама выбрала ўсё найлепшае, навязала ў настольнік даволі вялікі вузел, прыладзіла яго сабе за плечы. Дарэмна Саша прасіла не браць так много, яна і слухаць не стала, яшчэ сама дакарала: «Ідзеш у такую дарогу, а нават што есці не ўзяла. Святым духам ды малітвамі не пражыве, Шурачка». Яна дала Сашы клуначак з ежай, напхала сабе ў кішэні яшчэ нейкіх маленькіх падкункаў, бутэлечак. Па вузкай крутой сцежцы яны спусціліся да Днепра. Плынь ракі, як заўсёды, была спакойная і велічная. Прыемна пахла вадой і рыбай. І Саша на момант супакоілася, адагнала свой панічны страх, але праз момант вайна і небяспека зноў напомнілі пра сябе. Напомнілі дзіўным чынам. Нечакана і па-свойму жахліва. Стары пануры лодачнік з ускудлачанай барадой запрасіў іх за перавоз цераз раку 100 рублёў. «Пабойся Бога, чалавеча, ці пры сваім ты розуме?» — накінулася на яго Аня. «За 2 рублі перавозілі, я і па рублю перавозіў, а цяпер і за 100 не хачу. Навошта яны мне, грошы? Што я за іх куплю? Пляшкі гарэлкі нідзе не дастанеш. Заўтра ім, можа, наогул ніякай цаны не будзе, грошам гэтым». «Але ж май сумленне, стары чалавек. Жанчына з грудным дзіцем ад вайны уцякае». «Навошта яна так гаворыць, уцякае?» — спалохалася Саша. Слова гэтае непрыемна ўразіла яе, упершыню падумалася, што, магчыма, усе жанчыны ў вёсцы, Марыя Сергеевна і вось яна, Аня, зразумелі яе ад'езд именно так: уцякае. «Я не ўцякаю, я іду дадому да сваіх. Кожнаму хочацца быць бліжэй да сваіх». Саша выхапіла з кішэні хустачку з грашыма, развязала вузялок зубамі і працягнула старому грошы, усе, колькі там было. Але замест таго, каб узяць іх, стары груба вылаяўся: «Что ты сунеш гэтулькі грошы? Что я табе, хапуга які? Не павязу». Саша, пасаромленая, разгубленая, спалохалася яшчэ больш, са слязамі ў голасе попросила: «Дзядуля родненькі, ну што ж нам рабіць цяпер, назад ісці?» Ён адвярнуўся, чмыхнуў носам і сурова загадаў: «Сядайце». Калі адплылі, стары неяк адразу палагаднеў, спытаў, адкуль ідзе маладзіца і ці далёка ёй ісці. Саша назвала сваю вёску. «А, это недалёка», — быццам узрадаваўся стары. «Добры хадок, да ночы дайшоў бы». Іх, відаць, ён не лічыў добрымі хадакамі, а на Аню паглядаў даволі коса, і жанчына, каб не злаваць гэтага наравістага старога, дыпламатычна маўчала, хітра пасміхаючыся. «А чалавек дзе?» — спытаў стары, кіўнуўшы на дзіця. «На вайне, дзядуля». «Правильно. Такой маладзіцы з дзіцёнкам лепш каля роднай маткі быць, свякруха не маці». Відаць, Аню ён палічыў за свякруху і хацеў дапячы ёй. Саша не сказала, што маці ў яе няма, але адчула, як балюча сціснулася сэрца ад такога напамінку. Што яе чакае дома? Хто яе стрэне там? Яны былі на сярэдзіне ракі, калі пачулі гул самалётаў. Ян хутка мацнеў, набліжаючыся аднекуль з поўдня. «Яны», — сказаў лодачнік і пачаў вельмі шпарка грэбці, стукаючы вяслом аб лодку і пырскаючы. Човен, які дагэтуль ішоў роўна і проста, пачаў віляць. Саша бачыла, што ў старога трасуцца рукі. Учора ў Чапліне паромшчыка забілі душагубы. Пачуўшы гэта, Саша адразу зразумела небяспеку, якая пагражае ім. «Няўжо гэта конец, дачушка моя родная?» Она заплюшчыла вочы, каб заткнуць вушы, каб не чуць гэтага страшнага гулу, што, здаецца, туза і гойдае ўсё навокал: паветра, раку, човен, яе руки, яе мозг. Гул пераходзіць у нейкі прарэзлівы звонны свіст. Не трэба глядзець на гэта, трэба ўсё бачыць, ад смерці не схаваешся. Саша расплюшчвае вочы. Над самай кручай, над белым будынкам бальніцы, над таполямі, пад якімі яны сядзелі раніцой, ляцяць доўгія самалёты. Трэба было сказаць Марыі Сергеевне, каб яна чырвоны крыж вылажыла, каб відаць было, што гэта бальніца. На сядзібе МТС взлетели ў паветра слупы агню, дыму, пылу, дошак, бляхі. Адгэтуль з ракі ўсё відно на фоне яснага летняга неба, як на блакітным экране. Калі самалёты адляцелі, стары падняў вясло і выцер рукавом пот з лба. Всё лепшае бомбяць паразіты, ўсё знішчаюць, сілу паказваюць, каб запалохаць. «Добра, што не ў больніцу, там хворыя», — выказала Саша сваю трывогу. «Дойдзе чарга і да больніцы, не пацэлілі», — прабурчаў стары, чамусьці зноў злаваўся. «Хворыя, а здаровыя жыць не хочуць. Маліся Богу, што нас не ўбачылі. Яны перапраўшчыкаў не любяць. А ты мне сотняй папракаеш», — накінуўся ён на Аню, хаця та і маўчала. «Дура баба! У мяне душа гарыць. Можа, я за гэтую сотню залью яе душу сваю, а ты сотні шкадуеш. Багацець хочаш?» Толькі вылазячы з чоўна, Саша адчула, які перажыла страх, калі ўбачыла самалёты. Ногі былі як чужыя, млелі і не згіналіся ў каленях, але яна не спынілася, каб адпачыць. Яна рвалася хутчэй наперад, нібы там яшчэ за адной ракой не лятаюць варожыя самалёты і няма ніякай небяспекі. По-рознаму ў тыя жудасныя дні людзі ўцякалі ад вайны. Ішлі групамі па адным, па магістральных дарогах і па глухіх сцежках. Адны ведалі, дзе іх прыпынак, другія ішлі ў белы свет. Але, напэўна, ва ўсіх было такое ж адчуванне, як у Сашы. Адно імкнення хутчэй наперад, як мага далей ад таго, што асталося ззаду. Пакуль чалавек сядзеў на месцы ў звыклых абставінах, у сваім калектыве, працаваў, займаўся справамі, яго нішто не палохала. Ні блізкасць кананады, ні бамбёжкі, але як толькі зрываўся з месца, рабіўся бежанцам, страх і паніка гналі яго наперад няспынна. Саша, звычайна чулая і уважлівая да людзей, не бачыла, што Аня абліваецца потам, бо клунак, які тая несла, быў даволі такі цяжкі. У яе самой млелі руки, нялёгка з самай раніцы трымаць дзіця, несці перад сабой, бегучы, ну, бегчы з ім. Басаножкі націралі ногі, але ўся яе воля, усе сілы былі скіраваны на адно — ісці. Цяпер яна разумела, што ўцякае. Але не саромелася гэтага слова, якое яшчэ там, каля Днепра, здалося і ганебным. Не ўласная баязлівасць гоніць яе, а страх за дачку, за гэтую нявінную істоту, што пражыла на свеце ўсяго адзін месяц і нічога яшчэ не разумее, не ведае. Толькі тады, калі гэтая немаўлятка падало свой голас, нечага патрабуючы, Саша схамянулася: яна есці хоча, трэба пакарміць. «Да і нам пора адпачыць», — адгукнулася Аня, якая дагэтуль пакорліва ішла моўчкі. «Запарыла ты мяне, Шурачка, сарочка хоць выкручвай». Яна з палёгкаю скінула з плеч свой клунак, села на зямлю. Сашы стала сорамна. «Трэба нам гэта раздзяліць, каб я палавіну несла, вам цяжка, Аня». «Что ты, Шура, цяжка? Табе таксама нялёгка». Яны спыніліся ў лесе, у тым месцы, дзе дарогу перасякала квартальная прасека, лінія, якія называюць людзі тых мясцін. Па адзін бок прасекі ўзвышаўся стары бор, стромкія прыгажуні сосны з лысінамі, падсочкі, нібы. Смяротнымі знакамі. Паміж сосен дубкі, бярозы, а ўнізе рэдкі арэшнік. З другога боку лес быў высечаны так ужо колькі год назад. І цяпер вся доўгая на квартал лесасека зарасла непралазным гушчаром, беразняком, асіннікам, арэшнікам. Мясціна была утульная. Увогуле такія лясныя скрыжаванні заўсёды вабяць пешахода. Хораша адпачыць каля іх. Жанчыны селі ў цені пад соснамі, было гадзіны 3, самы гарачы час ліпеньскага дня, і ў лесе стаяла духмяная спякота і такая цішыня, што нават на маладых асінках не дрыжала лісце. Толькі авадні звенелі навакол. Саша расшпіліла кофтачку, і малая прагна прыпала да грудзей, смешна зацмокала, маці з замілаваннем глядзела на яе тварык. Падарожніца ты моя гаротная. Аня развязала клуначак з ежай, дастала хлеб, яйкі, соль, расклала ўсё гэта на белай хусцінцы. Вось і мы перакусім, лягчэй нагам будзе. А мне дык і есці не хочацца. Я перадрыжала на рацэ. Вам страшно было, Аня? А кому не было страшно, Шура? Стары вон нейкі буркала, і той спалохаўся. А я і ў добры час вады баюся, а тут такое страхоцце. Няўжо яны кінулі на нас, а? Няўжо б кінулі? Ну, каб убачылі. А што ім, душагубам? Вон расказваюць, што яны робяць на шашы. У бежанцаў з кулямётаў страляюць, бомбы кідаюць. Ці так мы идём, Аня, не заблудимся? Так. Я сюды па дровы зімой ездила. Зараз вёска будзе, там распытаем дарогу далей. Цяпер няма чого баяцца, бач, цішыня якая. Не верыцца, што вайна. Аня аблупіла яйка, памакнула ў соль і падала Саш. На, з'еш, Шурачка. У гэты момант насупраць іх зашамацелі кусты. З гушчару вылез чалавек у чырвонаармейскай форме са знакамі малодшага камандзіра на пятліцах. Ён быў зусім юны, бледнатвары, з вялікімі блакітнымі вачамі і зусім мірны на выгляд. Але Саша чамусьці скаланулася і хутка прыкрыла грудзі і тварык дачкі марляй. Хто вы ёсць? Неяк дзіўна, не па-руску спытаў вайсковец. Людзі мы ёсць, адказала Аня. Не бачыш хіба, бежанцы, ад вайны ўцякаем, ад немца. А ты чаму кусты выціраеш? На фронт ішоў бы. Ён кісла усміхнуўся і, наблізіўшыся да Сашы, працягнуў руку да дзіцяці. Што гэта? Саша адхіснулася. Маленькі шпіён, пажартавала яна без усмешкі. Што? Вайсковец нахмурыўся. Аня засмяялася. А маленькі шпіён, адарваны ад ежы, голасна закрычаў, парушыўшы лясную цішыню: Адкуль ідзяце? З-за ракі ідём, пачала тлумачыць Аня. Это наша фельчарыца, працавала ў нас 2 гады, а цяпер ідзе дадому да бацькі. Хто ведае, дзе спыняць супастата. Можа, ён і да нас дойдзе. Дык нам все адно, мы тут век жылі. А ёй навошта оставаться, маладая, з дзіцем, у яе дакументы ёсць. Саша паднялася, гушкаючы дачку, каб супакоіць, і раптам убачыла, што збоку, крокаў за 10 ад іх, на прасецы стаяць яшчэ двое. Гэтыя былі ў форме радавых, з вінтоўкамі ў руках. Стаялі яны плячо ў плячо, як на парадзе, маўклівыя і суровыя, позіркі іх былі страшныя. Ні цікаўнасці ў вачах, ні цеплыні, ні усмешкі. «Чаму гэта яны такія?» — подумала Саша. І раптам адзін з двух спытаў: «Wer sind Sie?» Саша аслупянела. Что гэта? Чаму ён гаворыць не па-руску? На якой мове ён гаворыць? Хто ён, гэты чалавек? «Wer sind Sie?» Хто такія? Успамінала яна пераклад гэтай простай фразы. Божа мой, гэта ж па-нямецку! Что гэта яны? Жартуюць? Які недарэчны жарт! А можа, гэта не па-нямецку? Можа, гэта бойцы з нацыянальнай часці? У нас много розных народаў. Не, той, што падышоў першы, таксама пачаў гаварыць па-нямецку. Саша са сваім веданнем мовы ловіць асобныя словы: Fluss, рака, Unterarzt, фельдшер, бацька, немцы. А дзіця крычыць все мацней, Саша гушка яго, просіць, моліць, быццам малая можа зразумець: «Дачушка моя, сціхні, родная, не плач, зараз я пакармлю тебя». Сама напружана прыслухоўваецца і дзіўна думае пра тое, што зусім не ведае нямецкай мовы. І што каб прыйшлося паступаць у інстытут, то яна, напэўна, правалілася б на экзаменах. «Гер лейтенант». Гэты звяртаецца да аднаго з тых двух як да камандзіра. Пан лейтенант, пан гер лейтенант набліжаецца і гаворыць нешта злосным голасам, звяртаючыся да Сашы: «Там, на той бок ракі, много русских солдат?» Хутка перакладае той, што падышоў першы: «Дзе на Дняпры робіцца пераправа?» Аня хутка збірае ежу, кладзе яйкі і соль у кішэню і адказвае за Сашу: «Много солдат. Усюды салдаты, танкі, пушки. Ад Рэчыцы да Лоева па ўсім беразе. А пераправы мы не бачылі, мы на лодцы пераплылі, 100 рублёў заплацілі. Каб была пераправа, мы на коні ехали б. А рускія салдаты всюды ёсць, і на тым беразе, і на гэтым беразе». «Мальчаць!» — загадвае Ані гер лейтенант і зноў звяртаецца да Сашы: «Дзе наводзіцца пераправа?» «Мы не бачылі пераправы», — паўтарае Саша Аніны словы. Мы ж пераплылі на лодцы, тут быў паром, але яго спалілі». «Хто спаліў?» «Я не ведаю, хто спаліў. Нам сказалі, што яго спалілі ў мінулую ноч». Голас у Сашы чужы, гушкаючы дзіця, яна адступае на крок назад, а дзіця крычыць, быццам чуе пагрозу. Саша не вытрымлівае, адварочваецца і дае яму грудзі. Усім целам яна адчувае на сабе іх бессаромныя, прагныя позіркі, нейкі момант яны нават маўчаць, Сашу ахоплівае жудасць. Немцы. Цяпер няма сумнення, што гэта немцы. Але як яны трапілі сюды? Яна прыгадвае: дэсант, парашутысты, пра іх гаварыў Владимир Иванович, ды і ў вёсцы ў апошнія дні было нямала размоў пра таямнічых і страшных парашутыстаў. Што ж яны зробяць з намі, дачушка моя любая? Саша ўзіраецца ў іх твары, што яны думаюць? У іх таксама ёсць маці, жонкі, дзеці. Аня ўскідвае клунак на плечы, яны маўчаць. Яны не адбіраюць рэчаў, не робяць вобыску. Это крышачку супакоіла Сашу, але яны зноў залапаталі нешта між сабой. Яна напружвае слых, памяць, каб зразумець хоць асобныя словы. Перакладчык нешта пытае ў лейтенанта: «Was machen?» Што рабіць? Ловіць Саша асобныя зразумелыя словы. Мусіць, ён пытае, што рабіць з намі. Гер лейтенант на нейкі момант як бы задумваецца, потым панура, ні на каго не гледзячы, кідае незразумелае слово: «Erschießen». «Erschießen?» — здзіўлена перапытвае светлавалосы юнак, і Саша бачыць, як ён бляднее, як дрыжаць яго губы. «Aber dort ist doch ein Säugling». «Säugling»? Что такое Säugling? Нарэшце вспоминае: грудное дзіця. Яна адступае, сціскае дачку. Што ён сказаў пра цябе, моя дачушка? Што яны хочуць зрабіць? Не дам. Я нікому не дам цябе, не бойся. А сама вся задрыжала, азірнулася навокал, гатовая бегчы, уцякаць. А не зразумеўшы яе душэўны стан, стала побач, сціснула ёй руку. Гер лейтенант у гэты момант нешта злосна гаварыў маладому. Той стаяў смірна, ківаў у знак згоды галавой, але твар яго яшчэ больш бялеў. Каб Саша ці Аня разумелі па-нямецку, яны пачулі б страшныя словы: «Ты много вучыўся, Грабель, але карысці з тваёй навукі, бачу, мала. Ты кепска вывучыў галоўную навуку нашага дарагога фюрера. Мы не для таго пачыналі вайну і прыйшлі сюды, каб разводзіць тут слюнявы інтэлігенцкі гуманізм. Кожны рускі, малы, стары, наш вораг. Ты хочаш, каб я адпусціў іх? Яны прывялі сюды рускіх салдат і тыя зрабілі аблаву на нас. Гэтага ты хочаш?» Грабель маўчаў. «Курт, я даручаю гэта табе», — павярнуўся лейтенант да трэцяга, які за ўвесь час не вымавіў ніводнага слова. «Там у яме, дзе ляжыць ляснік, і гэтак жа ва ўпор з пісталета, без лішняга шуму». Салдат узняў вінтоўку і накіраваўся да іх. Аня засланіла сабой Сашу. «Пайшлі», — па-руску сказаў маўклівы, прыветліва усміхаючыся. «Пайшлі, другой путь». Ён показаў рукой на прасеку. Блакітнавокі як бы страпянуўся і, не падымаючы галавы, растлумачыў: «Вас завядуць на іншую дарогу, по гэтай не можна хадзіць. Он хлусіць, хлусіць, не верце яму». Ледь не вырваўся з грудзей у Сашы крык, але Аня ўсё мацней і мацней сціскала яе руку і цягнула за сабой: «Хадзем, Шурачка». Яны надумалі нешта страшнае, хацела сказаць ёй Саша, але чамусьці зноў нічога не сказала, паслухмана павярнулася, пайшла за Аняй. Ззаду пачуўся голос лейтенанта: «Курт, den Säugling kann er doch nicht erschießen». «Erschießen, erschießen, nicht erschießen», — паўтарала Саша апошняе слово, але вспомніць пераклад яго ніяк не могла. Nicht, не, что, не, что яны не зробяць з табой, моя дачушка? Что яны надумалі зрабіць з намі? А як жа ты астанешся без мяне? Трэба спытаць у іх. Няхай скажуць, яны ж людзі. Саша азірнулася, салдат зноў усміхнуўся і паківаў галавой, а тыя двое стаялі на прасецы і глядзелі ім услед. Канваір лёгка штурхнуў Аню вінтоўкай у плячо і паказаў направо, куды ў гушчар вяла вузкая, з зарослымі травой каляінамі лясная дарога. Яны збочылі з прасекі. Тады Аня выпусціла Сашыну руку, дастала аблупленае яйка і Пачала есці. Саша жахнулася, як яна можа есці ў такі момант. «Аня!» — прашаптала яна, але в адказ Аня дастала з другой кішэні цэлае яйка, павярнулася і працягнула яго салдату: «Калі ласка, смачнае, смачна!» Яна апетытна прыцмокнула языком. Ён узяў яйка, пастукаў ім аб прыклад вінтоўкі, засмяяўся дзіўна вельмі, страшна, паківаў галавой, як бы дакараючы, напэўна, падумаў: «Дурныя вы, як вароны, нічога вы не разумееце». Аднак сказаў іншае: «Карош, русіш фрау, спасибо, пайшлі, пайшлі». Аня зноў выхапіла правую руку з кішэні і сыпанула ў твар яму соль. І тут жа рванула з яго рукі вінтоўку, размахнулася і стукнула по галаве. Саша не паспела апомніцца, так вокамгненна гэта здарылася, толькі пачула трэск, але пасля не могла зразумець, што гэта трэснула, прыклад ці чэрап фашыста. Аня шпурнула клунак на зямлю, выхапіла ў яе дзіця, гукнула: «Уцякаймо!» і, нізка нахіліўшыся, кінулася ў кусты. Саша бегла за ёю, прашчэпкі гуччар, да крыві абдзіраючы аб сукі, калючкі твар, руки, ногі. Потым гэтак жа без аглядкі яны беглі па рэдкім лесе, мінаючы прасекі і дарогі. Колькі часу беглі так, ніхто з іх не помніў, спыніліся тады, калі апынуліся на полі і убачылі недалёка жанчын, што мірна жалі жыта. Аня села на краі нівы у разору. Саша в знямозе упала побач. Аня обняла ее за шею, прошептала: «Ну, Шурочка, нехта Богу за нас молится. Это ж яны нас на смерть вели, на расстрел». Сашу пачала біць нервовая лихаманка. Камандзір павітаўся. Апошнія 2 дні ён не з'яўляўся на ноч. Спытаўся, як здароўе Сашы, зазірнуў калыску, дзе ляжала Ленка, і разгублена спыніўся пасярод хаты. Ён не ведаў, што можна сказаць яшчэ. Як развітацца, каб людзі не зразумелі, што іх пакідаюць. Ён стараўся зрабіць выгляд, што нікуды не спяшаецца. Але трывожныя позіркі, якія кідаў на акно, выдавалі яго. Ды і не было ўжо сакрэтам адступлення. На вуліцы ў пяску буксавалі машыны, крычалі і злосна лаяліся чырвонаармейцы. Даніла, 16-гадовы брат Сашы, зразумеўшы ўсё, моўчкі паказаў вачамі на хворую сястру, і сцятыя вусны яго дрогнулі. Камандзір паспрабаваў усміхнуцца: «Такі салдацкі лёс, Данік. Сёння тут, заўтра там». Саша, якая запалёнымі вачамі напружана сачыла за кожным рухам камандзіра, устрапянулася, імкліва села на ложку: «Вы отступаете? Вы пакідаеце нас? Няўжо вы не маглі утрымаць іх на Дняпрэ і Сожы, на такіх вялікіх рэках? Божа мой!» «Супакойцеся, Александра Фёдоровна, — не ўзнімаючы вачэй, сказаў камандзір. — Мы трымаемся, але мяне пераводзяць на другі участак. Я зайшоў». «Вы хлусіце! Навошта вы хлусіце? Каму вы хлусіце? Сваім людзям, сёстрам, маткам? Яны захапілі Гомель, так? Не кажыце мне, я ведаю, чаму сёння не чуваць кананады. Вы отступаете, уцякаеце, кідаеце нас. Дык. І я іду з вами. Я не астануся з гэтымі звярамі, не, яна ўсхапілася з ложка. Я не хачу, каб яны зноў павялі нас на расстрэл. Старэйшая сестра Поля кінулася да яе, абняла, намагаючыся укласці на ложак. Саша, родная моя, куды ты пойдзеш? Ты ж на ногах не стаіш, ты зусім хворая, не чапайце мяне, ірванулася Саша. Вы хочаце, каб яны забілі маю дачку? Все вы баязліўцы. Вы баіцеся кінуць гэтую трухлявую хату, бацькаў дом. А яны прыйдуць і спаляць ваш дом, заб'юць вас, пабачыце тады. Сестра, не адны мы остаемся, народ остается, по-мужчынску цвёрда і разважліва сказаў Данік. Саша нікога не слухала, яна хутка збіралася ў дарогу, надела лепшае плацце, чаравікі, хустку, прагледзела дакументы, якія ўзяць. За акном паклікалі: «Таварыш капітан!» Ён зняў пілотку, нахіліў галаву, уздыхнуўшы, прамовіў: «Бывайце». Потым сказаў Сашы: «З войскам вам не можна, да і наогул позна». І так з непакрытай галавой, ступаючы зусім нячутна, быццам крадучыся, выйшаў з хаты. Поля, убачыўшы, што Сашу не ўтрымаць, схапіла з калыскі дзіця і рашуча сказала: «Не дам Ленку, забі, не дам. Ты хочаш загубіць яе? Чым ты яе карміць будзеш? У цябе ж няма малака. Ды і куды ты пойдзеш цяпер? Чула, што сказаў капітан?» Саша каля стола паспешліва складала ў старую хустку дзіцячыя рэчы. Пры словах сястры яна выпрасталася, застыла са старэнькай пялёнкай у руках, са страхам і здзіўленнем паглядзела на сястру, якая трымала Ленку. «Як людзі, Саша, так і мы, — зазначыў брат, — не будзем адрывацца ад людзей». Саша перавяла позірк на пелёнку і, раптам закрыўшы ёю твар, упала грудьмі на стол, на дзіцячыя рэчы, плечы яе затрэсліся ад плачу. Поля і Даніла кінуліся да яе: «Саша, родная, супакойся». Недзе зусім блізка разарваўся снарад. У іх хаце са звонам вылетела колькі шыб. «Хутчэй у сад!» — крыкнула Поля. Данік абняў Сашу за плечы і сілком пацягнуў за сабой. Яна ішла як непрытомная, абыякавая ў гэты час да ўсяго, што рабілася навокал, ішла як асуджаная на смерть. У садзе пад старой камлюкаватай грушай было сховішча, такое, якое рабілі амаль усе ў першыя дні вайны па інструкцыі мясцовых улад. Глыбокая яма з кароткай траншея, да яе, праўда, Даніла добра ўдасканаліў сховішча. Зверху ямы паклаў бярвенні, якія бацька нарыхтаваў, каб перарабіць хляўчук, накрыў саломай, засыпаў зямлёй, а сцены ўмацаваў лазовым плятнём, атрымаўся амаль бліндаж. Хаваліся ў ім не толькі іх сям'я, але і суседка з малымі дзецьмі. Снарады рваліся рэдка, выбухі аддаляліся ў напрамку шашы, трушчачы альховыя кусты паўз рэчку, што працякала за гародамі. Відаць, немцы вялі прыстрэлку мостам, каб разбіць яго і затрымаць адступленне савецкіх часцей. Траянавы сядзелі глыбока ў яме на саломе, прыціснуўшыся адно да аднаго, слухалі гэтыя выбухі. Поля і суседка ціха, амаль шэптам, з паўзамі перамаўляліся. «Я, Полечка, Парсюка ў сенцах карміла і не помню, ці зачыніла хату. Калі не зачыніла, наробіць ён шкоды. Мы учора вярнуліся пасля налёту, у нас у хаце сойкавых каза гаспадарыць. Усе кветкі папсавала. Гэтая падла нічога не баіцца, а куры, бачыла, як хаваюцца». Саша крыху супакоілася. Цяпер яе раздражняла гэтая, як ёй здавалася, нікчэмная размова аб непатрэбных і дробязных падзеях і рэчах. Сціхнеце вы. Людзі гінуць, а вы пра курэй. Ад руху артылерыі, танкаў па шашы зямля стагнала. «Я баюся, мамачка, что это гудзіць?» — прапішчала трохгадовая дзяўчынка. «Гэта гром, детка, не бойся». Саша быццам захлынулася нечым. О божа! Як яны ўцякаюць, як ім не сорамна, столькі машын! Данік не ўтрымаўся, вырашыў супакоіць сястру. Ён у тым годзе скончыў семігодку і не прамінуў выпадку прыгадаць які-небудзь гістарычны прыклад. Кутузаў да самай Москвы адступаў, а потым як даў французам, дык ляцелі яны. «Змоўкні!» — крыкнула Саша. «Змоўкніце вы, як вы не разумееце!» Усе сціхлі, нават дзеці. Данік, пакрыўджана забурчаўшы, пачаў выбірацца з ямы. Поля схапіла яго за кашуль. «Куды ты, Данік? Куды ты лезеш пад кулю? О, гора мне з вами!» «Ды адчапіся ты!» — узлаваўся хлопец. «Я ж табе не дзіцёнак, не маленькі, сам ведаю, што раблю». І ён рашуча вылез, паляжаў на зямлі, прыслухоўваючыся, потым усхапіўся і ў адзін міг апынуўся на грушы. Шаша праходзіла за якога паўкіламетра. А між ёй і першымі хатамі вёскі была пустка з зараснікамі лазы і паласой алешніку. Там працякаў ручай, вада ў якім заўсёды мела колер густога чаю і пахла прэлым лісцем і травамі. Ручай гэты, як і рэчка, выцякаў з вялікага лесу, што пачынаўся адразу за шашой, хаця, уласна кажучы, не там ён пачынаўся і не там канчаўся. Лес быў навокал, абступаў вёску з трох бакоў і толькі на захадзе крыху адыходзіў кіламетры на два-тры, вызваліўшы месца пад пясчанае неўрадлівае поле, над якім у ветраныя дні ўзнімаліся хмары пылу. З грушы Данік добра бачыў кавалак шашы і мост цераз рэчку. Хутка снарады перасталі рвацца, шаша апусцела. У вёсцы таксама было пуста і ціха. Уздоўж ручая, маскіруючыся в алешніку, адступалі пехацінцы. Яны ішлі па адным, па два, ў подбег, прыгнуўшыся, хоць ніхто не страляў. Наступіў нейкі момант, калі вайна сціхла. Але ад гэтага стала яшчэ больш жахліва і Даніку на грушы, і жанчынам у сховішчы. Саша без слоў спявала калыханку. Малая адрывалася ад пустых грудзей і крычала. Ёй хацелася есці. Яе крык палохаў жанчын, быццам яна магла наклікаць бяду. Таму ўсе, нават дзеці суседкі, кожны па-свойму супакойвалі яе, гушкалі, спявалі кота, ніхто не думаў пра тое, што Ленцы ўсяго 2 месяцы. І ніякая калыханка яе не супакоіць, малако. Вось што ёй патрэбна было. Цераз мост прайшоў грузавік, збочыўшы ў кусты, спыніўся. З кузова выскочылі чырвонаармейцы, панеслі да моста скрыню, замітусіліся. «Узарваць мост хочуць», — зразумеў Данік і пачаў з дзіцячай цікаўнасцю і нецярплівасцю чакаць выбуху, разважаючы, ці можа даляцець асколак да яго, аднак не думаючы пакідаць свой назіральны пункт на грушы. Раптам за мостам застракатала, з-за павароту шашы выскочылі матацыклісты. Данік зразумеў, што гэта немцы, толькі тады, калі двое першых, якія амаль дасягнулі ўжо моста, неяк дзіўна кульнуліся, адзін матацыкл на насыпе скаціўся ў рэчку, і там на мелі прадаўжалі круціцца яго колы, ганяючы кругамі ваду. Данік куляй зляцеў з грушы, крыкнуў сховішча: «Немцы!» І зноў на грушу. Ён пачуў, як ускрыкнула Саша з дзіцем на руках, яна кінулася да выхаду. Поля і суседка ўчапіліся за яе, не пускалі, заплакалі дзеці: «Куды ты цяпер уцячэш? Куды ты пабяжыш? Хочаш, каб застрэлілі?» Ці то само гэтае страшнае слово, ці частыя стрэлы, якія пачуліся цяпер даволі выразна, прымусілі Сашу змяніць свой намер. Яна зноў забілася ў куток, калоцячыся ўсім целам, прыціснулася да вільготнай зямлі. Яна бачыла перад сабой іх, немцаў. Перад яе вачамі зноў, як неаднойчы ўжо, стаў той, што вёў іх на расстрэл. У яе памяць урэзалася кожная рыса яго твару, малады, нават прыгожы, з ветлівай усмешкай. Цяпер, калі яна ведае, што ён вёў іх на расстрэл, ад гэтай усмешкі ледзянее кроў. Як ён можа так усміхацца? За ім стаіць той другі, што сказаў: «Курт, ein Säugling kann du nicht erschießen». Цяпер Саша дакладна ведае пераклад гэтых слоў. «Курт, дзіця можаш не страляць». І вось ён зноў стаіць, ён зноў вымаўляе гэтыя страшныя словы, паказвае пальцам на Ленку і хавае свой твар. Саша страшно, але ёй вельмі хочацца ўбачыць яго твар. Яна напружана ўглядаецца перад сабой, яе хвораму ўяўленню здаецца, што твар яго не чалавечы, пачварны, аброс дзікай шчэццю. У часе кароткіх прыступаў гэтай незвычайнай хваробы, якая цягнецца амаль месяц, перад ёй ніколі не з'яўляўся трэці немец. Той, што выйшаў з лесу першы і што пабялеў, калі гер-лейтенант загадаў расстраляць іх. Гэтага яна ўспамінала тады, калі ў галаве было ясна, ці калі расказвала каму-небудзь аб жудасным здарэнні ў лесе. Тады ўспаміналася ўсё да драбніц. Толькі твару таго, што сказаў: «Дзіця можаш не страляць», Саша ніколі не могла ўспомніць, таму ў часе прыступаў ён стаяў перад ёй безаблічны і здаваўся вельмі страшным. Вось і цяпер ёй здалося, што яго нечалавечая кашлатая рука цягнецца да Ленкі. Саша заплюшчыла вочы і закрычала: «Ой, ратуйте Ленку, Поля, Данік!» Поля обняла яе: «Саша, родная моя. Нікога няма, адны мы тут. Паглядзі, Маня, дзеці, я там, Данік, Данік!» — паклікала яна. Але ў адказ пачула яшчэ больш частую, здалося, больш блізкую страляніну. Старэйшая сестра, якая 10 год была ім малодшым за маці, адышла ад Сашы і высунула галаву са сховішча, шукаючы брата. «Ой, вось жа задам я гэтаму хлопцу, ну лезе пад самыя кулі. Даніла! Зараз жа ідзі сюды!» Але хлопца нідзе не было. Дарэмна яна клікала. Даніла ў гэты момант што сілы бег уздоўж ручая да моста, дзе грымеў бой. З вышыні ён убачыў, што другая група матацыклістаў выехала па лясной дарозе на заходні канец вёскі да пясчанага броду. Ён убачыў, як яны пачалі перацягваць цераз рэчку свае матацыклы, і адразу зразумеў іх намер зайсці ў тыл групе байцоў, што вядзе бой каля моста. Доўга не думаючы, ён памчаў, каб папярэдзіць іх. Калі поўз ад ручая цераз пустку, яго, напэўна, засеклі, бо кулі ціўкалі навокал, ссякалі лазу, але ён не зважаў. Яго мэта паўразбураны цагляны хлеў былой дарожнай станцыі, адкуль біў наш кулямёт. Ён дабраўся да гэтага хлява і убачыў там трох байцоў. Адзін ляжаў за ручным кулямётам і кароткімі чэргамі страляў за раку, прыгаворваючы: «Што, з'елі, гады?» Другі моўчкі набіваў дыскі, падаваў кулямётчыку. Трэці стаяў за цагляным слупам, пільна сачыў за мостам, зрэдку страляў з вінтоўкі і нешта камандаваў. Убачыўшы Даніка, які прыпоўз у хлеў праз дзірку ў сцяне, ён здзіўлена спытаў: «Ты што робіш тут?» «Дядзечка, яны перапраўляюцца там», — хлопец показаў рукой дзе, — «яны хочуць акружыць вас». «Нічога, хлопчык, нічога, — супакоіў яго баец, — хутка мы ўсё скончым». І, уздыхнуўшы, прамовіў прачула: «Ох, таварыш камандзір, на смерть пайшоў. Лажыся, хлопчык, бі іх, ірадаў, Сцяпан!» Кулямёт ударыў доўгай чаргой, у гэтую ж хвіліну грымнуў выбух такі, што Данілу здалося, абвалілася неба. Зыбанулася зямля, а зверху пачало нешта падаць і балюча выцела хлопца па назе і па плячы. Я нават не адразу зразумеў, што взарвалі мост. Чакаючы удару, яшчэ не ўзнімаў галавы, але чыесьці дужыя руки паднялі яго з зямлі, у твар хлопца глядзелі сумныя вочы байца, які страляў з вінтоўкі. «Помні, хлопчык, каб узарваць мост, пайшоў на смерть наш камандзір Алексей Кошалеў. Запомні гэта прозвішча: Кошалеў. А цяпер асцярожна прабірайся да маці, а мы, таварышы, пакуль дым ды пыл, сіганём на той бок, а там у лес. За мной!» І ён кінуўся ў пралом сцяны, за ім следам кулямётчыкі. Даніла перапоўз у лазняк, адтуль убачыў, што асталося ад моста. Палавіна яго была зруйнавана зусім. Нават драўляныя палі, вельмі густа набітыя, пераплецены паміж сабою падпорамі так, што ну, любімай гульнёй хлопчукоў было лазіць под мостом. Яны былі патрушчаны выбухам. Па каламутнай вадзе плавалі кавалкі дрэва і бліскала паглушаная рыба. Данік падумаў, што ў іншы час пры такой сітуацыі можна было б добра пажывіцца рыбай, але цяпер яго ўвагу прыцягвалі немцы на тым баку ракі. Яны туляліся па сасонніку, але высоўвацца баяліся і стралялі рэдка, бо не бачылі, ў каго страляць. Толькі калі з другога боку шашы ў хмызняку шуганула ўгору высокае полымя, Данік здагадаўся, што гэта чырвонаармейцы падпалілі свой грузавік. Немцы пачалі шалёную страляніну. З-за павароткі шашы вылез танк, спыніўся і ударыў у полымя з гарматы. «Бейце, дурні, в белы свет, як у копейку», — зларадна падумаў хлопец і спрытна папоўз да вёскі. Недарэмна вучылі іх поўзаць по-пластунску. Дабраўшыся да саду деда Андрэя, суседа насупраць, ён устаў на ўвесь рост і пайшоў. Яму не хацелася, каб вяскоўцы бачылі, што ён паўзе ці ідзе, схіліўшы галаву, тым больш што страляніна сціхла. У яго нават з'явілася гарэзлівая думка пажартаваць. Падкрасціся да сховішча, дзе ён ведаў, сядзяць дзед Дзівак, яго невестка Аксана, і гукнуць па-нямецку якое-нибудь «Hände hoch». Але ён разумеў, што людзям не да жартаў. Пайшоў далей дваром, адчыніў брамку і аслупянеў. Па вуліцы ішлі немцы у касках. Яны ішлі моўчкі ланцугом пасярод вуліцы, накіраваўшы дулы аўтаматаў на двары, баяліся засады. Данік адразу скеміў, што ўцякаць нельга, пачнуць страляць, і астаўся стаяць. Убачыўшы яго, немцы жвава загаманілі, некаторыя нават апусцілі аўтаматы, парушылі свой роўны ланцуг. Адзін малады, бадзёры падбег да Даніка, спытаў, паказваючы на двары: «Russisch Soldat?» Данік паківаў галавой: «Няма». Немец засмяяўся: «А, gut!» І тут жа дастаў губны гармонік, сыграў перад самым тварам ашаломленага Даніка знаёмы матыў «Из-за острова на стрежень». Зноў засмяяўся, паказваючы белыя здаровыя зубы. Потым дастаў з нагруднай кішэні плітку шакаладу і працягнуў хлопцу. Данік узяў шакаладку, і немец, задаволены сабой, становішчам навокал, паляпаў яго па плячы і рушыў даганяць сваіх. Данік глядзеў яму ўслед, і сэрца яго ўсё мацней і мацней сціскалася ад нейкай невядомай дагэтуль балючай крыўды. Было крыўдна за незнаёмага Алексея Кошалева, які загінуў, узрываючы мост. Навошта была яго смерть, калі гэта ні на хвіліну не затрымала ворага? Было крыўдна за сваю рэчку, якую ён любіў з маленства, за тое, што яна такая плыткая і ў ёй так шмат бродаў. За сваю зямлю, за Сашу, якая так напалохана і дрыжыць у сховішчы, і за сябе, як маленькаму, як блазнюку, сунулі шакаладку. А магчыма, гэты немец самы злосны і хітры фашыст. Ён зайшоў у свой двор і шпурнуў шакаладку у лужыну, затаптаў босымі нагамі, сеў на ганак і заплакаў не ў голас, а па-мужчынску, ціха і пакутліва. Сэрцы яго не было яшчэ той усвядомленай нянавісці да прышельцаў, якая з'явілася пазней, але пагарда да іх, агіда да іх гармоніка, недарэчнай ігры, шакаладкі ўжо з'явіліся. А самае галоўнае, знік страх перад імі. Напалоханы Сашыным расказам, яе хвароба, ён хоць і трымаўся і не паказваў выгляду, але ў душы вельмі баяўся іх прыходу. Цяпер жа, калі ўбачыў іх, сустрэўся тварам у твар, страх гэты знік. Данік пайшоў на гарод, заплаканая, збялелае Поля, убачыўшы яго жывога, узрадавалася і ў той жа час накінуўся: «О божа, у мяне сэрца чуць не выскочыла, дзе ты бадзяешся, валацуга ты няшчасны? Ну як табе не сорамна?» «Немцаў сустракаў», — адказаў Данік. «Что ты плявузгаеш?» «Чаму это плявузгаю? Вон яны па вуліцы ідуць паўз нашу хату. Вон, чуеш, каля фермы іх матацыклы траскацяць. Вы сидзіце тут, як краты». У яго голасе і словах было столькі сталага і мужнага, што старэйшая сестра разгубілася. Спусціўшыся ў сховішча, ён гаварыў тым жа тонам: «Саша, ты жывая тут? Дарэмна ты так дрыжыш перад імі. Трэба гонар мець. Бачыў я ўжо іх. Адзін мне шакаладку даў, сволач». Данік плюнуў на салому, за цукерку хацеў купіць. Словы яго нечакана зрабілі на Сашу дзіўнае ўражанне. Быццам ёй адмянілі смяротны прысуд, які душыў яе, скоўваў, выклікаў прыступы гэтага дзікага страху, жахлівых уяўленняў. Не, у яе страх не знік, як у Даніка, але стаў цяпер нейкі звычайны, як у іншых людзей. Гэта была боязь за самае дарагое, за дзіця, за сябе, за ўсіх блізкіх, страх перад невядомым жыццём у акупацыі. Ці думаў хто калі-небудзь, што ім, маладым, вольным, шчаслівым, прыйдзецца жыць у акупацыі? Слово якое нязвыклае. Раней, калі Саша, чытаючы кнігі аб мінулым, аб грамадзянскай вайне, сустракала гэтае слово, то ніколі не ўдумвалася асабліва ў яго сэнс. Яна ўпершыню зразумела гэты сэнс, калі яшчэ там, за Дняпром, прачытала прамову Сталіна. Але ўсё адно да самай гэтай хвіліны ніколі не думала, што ёй прыйдзецца жыць на акупіраванай тэрыторыі. Спачатку яна верыла ў дзве вялікія ракі, потым, хворая, дала сабе клятву, што адступіць, уцячэ, памрэ, але з гэтымі нелюдзямі не астанецца. І вось не адступіла. Памерці таксама нелёгка. Трэба жыць. Жыць. Але як жыць? Як бы яшчэ не веручы, што гэтае жудаснае слово «акупацыя» стала рэчаіснасцю, Саша спытала: « Ты праўда бачыў іх, Данік? Вельмі мне хочацца жартаваць. Значыцца, мы у акупацыі. У акупацыі? Данік хмыкнуў. На сваёй зямлі? Ён, відаць, разумеў гэтае слово неяк інакш, па-свойму. Ён не жадаў лічыць сябе зняволеным на сваёй зямлі, ў сваёй хаце. Размаўляючы, яны насцярожана прыслухоўваліся, што робіцца ў вёсцы. Страляніны не чуваць было нават у далечыні, быццам вайна нечакана аддалілася на много-много кіламетраў, але за ракой гурчалі маторы. Шум матораў пачаў хутка набліжацца, перайшоў магутны гул, ад якога дрыжала зямля, і на галовы ім сыпаўся пясок. «Зноў самалёты», — заўважыла суседка. «Не, танкі», — адразу вызначыў Данік. «Нашы ўзарвалі мост на Шашы, яны ідуць цераз рэчку каля фермы, адразу туды выйшлі, быццам паказаў хто. Хіба мала яны закінулі шпіёнаў?» — адгукнулася Саша. Каб узарваць мост, пайшоў на смерть Алёша Кошалеў. Запомніце яго імя. Данік цяжка ўздыхнуў. А ўсё адно гэта не затрымала іх. Што наша рэчка? Жанчыны не спыталі, хто такі Алёша Кошалеў і адкуль Данік усё ведае. Увогуле, з таго моманту сёстры непрыкметна для сябе перасталі лічыць яго малым, за якім трэба глядзець. Цяпер ён пасталеў у іх вачах, яны слухалі яго уважліва і, напэўна, падпарадкаваліся любому яго загаду. «Можа, і нашы дзесь вось так», — усхліпнула суседка, пачуўшы пра смерть. «Адступаюць, адступаюць, а потым». «Няхай не адступаюць», — перапыніла яе Саша. Мой не адступае. Майму няма куды адступаць, таму яны і трымаюцца там. Адкуль ты ведаеш? — здзівіўся Данік. Ты ж сам чытаў зводкі. Хворая Саша кожны дзень прасіла брата схадзіць да чырвонаармейцаў, дастаць газету. Са страхам шукала яна паведамленне ці намёку сярод горкіх навін, што здалі Мурманск. Паведамлення такога не было, наадварот, яна прачытала радкі, якія пераканалі, што горад, дзе служыў Пятро, не здадзены, стаіць, змагаецца, і вельмі нават можа быць, што гэта ратавала яе. З дзіцячай наіўнасцю яна верыла, што там, дзе яе Пеця, не адступаюць, там змагаюцца па-сапраўднаму. А гэтая вера нараджала іншую, што ён жывы, што ён будзе жывы. Поля лепш, чым хто іншы, разумела сястру, а таму моцна тузанула брата за рукаў і сказала нечакана: «Пойду я принесу что-нибудь поесці. Не паміраць жа нам тут з голаду». Пад вечар на паўднёвым усходзе, куды адступілі нашы, зноў загрымела артылерыйская кананада. Усе вызначылі: за лесам, дзе пачыналася украінская зямля, разгараецца бой. Гэта недалёка, кіламетраў за 15. І Саша з надзеяй, з душэўным трапятаннем услухоўвалася ў страляніну. А можа, гэта пералом, можа, вернуцца нашы? Але не, дарэмна яна спадзяецца, вельмі ж ужо многа ідзе іх, гітлераўцаў. Яны запаланілі вёску, шнырылі па ўсіх кутках, на вуліцы ў пяску буксавалі іх машыны, салдаты заходзілі ў двары, ў хаты, мабыць, ведаючы аб сховішчах, прайшлі па гародах і загадалі вяскоўцам вярнуцца ў хаты, заняцца справамі. Акупантам хацелася паказаць, што ўлада іх трывалая, што ў першыя ж гадзіны яны ўмеюць навесці належны парадак. Саша, выглянуўшы са сховішча, убачыла немца, што стаяў пад грушай з аўтаматам на грудях, і ў жудасці адскочыла назад. Салдат здаўся ёй падобны да таго, які вёў іх на расстрэл. Саша, напэўна, асталася б там, у цёмнай яме, але плакала дзіця і выдавала іх. Немец цярпліва чакаў, пакуль вылезуць усе. Поля сілком выцягнула Сашу: «Вылазь, дурная, то чаго добрага яшчэ стрэляць сюды». Немец, убачыўшы яе з дзіцем, прыветліва заківаў галавой, заўсміхаўся: «О, мутэр!» Але Саша не верыла гэтай прыветлівасці, усмешкам і хавалася за Даніка, а хлопец глядзеў на ворага з нянавісцю. Немец, мабыць, прачытаў гэтую нянавісць у яго вачах, бо раптам нахмурыўся, зусім іншым тонам выў «О!» і пагразіў Даніку кулаком, дулам аўтамата паказаў на хату: «Лос!» Ён давёў іх да хлява і пабег у суседні двор, дзе весела рагаталі яго сябры. Траянавы хутка зразумелі, чаму там такі рогат. З немцамі гутарыў па-нямецку дзед Андрэй, іх сусед. Гэта дзікаваты і надзвычай балбатлівы дзед у Першую сусветную вайну, будучы ўжо немаладым чалавекам, абознікам, трапіў у палон і гады два прабыў у Нямеччыне. Цяпер дзед паказваў сваё веданне чужой мовы. Неўзабаве, калі немцы, добра нарагатаўшыся, разышліся, дзед з'явіўся ў хаце Траянавых вясёлы, жвавы. «А што, не казаў я вам? — выгукнуў ён з парога. — Я заўсёды казаў, што немцы народ культурны. Ты глядзі, якую запальнічку мне падарылі, фіць!» Дед пстрыкнуў запальнічкай і задаволены, як дзіця, засмяяўся. «Дзе Саша? Няхай не дрыжыць, дурная. Это на яе нейкія бандыты напалі. У сям'і, як кажуць, не без вырадка, бандыты ўсюды ёсць. Саша, вярнуўшыся ў хаты пасля таго, як немцы выгналі іх са сховішча, адразу ж залезла з дачкой на печ, загарадзілася рознымі лахманамі, каб не было відаць. Дзедавы словы вельмі балюча ўразілі яе. У той час, калі сэрца аблівалася крывёю ад вялікага гора і крыўду, ажно думкі блыталіся ў галаве. Гэты стары блазен быццам радуецца, ды яшчэ выхваляецца нейкай цацкай. Ну як яму не сорамна, з глузду ён з'ехаў ці што? Саша не вытрывала: «Сціхніце, дзед! Гора прыйшло, а вы. Няўжо вы не разумееце, што здарылася?» А дзед за запальнічку гатовы ўсё прадаць. Кінуў Данік, які дагэтуль лічыў деда Андрэя сваім лепшым другам. Стары, відаць, зразумеў недарэчнасць свайго ўчынку і спалохана замахаў руками: «Что гэта вы? Хіба я не рускі чалавек? Это я толькі так, дзеля таго, каб Саша вельмі ўжо так, ну, не баялась, што не ўсе яны такія, ёсць і культурныя». Побачым іх культуру. Поля старанна прыбірала ў хаце, падмятала тырсу, крэйду, што насыпаліся ад выбухаў. «Побачым, побачым», — згадзіўся дзед і незвычайнай для яго паспешлівасцю, быццам баючыся нейкай крамолы, выскачыў з хаты. Стары дурань. Данік пайшоў на двор. За лесам няспынна грымела кананада. Данік разумеў, што там вялікі бой, можа, нават такі, як бітва под Барадзіно. Хлопец прадаўжаў мысліць гістарычнымі катэгорыямі. Інакш немцы не кідалі б столькі авіяцыі. Эскадрыллі бомбардзіроўшчыкаў і штурмавікоў праносіліся над шашой, лесам, і зямля ўздрыгвала ад моцных глухіх выбухаў. Думкі і сэрца хлопца былі там, дзе грымелі гэтыя выбухі. Ён нават у глыбіні душы пашкадаваў, што такі бой разгарэўся не каля іх вёскі. Тады, магчыма, яму ўдалося б прыняць нейкі ўдзел, і вёска праславілася б, як Барадзіно. А немцы ўсё ішлі ды ішлі, і, здавалася, не будзе канца плыні машын, танкаў, пяхоты, і ўсе яны спяшаліся туды, дзе грымеў бой, у вёсцы не затрымліваліся і нікога не чапалі. Аднак Данік, хоць і не адчуваў больш страху перад імі, лічыў, што лепш все-таки не мазоліць ім вачэй. Ён залез на вышкі ў хляве і назіраў адтуль. Пад вечар неба праяснілася. Вялікі ярка-чырвоны, быццам абмыты шар выкаціўся з хмар, каціўся над далёкімі лугамі, каб неўзабаве ўпасці Сош. Дым вайны не засланяў сонца, яно заходзіла, як звычайна, у жнівеньскі дзень. Зноў загулі самалёты, «Вяртаюцца, адбамбіліся гады», — падумаў Данік і нават не стаў іх шукаць у небе, абрыдла глядзець на іх. Але што это за свіст? Блізкі выбух скалануў хлеў. Каля калгаснай фермы, дзе немцы зрабілі пераправу цераз рэчку, адзін за адным шугалі ўгору слупы агню і дыму. Данік убачыў свае савецкія самалёты з такімі роднымі чырвонымі зоркамі на крылах. Яны бамбілі пераправу. Саша і Поля выскочылі з хаты і пабеглі на гарод у сховішча. «Это наши, наши!» — крычаў ім Данік. Яму здавалася недарэчным хавацца ад сваіх бомб. Хіба могуць яны пацэліць у сваіх? Саша спынілася каля сховішча і з Ленкай на руках упершыню без страху сачыла за бамбёжкай. І ўпершыню ў гэты цяжкі трагічны дзень яна з удзячнасцю падумала пра сваіх, пра гэтых вось лётчыкаў. Надзея, якая з'явілася, калі яна пачула кананаду, загарэлася з новай сілай, а можа, і сапраўды гэта пералом. Можа, нашы наступаюць? Самалёты хаваліся за лесам і з'яўляліся зноў, заходзячы на цэль па некалькі разоў. Бомбы трапілі ў кароўнікі. Яны гарэлі яркім полымем, а крыху воддаль ад пажару гарэў агромністы шар сонца. У небе натужліва вылі, звілелі маторы, трашчалі кулямёты, недзе за хмарамі і дымам ішоў паветраны бой. Поля клікала Даніка, але таго і след прастыў. Гэты хлопец у магілу мяне завядзе. Саша маўчала. Яна не адчувала асаблівага хвалявання за брата, і ёй было неёмка праз гэта. Дарэчы, яна не хвалявалася так, як Поля, і за бацьку, які пайшоў у армію. Няўжо яна стала такой эгоісткай, што, акрамя дачкі і мужа, больш ні аб кім з блізкіх не думае, не турбуецца за іх лёс? Не, гэта нешта іншае. Бацька выконвае свой абавязак, а Данік, ён не маленькі, як думае Поля. У хату яны не пайшлі больш, начавалі ў сховішчы. Данік вярнуўся позна ўвечары, калі нават кананада сціхла. Ён нічога не адказаў на папрокі старэйшай сястры. Але калі прымасціўся на саломе побач з Сашай, яна сэрцам адчула, як моцна ён узрушаны, і чамусьці асаблівая павага да брата агарнула яе. Яна моўчкі пагладзіла яму руку, ён сціснуў яе пальцы і горача прашаптаў: « Цяпер я ведаю, дзеля чаго пайшоў на смерць Алёша Кошалеў. Ты знаеш, колькі нашы накрышылі іх? Ой, каб ты бачыла! Там стоўпілася столькі машын, танкаў, тэхнікі рознай, а нашы як далі, адны трэскі ляцелі і зброі навокал рознай. Раніцой, калі яны з Поля адважыліся перайсці ў хату і палілі ў печы, каб згатаваць якое-небудзь снеданне, Данік прыбег з такім выглядам, што Саша ахнула ад радасці. Нашы? Хлопец панурыўся. Не, аднак вочы яго блішчалі. Але каб ты бачыла, колькі іх вязуць адтуль, раненых і забітых, машына за машынай, як дровы навалам. У школе шпіталь робяць. На самым світанні кананада за лесам узнавілася і гадзіны дзве грымела яшчэ больш моцна, чым учора. Сашы здавалася, што грыміць яна не мацней, а бліжэй, і надзея, што патухла за ноч, зноў зацяплілася ў яе сэрцы. Але раптам кананада сціхла. Вельмі раптоўна. Быццам лопнула нейкая струна. Цішыня гэтая балюча ударыла Сашу, яна кінула карміць дзіця, шэптам спыталася у сястры: « Што гэта, Поля, чаму яны сціхлі? Сціхлі, кажуць, калі птушки сціхаюць, то пачынаецца наступленне. Хто наступае, Поля? А хто іх ведае, Саша? На вайне, што ў карцёжнай гульні. У гэты момант і ўбег узрушаны Данік. Калі Саша пачула пра шпіталь, згасла апошняя іскра гэтай надзеі. У грудях зрабілася пуста і холодна, і ўсё стало абыякова для яе. Нішто яе больш не цікавіла, не магло запаліць. Значыцца, нашы адступаюць, сказала яна. Чуеш? Сціхла. Сціхла, паўтарыў Данік. Ён, мабыць, толькі цяпер звярнуў на гэта ўвагу. Прыйшоў нейкі незнаёмы ў цывільным, малады, высокі, інтэлігентна апрануты, і, тыцкаючы пальцам, груба сказаў: « Усім да школы, ты, на Даніка, з лопатай, ты, на Полю, з вядром і анучамі мыць, ты. Ён сустрэў Сашын позірк, поўны нянавісці, і сумеўся. Яна хворая, сказала Поля, дзіця хворае. Фашысцкі прыслугач грэбліва паморшчыўся і, пакінуўшы Сашу ў спакоі, папярэдзіў: « Не ўздумайце марудзіць, гэта вам не калгас. Здраднік, прашаптала Саша, калі ён выйшаў. Яна ўпершыню ўбачыла здрадніка. Яе вельмі ўразіла, што ён такі малады, інтэлігентны. Яна ўяўляла, што здраднікі нейкія вырадкі, крэціны, пачвары ці старыя барадатыя кулакі. Халуй, сволач, вылаяўся Данік. Калі з лопатай, каб капаць ім магілы, калі ласка, ахвотна пайду. Поля, баючыся пакідаць Сашу адну, параіла, каб яна пайшла да деда Андрэя, у нявесткі якога таксама грудное дзіця. Пра небяспеку і гора многа гавораць тады, калі яны далёка і ёсць яшчэ надзея пазбегчы навалы. Калі ж гора стаіць на парозе, калі небяспека побач і страх завалодаў людзьмі, такія хвіліны стараюцца гаварыць пра самае звычайнае, простае, але пра тое, што вельмі дарагое. Саша і Аксана, астаўшыся адны, пачалі гаворку пра сваіх маленькіх. Быццам тое, што у Ленкі паносік, а ў Мішкі прарэзаўся першы зубок, было для іх самым галоўным у жыцці ў гэты момант. Яны не ўсведамлялі, што размова аб дзецях узнікла ад тайнага жадання забыцца на ўсё, што адбываецца навокал. Жанчыны як быццам хацелі перахітрыць саміх сябе. Але гэта не проста было зрабіць. Чым больш яны гаварылі пра дзяцей, тым больш выразным рабілася адчуванне той небяспекі, што пагражала ім, іх маленькім, усім людзям. Аксана раптам сціхла, насцярожана прыслухалася. У хаце санліва гулі мухі. Каля школы чулася чужая гаворка, як напамінак пра гэтую небяспеку. Яшчэ больш суровым напамінкам прагучаў стрэл. Яны ўздрыгнулі. Я баюся, прошептала Оксана. Помнишь, я была самая смелая, помнишь, як мы за раку ходили, а хлопцы напалохаць нас хотели? Саша не помніла, бо не хадзіла ніколі разам з ёй. Аксана была старэйшая, але ківала галавой: все помню. Маладуха так захапілася расказам пра сваю ўяўную смеласць, што яны не пачулі, як прыйшоў Данік. Саша першая ўбачыла яго ў дзвярах. Ён стаяў, ухапіўшыся за вушак, з белым, як палатно, тварам, на якім скамянелі все жывыя юнацкія рысы. Ахнуўшы, Саша памкнулася да яго. Першая думка была Полі: деда Андрэя забілі. Голас хлопца быў ненатуральна гучны і зусім чужы. Саша не пазнала яго, ёй здалося, што гэта сказаў нехта другі з-за дзвярэй. Оксана заціснула далонямі рот, каб не закрычаць, потым без плачу, без слёз схапілася за грудзі і як бы задыхнулася. Ім здалося, што ён вельмі старанна капае магілу, спрытней за ўсіх. Саша ўсхліпнула, але сказала сурова і бязлітасна: « Деду хацелася пабачыць іх культуру. Данік паглядзеў на яе, быццам не пазнаючы, у роспачы стукнуў кулаком аб вушак, потым уперся у гэты вушак і лбом і застагнаў. Жыццё ў акупацыі. Па-рознаму яно пачыналася для людзей. І на пачатку мела свае асаблівасці, свае адметныя рысы ў гарадах і сёлах. Часткова гэта залежала ад акупантаў. Мэта ў іх была адна. Арганізацыя ўлады амаль аднолькавая, большасць з кіраўнікоў новага парадку выконвалі загады фюрэраў з дакладнасцю аўтаматаў. Тупыя расісты, чалавека ненавіснікі пачыналі з тэрору, з масавых забойстваў. Аднак былі і такія, больш разумныя і хітрыя, якія спрабавалі праводзіць палітыку перніка, заігрывання і дэмагагічных абяцанняў, асабліва в адносінах сялянства. Такім чынам акупацыйныя ўлады мелі пэўны ўплыў на форму ўзаемаадносін паміж людзьмі. Змест жыцця, яго пульс вызначаўся іншым настроем народа, а настрой быў усюды аднолькавы: нянавісць да прышельцаў. Народ, які ведаў волю, шчасце, не мог ні на хвіліну схіліць галавы перад захопнікамі. Народ змагаўся. Барацьба гэтая таксама пачыналася по-рознаму. В адных мясцінах сілы супраціўлення выяўлялі сябе ў першыя ж дні акупацыі стыхійна і бурна. У другіх яны раслі паступова па распрацаванаму партыяй плану і, дасягнуўшы патрэбнай магутнасці, наносілі ворагу цяжкія ўдары. Так было з партызанскімі злучэннямі, што выраслі з невялікіх атрадаў і груп камуністаў. Але ў многіх вёсках і гарадах у першыя месяцы акупацыі групы патрыётаў вялі упартае, глыбока падпольнае самаахвярнае змаганне з фашыстамі, не ведаючы аб існаванні партыйных цэнтраў ці не знаходзячы з імі сувязі, пакуль цэнтры не знаходзілі іх. Пераважна гэта была моладзь, выхаванцы камсамола, маладагвардзейцы нашай зямлі. Юнакі і дзяўчаты выконвалі свой абавязак перад радзімай гэтак жа, як іх бацькі і браты, як вучылі іх школа, камсамол, літаратура і кіно. Шмат было стыхійнага у іх дзеяннях і ўчынках, але колькі было непаўторнага гераізму. Многія з гэтых герояў загінулі, другія асталіся невядомымі, сціплыя людзі, яны не гаварылі пра сябе, а потым прайшлі гады, многае забылася. Саша жыла як у тумане ці ў цяжкім сне. Дзе канец гэтай невядомасці, бераг, да якога трэба ісці, дзе фронт нашы, дзе Петя? Што робяць астатнія людзі тут, у акупацыі? Няўжо ўсюды такое жыццё, калі ніхто нічога не ведае, калі людзі дбаюць толькі аб тым, як пражыць далей? Фронт аддаліўся, нямецкія вайсковыя часці адышлі і нібы панеслі з сабой той страх, у якім жыла Саша да іх прыходу і потым некалькі дзён пасля забойства деда Андрэя. Стала ціха і пуста. Але ад цішыні гэтай не стала лягчэй. Саша капае бульбу, не сваю, чужую. Час ад часу бульбіны пачынаюць варушыцца ў зямлі, як жывыя, падвойваецца дужка кошыка, цяжэе ў руках капаніца. Саша садится ў разору, гойдаецца зямля, плыве некуды ў бок сасняк, што пачынаецца ў канцы загона. Але не гэтая хвілінная слабасць палохае. Страшна ад таго, што бываюць моманты, калі здаецца неверагодным, нерэальным тое шчасце, якое было нядаўна. Хіба можна паверыць, што ў яе вось такой у даматканай світцы з парэпанымі пальцамі магло быць столькі шчасця і радасці? Яна сама не верыць у тыя месячныя ночы, калі яны хадзілі з Петром по полі. Нерэальнымі здаюцца амбулаторыі, пакой у Анінай хаце, дзе стаяў яе маленькі ложак, на якім, аднак, ім з Пецем ніколі не было цесна. Всё гэта як у сне. Пра што яны гаварылі з Пятром у тыя ночы? Пра ўсё. Пра Чарнышэўскага, напрыклад, пра Веру Паўлаўну. Божа мой, няўжо сапраўды яны вялі такія размовы? Няўжо было жаданне гаварыць пра кнігі, пра кіно? Якое ж гэта было казачнае жыццё! Цяпер няма кніг, няма з кім пагутарыць пра іх, успомніць мінулае. Быў Данік, брат, з якім можна было б часам прыгадаць і кнігі, і кіно, але і брата цяпер няма ў яе, няма, хоць і жывуць яны в адной хаце. Як нечакана ўсё рушылася, развалілася. Каб не дачка, не маленькая Ленка, не было б сэнсу і жыць. Клопат пра яе, пра дачку, каб накарміць малую і самой не памерці з голаду, прымушае Сашу капаць чужую бульбу, як наймічка. Не ў багацці яна жыла, без маці вырасла, здаралася, што часам і раней да тэхнікума рабіла ў людзей. Але каб адчуваць сябе наймічкай, такога і ў сне ніколі не было. Да хіба такое магло з'явіцца тады, калі яна была гаспадыняй свайго лёсу? Пакуль яна жыла за Дняпром, а Поля ў горадзе, старэйшая сестра працавала на чыгунцы, раздзялілі і сжалі збажыну. На іх не выдзелілі, толькі на бацьку і на Данілу, хто рабіў у калгасе. Але ўсё забрала мачыха, прыхапіўшы і тое, што вырасла на сядзібе. Яна без шуму, культурна і ветліва перабралася да роднай дачкі, як толькі бацька пайшоў у армію, а Поля вярнулася з горада. Сёстры ніколі ні перад кім не схілялі галоў. І ў іх нават думкі не было, каб прасіць ці патрабаваць ад мачыхі вярнуць іх дабро, хоць сваякі і суседзі раілі ім гэта зрабіць. А потым, як кажуць, на каго людзі, на таго і Бог. Дзялілі на едакоў пасевы калгаснай бульбы. Цягнулі жэрабя, каму які загон. Бульба была ўвогуле кепская. Ад пачатку вайны ніхто яе не даглядаў, ні палоў, не акучаў, а Полі пашанцавала выцягнуць загон, па сутнасці зусім пусты, дзе ў траве цяжка было знайсці каліва. Некаторыя жанчыны нават патрабавалі перадзяліць, але пачуўся голас: «Нічога. Яны пры саветах пажылі, вунь, усе вывучыліся, як пані хадзілі». І Поля горда адмовілася ад перадзелу. Але жыць трэба. Наперадзе суровая галодная зіма. І сёстры капаюць у суседзям, якім пашчаслівіла за пяты кош. Пяты кош. Саша глядзіць на кошык, напоўнены бульбай, і не можа ўспомніць, які гэта па ліку. Чатыры яна высыпае ў гаспадарскія мяшкі, пяты у свой. Іх ніхто не правярае. Няма ў вёсцы сям'і больш сумленнай, чым сям'я Фёдора Траянова. Это ведаюць усе. Саша часам, ды часта нават, забывае лік кашам, а таму часта і пяты, і шосты высыпае гаспадарам. Калі побач поля, яна лічыць. Цяпер полі няма, Саша адчувае, што гэта больш, чым чацвёрты кош. Але не зусім упэўнены, што гэта так. Ей шкада сваёй працы, сваіх парэпаных рук, якія моцна баляць. Слёзы засцілаюць вочы, зноў двоіцца ручка кошыка, зноў плыве сасняк, яна ў злосці высыпае бульбу сабе впершыню, калі не ўпэўнена ў ліку. Это надзел чалавека, які кінуў сваіх, уцёк з арміі, вярнуўся дадому і цяпер вельмі стараецца разбагацець. Саша ненавідзіць гэтага чалавека, яна моцна пасварылася з Полей, калі тая аднойчы пашкадавала, што іх бацька не вярнуўся. Старому 56 год, які з яго салдат. А з братам яна пабілася самым сапраўдным чынам і ўжо, можа, месяц не гаворыць. Наляцеў ветер, прагнаў хмару, сыпануў дробны асенні дождж. Саша ўскінула на галаву пусты мяшок, ледзь разагнула стомленую спіну. На поле яшчэ некалькі такіх жа маркотных схіленых постацей. Бліжэй за ўсіх старая краўчыха. Бабулі гэтай каля 80 год. Яна адзінокая і ўжо многа дзён сама выбірае свой загончык, адзін-два кашы ў дзень. Саша колькі разоў памагала бабулі, раптам ёй здалося, што старая галосіць, прыслухалася: не, не галосіць, спявае. Але так журботна, што ў Сашы сціснулася сэрца, услухалася лепш і разабрала асобныя словы. Ой, сеяла ды не валачыла, усё поле слёзкамі заліла. Ніколі яна не чула гэтай песні, гэтага нуднага гаротнага матыву. Але словы недзе чула. Сашы вельмі хочацца ўспомніць, дзе, ад каго чула яна словы гэтай песні. Дождж сціх. Ён цэлы дзень ідзе вось такімі перагонамі. Наляціць, сыпане і нечакана сціхае. І нясмелы нейкі, як бы несапраўдны. Пайшоў бы надоўга, можна было б пайсці дадому да Ленкі, пагрэцца і адпачыць. Саша знаходзіць у пажоўклай і палеглай траве каліўе бульбы, выварочвае капаніцай мокрую зямлю, у якой блішчаць белыя бульбіны, выбірае іх і думае аб песні. І раптам успамінае. Быў у іх у школе настаўнік літаратуры. Так, малады паэт, які ведаў многа розных песень, прымавак. Дык вось ён некалі дэкламаваў словы гэтай песні, прыводзячы яе як узор фальклору прыгоннага часу. Во якія песні вярнуліся, прыгонныя. А дзе цяпер той настаўнік? Ён жа да гэтага года быў у іх школе, вучыў Данілу. Яны на рыбу разам хадзілі. Думкі яе зноў вярнуліся да брата. Эх, Данік, Данік, добрыя людзі цябе вучылі. Я тебя так любила, нянчыла малога, ты куды ты хілішся, за кім ты ідзеш? Няўжо яны запаланілі твою душу? Няўжо ім удаецца паланіць і душы людзей? З болем, злосцю і крыўдай думала яна пра брата. Але разам з тым упершыню ўзнікае думка, што сама яна, магчыма, таксама няправільна паводзіць сябе в адносінах да яго. Паступова думка гэтая робіцца перакананнем. Ён дзіця яшчэ, блазнюк, захапіўся вайной, зброяй. Трэба змагацца за яго. Трэба адарваць ад Кузьмы. Кузьма — іх стрыечны брат. Першы паліцэйскі ў вёсцы, цяпер начальнік паліцэйскага паста, вярхоўная ўлада, як ён сам крычаў п'яны. Галоўны здраднік, назвала яго Саша. Здрада Кузьмы была вельмі балючым ударам. Яна дагэтуль не можа зразумець, што штурхнула маладога чалавека з працавітай сям'і на такі шлях. Саша разумела, калі ў паліцэйскія пайшоў сын кулака, гніды. Не здзівілася, калі ў паліцыю запісаўся былы яе аднакласнік Колька Трапаш. Гэты ў школе быў мацюжнік, курэц, карцёжнік. Ды і сям'я ў іх нейкая бесталковая, іх у вёсцы цыганамі завуць. А Кузьма з такой паважанай сям'і. Маці яго, родная сестра іх бацькі, надзіва сумленная, набожная, працавітая жанчына. Калі расказвалі, што ніхто не бачыў, калі яна спіць і есть, то Саша верыла гэтаму. Цётка Хадоска перакусвала непрыкметна каля прыпечка, зводзіла вока дзе-небудзь у разоры за полевам, ды зноў за працу. Кузьмоў бацька, кажуць, не такі быў цягавіты, працавіты, часам заглядаў у чарку, але яго ўспаміналі з павагай. Саша яго помніла слаба. Ён памёр у першы год калектывізацыі. На руках у цёткі асталося шасцёра дзяцей. Яна ганарылася, што выгадавала іх, вывела ў людзі. У навуку яны не пайшлі, толькі адна з малодшых дачок скончыла педвучылішча. Набожная Хадоска і не імкнулася іх вучыць. «Няхай на зямлі працуюць, — казала яна, — зямелька ўсіх пракорміць». Але дзеці чамусьці не затрымліваліся ў калгасе. Самы старэйшы прыстаў у прымы ў горадзе, у сям'ю рабочага. Адна дачка выйшла за лесніка, другую звёз нейкі шафёр украінец. І самы працавіты па маці быў Кузьма. У школе ён вучыўся не надта, але затое з малых год карміў сям'ю рыбай. Ён быў такі заўзяты, удалы рыбак, што вопытныя старыя рыбаловы ахвотна раіліся з ім і бралі з сабой. А яшчэ ён захапляўся коньмі. Скончыўшы гадоў за 7 чатыры класы, Кузьма стаў калгасным пастухом. Потым наняўся на конезавод і працаваў там год 5, ажаніўся, прывёз да маці жонку і раптам гады за два перад вайной апынуўся ў рыбалавецкай арцелі недзе на Дняпры. Адтуль ён і з'явіўся ў родную вёску паліцэйскім. Неўзабаве пасля вступлення немцаў, да якіх ён трапіў, як высветлілася, яшчэ месяца паўтара назад пад Жлобінам. Пакуль ён быў проста паліцэйскі, прытым адзін у вёсцы, то не надта мазоліў вочы людзям, больш сядзеў дома. Але як толькі стаў начальнікам паста і атрымаў пад сваю ўладу яшчэ двух чалавек, адразу ж чамусьці зрабіў абход усіх сваякоў. Зайшоў да Траянавых. Ужо крыху падвыпіўшы недзе, павітаўся гучна, весела: «Хайль, дарагія сёстры!» Саша адвярнулася, гэта яго укалола. Ён з іроніяй спытаўся: « Не падабаецца табе, сястрычка? Вядома, дзе табе будзе падабацца, ты ж камсамолка, цябе савецкая ўлада вывучыла. А цябе яна крыўдзіла? — кінула Саша. Не крыўдзіла, але і ходу не давала. Я мазалямі кавалак хлеба зарабляў. Куды ж гэта табе ходу не давалі? Гаспадаром стаць, кулаком. Ва, вось. Так ваша ўлада і разважала. Чуць станавіўся чалавек на ногі, багацеў — кулак, на Салаўкі яго. О, вось якое нутро ў цябе, не ведала. Значыцца, ты спадзяешся, што немцы за твою службу маёнтак дадуць, панам зробяць. А мы будзем батрачыць у цябе, так? Поля спалохана падавала Сашы знакі: маўчы, каму ты гаворыш, думай. Кузьма заўважыў гэтыя знакі. Што ты там моргаеш, Поля? Баішся? Не бойся. Я ж не чужы, брат. Я сваіх не пакрыўджу. Толькі каб мне сваякі ножкі не падстаўлялі. Падтрымаеце мяне? Будете жыць і гора не мець. А што думае Саша? Это мне і так вядома, нічога, перамелецца мука будзе. Людзі не адразу разумеюць. Адзін ты адразу разумны стаў, зноў не вытрымала Саша. Ён не адказаў на гэты закід, гаварыў далей. А батракамі ніхто вас рабіць не думае. Кожны будзе жыць, як ён хоча. Ніхто не будзе стукаць у вокны, выходь на работу. Ты на доктара вучылася. Ідзі працуй доктарам. Я ўжо гутарыў воласці з бургамістрам, каб медпункт у нас зноў адкрыць. Для цябе, Саша, месца. Гарантую. Дзякуй за ласку, адказала Саша з нейкай дзіўнай асалодай, адчуваючы, як расце ў ёй непрыстойнае жаданне плюнуць браціку чырвоную п'янаватую фізіяномію. Ты ж не немцаў будзеш лячыць, сваіх людзей. Не чапай яе, Кузьма, запярэчыла Поля, яна нездаровая, не трэба ёй працаваць. Як-небудзь так пражывём. Пратэстуеце? Усміхнуўся Кузьма. Ну што ж, пратэстуйце. Толькі глядзіце ў мяне, каб з гэтай хаты не выходзіла ні слова, ні яшчэ што. Ты, Поля, разумная дзяўчына, я цябе ведаю і спакойны. А ты, Саша, глядзі, язык не распускай. Я за цябе адказваць не жадаю. Помні, непарадкаў ніводная ўлада не любіць. Не бойся, Кузьма, мы не подвядём, заспакоіла яго Поля. Саша адчувала, што калі пойдзе гаворка далей, то сваркі ім не пазбегчы, можа, і горшае што здарыцца. А таму, узяўшы з калыскі Ленку, дэманстратыўна полезла на печ. Яна заўсёды там хавалася, калі здаралася, ў хату заходзілі немцы. Цяпер яна вырашыла, што будзе гэтак жа хавацца і ад паліцэйскіх, у тым ліку і ад Кузьмы. Няхай ведае, якая ў іх улада, а гутарыць з ім — прыніжаць сваю годнасць. Больш она не скажа ні слова. Чаму ён сядзіць? Ішоў бы прэч хутчэй. Навошта Поле заводзіць з ім гаворку пра здароўе цёткі, пра надзелы зямлі? У хату вайшоў Данік. А, Даніла, здароў, брат. Кузьма падняўся насустрач, высока ўзняў руку, каб ляпнуць далоня ў далоню па-сяброўску з размаху, але Данік працягнуў руку не адразу, і шчырага прывітання, як чакаў Кузьма, не атрымалася. А Данікаў позірк, нахмураны, непрыветлівы, з-пад лба, урэшце вывеў паліцая з раўнавагі. «Што ты на мяне ваўком глядзіш?» — спытаў ён. «Что вы на мяне все так ну глядзіце, а? Як на ворага, что я вам зрабіў?» «Это табе здаецца, Кузьма, — сказала Поля. — Даніла на ўсіх так глядзіць, у яго характар такі». Але Кузьма ператварыўся ўжо з брата суровага начальніка паліцэйскай варты. Ён адчуваў сваю ўладу над людзьмі. Ён караў за позірк, які яму не спадабаўся. «Во что ты, брат, — кінуў ён Данілу. — Не думай, што мне невядома, чаго ты па лесе бадзяешся. Людзі бачылі. Зараз жа здай усё, што знайшоў. А то я буду с тобой иначай гаварыць». Юнак пільна паглядзеў на паліцэйскага, і раптам твар яго расплыўся ад шырокай задаволенай усмешкі. Нічога не сказаўшы, Данік выйшаў з хаты, а хвілін праз пяць прынёс рускую вінтоўку без затвора, нямецкі аўтамат з раструшчаным прыкладам і цынкавую скрынку патронаў. «Во што я знайшоў, бяры», — працягнуў ён зброю Кузьме всё з той жа задаволенай усмешкай, быццам радаваўся, што знайшлося каму перадаваць. Поля ажно ахну: «Божа, ты хаваў такія цацкі? На шыбеніцу захацеў, дурань ты гэткі!» «Усё? Больш нічога няма?» — спытаў Кузьма, разглядаючы аўтамат і мяркуючы, ці можна яго адрамантаваць. Было б чым выхваляцца перад іншымі начальнікамі пастоў, бо зброі ў іх не густа. «Я на шыбеніцу не хачу», — адказаў Данік. Кузьма зарагатаў і па-сяброўску ляпнуў яго по плячы. «Правильно, братыш, малайчына. Глядзі, які ты вырас, а? Я цябе гады два не бачу, мужчына. Будешь правильно весці сябе, паліцыю возьму. Хочешь?» «Поля не пусціць», — пакорліва і наіўна схіліў галаву Данік, хітра іграючы на пачуццях старэйшай сястры. А Поля пасля гэтых слоў як бы зноў адчула сваю ўладу над ім. «Что ты плявузгаеш, Кузьма? Паліцая знайшоў? Вось возьму папругу, всю скуру спушчу на тваім паліцаі. Я яшчэ яму гэтыя цацкі не дарую. Знайшоў, што цягнуць у хату. О, строгая яна ў цябе маці», — штурхануў Кузьма юнака. «Каб і цябе маці з рук не выпусціла, можа, чалавекам астаўся б». Забылася Поля на асцярожнасць, якой прытрымлівалася ў размове з ім. Кузьма нахмурыўся: «Но, но, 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 но! Что ж я цяпер не чалавек, по-твойму? Ты яшчэ лічышся за чалавека? Здраднік ты, а не чалавек!» Вельмі хацелася Сашы крыкнуць з печы ў твар яму гэтыя пякучыя словы, але яна стрымалася. Навошта нажываць ворага ды яшчэ і раздражняць яго? Выконваючы зарок, які дала сабе, яна не сказала больш ніводнага слова, пакуль паліцай размаўляў з Данілам і Полей. Калі ж ён нарэшце, забраўшы зброю, развітаўся, па ўсім відаць, задаволены сваім візітам, сваёй уладай над людзьмі, Саша са зневагай кінула брат: «Заечая твоя душа». Ён змаўчаў на гэтую абразу, а Поля. Хваліла яго ўчынак: «Что ты, Саша? Дзякуй Богу, што ў яго хапіла розуму аддаць гэта Кузьме. Все-таки свой чалавек, немцы знайшлі б. Страшно падумаць, што маглі б зрабіць». Але калі праз колькі дзён Данік пачаў наведвацца ў школу, дзе размяшчаўся паліцэйскі пост, і весці сяброўства з Кузьмой і Колькам Трапашам, Поля катэгарычна запатрабавала: «Каб нагі тваёй там не было». Саша падтрымала старэйшую сястру: «Як табе не сорамна? А яшчэ плакаў над Алёшам Кошулем і над дзедам. А цяпер цябе да паліцаяў пацягнула. Ах ты, хутка сваіх людзей пачнеш забіваць». «Не ваша справа», — огрызнуўся брат. «Ах, не наша? Ну дык ідзі, ідзі, ліжы немцам боты, кланяйся ім». Юнак здрыгануўся. Нейкі дзіўны цень упаў на яго твар. Ён утаропіў на Сашу вочы, у якіх таксама быў гэты цень, а яна, расчырванелая, ўзрушаная, з гневным бляскам у вачах стаяла перад ім і сціскала кулакі. «Адзін ужо робіць гэта. Твой брат і дружок, ідзі і ты, струп няшчасны». Струп — вулічная мянушка Даніла, ніхто не помніў, з якой прычыны яе далі, але хлопец страшэнна крыўдзіўся. Ён адразу ўзгарэўся і, мабыць, не знайшоўшы больш нічога, чым можна было у адказ дапячы сястры, крыкнуў: «Ты прыехала са сваёй байстручкай, дык маўчы!» Саша задыхалася ад абразы. Яе Ленку, самое дарагое і светлае, што ёсць у яе пакутлівым жыцці, жывую часцінку Пеці, які ў гэты момант, магчыма, сцякае дзе-небудзь крывёю, іх роднае дзіця назвалі такім зняважлівым словам. Хіба можа маці пачуць такое і вытрываць? Саша ўляпіла брату аплявуху. Ашаломлены, ён спачатку адскочыў, хапіўся за шчаку, а потым тыграм кінуўся на Сашу, чапіўся ў яе валасы, тузаў і сам стагнаў і плакаў. А яна ашалела малаціла яго кулакамі куды попала. Добра, што Поля была ў хаце і хутка разбараніла іх. І вось ужо каля месяца яны не гавораць, не глядзяць адно аднаму ў вочы. Сашы вельмі цяжка праз гэта. Толькі цяпер вось стала крыху лягчэй, калі вырашыла больш не маўчаць, а пачаць змаганне за брата. Прыехаў сын гаспадара, хлапчук год 13, забраць бульбу. Ім прыйшлося добра папацець, пакуль ускінулі на воз не па сіле цяжкія мяшкі. Саша нават узлавалася у думках. Дзіця прысылаюць, самі не могуць прыехаць, мала што капаеш на іх, дык яшчэ і мяшкі цягай. Адчуўшы зноў горкую крыўду за свой найміцкі лёс, яна хутка пайшла ад воза, але хлапчук, які, магчыма, дзіцячым сэрцам чыстым і чулым зразумеў яе, дагнаў і даверліва прашаптаў: «Саша, хочаш, навіну скажу?» «Якую навіну?» «Паліцаі партызана злавілі». Саша, здзіўленая, павярнулася да яго: «Партызана? Сапраўднага?» «Ну так. Кузьма яго ў калодзеж пасадзіў. Кажуць, гэта нейкі сваяк Ганны з Рэпак. Яна хлеб для партызан пякла, а ён, відаць, прыйшоў, каб забраць гэты хлеб. А Марфа Вугняўка падгледзела, што ў Ганны ўсю ноч у печы паліцца, ды взяла Кузьму, сказала. Паліцэі яго на вышках знайшлі, а цяпер у школьны калодзеж пасадзілі. Як ты думаеш, што яны зробяць з ім? Да Сашы кепска даходзіў сэнс апошніх слоў хлопчыка, бо навіна гэтая была для яе вельмі нечакана і моцна ўсхвалявала. Побач партызан. Зусім іншыя думкі завалодалі ёю. Бацька кажа, расстраляюць, у немцаў такі загад ёсць — партызанаў страляць. Хлапчук цмокнуў на коня і паехаў, а Саша асталася стаяць з капаніцай у руках. Яна глядзела ў далячынь, дзе відны былі хаты, але нічога не бачыла, акрамя туманнага вобраза партызана. Ёй вельмі хацелася ўявіць гэтага чалавека ў яго рэальным чалавечым абліччы, але перад вачамі паўставалі па чарзе Пеця, бацька, Владимир Иванович, сакратар райкама, стары рэчыцкі доктар, адным словом, все самыя дарагія, блізкія людзі і ўсе тыя, каго яна паважала ў жыцці. Можа, як ніколі яны паўставалі вельмі яскрава. Таму яна доўга не краталася з месца, адчуваючы ў душы нейкую радасць, узнёсласць і рашучасць, а думкі, як маланкі, светлыя і страшныя, радасныя і небяспечныя. Значыцца, не хлусілі людзі, калі казалі, што не толькі недзе за ракою Палессе, але і тут блізка ў іх лесе ходзяць партызаны. А ў вёсцы ёсць людзі, якія смела памагаюць ім. Гэтая Ганна з Рэпак, як яе называюць усе, маладая украінка, непрыкметная жанчына, ціхая і добрая, у яе двое дзяцей, а муж у арміі, аднак яна не пабаялася пячы хлеб партызанам. А вось яна, Саша, жыве як на нейкім туманным востраве. Нічога не бачыць, нічога не чуе, усяго баіцца. А брат горнецца да паліцаю. Яна ўся халадзее ад думкі, што Даніла можа быць нейкім чынам замешаны, мець дачыненне да арышту партызана. Хто ён, гэты чалавек? Малады, стары? Здрада загубіла яго. Чаму людзі такія жорсткія, бязлітасныя? Хаця няма чаму здзіўляцца, все ведаюць Вугняўку, дачку кулака, якая свайго ўласнага мужа, за якога выйшла, каб не трапіць на Салаўкі, жыла са свету. Але Кузьма з беднай сям'і і такі падлюга. Садзіць жывога чалавека ў смярдзючы калодзеж? Ніхто б ніколі да гэтага не дадумаўся. Ён вось, гад, дадумаўся. Спачатку пасадзіў туды двух вяскоўцаў, якія адмовіліся ісці на рамонт шашы, а цяпер партызана. Саша добра ведала гэты калодзеж. Шырокія бетонныя трубы, слізкія, зялёныя, школа, былы папоўскі дом, пры жыцці папа ў калодзежы была празрыстая сцюдзёная вода. У Сашы захаваўся ў памяці ўспамін маленства. Яна памагала маці паіць папоўскіх кароў. Круціла калаўрот, это было надзвычай цікава. Праз год пасля таго, як папа выселілі і зрабілі ў доме школу, вады ў калодзежы не стало. Бабкі плявузгалі, што ад Бога гэта. Выгналі айца святого, перасох калодзеж. Але кожны вучань ведаў, па якой прычыне знікла вода. Дзеці кідалі туды пясок, цэглу, смецце, і крыніцы забіліся. За 10 год накідалі столькі, што калодзеж напалавіну памялеў, аднак і цяпер ён яшчэ даволі глыбокі, адтуль патыхае гнілой вільгаццю. І вось там, у гэтай гнілоце, сядзіць чалавек з чыстым сэрцам, які не шкадаваў свайго жыцця за народ. У Сашы гарэла душа ад думак пра невядомага партызана. Яна паспрабавала працаваць, але капаніца вывальвалася з рук. Тады яна кінула ўсё і пайшла дадому. «Чаму так рана?» — здзівілася Поля, якая убірала капусту з гарода. «Абрыдла мне, — адказала Саша. — Што я, наймічка? Няхай яна згіне, іх бульба». Старэйшая сестра разумела яе, таму не сказала ні слова, толькі вздыхнула. Клопат аб сям'і ляжаў на яе плячах. За адным заняткам Саша забывалася на ўсё іншае, калі карміла дачушку, гуляла з ёй. Ленка ачуняла і ў 4 месяцы была тоўсценькая, рухавая і, кожнай маці так здаецца, надзвычай разумная для свайго ўзросту. Яна ўжо умела смяяцца, хапаць за валасы, за нос, драпацца і ўсё больш і больш рабілася падобнай на бацьку. У яе усмешцы Саша пазнавала усмешку Пятра, яго прыжмур вачэй, яго зморшчынку на лбе. А радзімая плямка на матцы вушка была такой дакладнай копіяй, што маці заўсёды смяялася, гледзячы на яе. Саша зайшла ў хату на пальчыках, бо Поля сказала, што Ленка спіць, але малая не спала. Моўчкі ляжала ў калысцы і смешна лавіла сваімі пухлымі ручкамі чырвоны шарык, прывязаны над ёй. Саша радасна кінулася да яе, схапіла на руки: «Дачушка моя любая, радасць моя адзіная, ляжыш і маўчыш, слаўная моя маленькая». Дзяўчынка радасна загудела, чапілася ручкамі ў маміны валасы. Саша карміла малую, гушкала, забаўляла. І сапраўды на нейкую хвіліну забылася на партызана. Але прыйшла Поля, попросила нешта зрабіць па гаспадарцы. Саша выскочыла на двор, як заўсёды імклівая, спрытная, і ўраз спынілася, уздрыгнула. Перад вачамі была школа. Потым, за што б яна не бралася, ўсё валілася з рук, з галавы не выходзіў партызан. Па-асенняму рана вярнуўся з пашы статак, каровы сваім муканнем абудзілі цішыню, але разышлася жывёла па дварах, зноў стала ціха і пуста, цішыня і пустэча, змоўклі пеўні, бо іх парэзалі, зніклі сабакі, не гулялі па вуліцах дзеці, не хадзілі без пільнай патрэбы дарослыя, характэрныя рысы жыцця вёскі ў час акупацыі. Трэба прынесці вады, напаіць карову. Саша схапіла вёдры, выскочыла на вуліцу. Іх хата стаяла на аднолькавай адлегласці ад суседніх калодзежаў, і яны хадзілі то да аднаго, то да другога, каму куды падабалася. Цяпер Сашу пацягнула ў той, што бліжэй да школы, але ў тым калодзежы нямецкія танкі зламалі журавелі, цяпер вяскоўцы хадзілі туды кожны са сваёй вяроўкай. Саша вярнулася ў двор, взяла пад паветкай лейцы, яна набірала ваду і не зводзіла вачэй са школьнага двара, з таго калодзежа, што вытыркаўся з зямлі, абглянцаванай бетоннай трубой. Там таксама было ціха і пуста, як і ўсюды навокал. Над комінам школы узнімаўся ў хмарнае асенняе неба празрысты дымок. Рана запалілі паліцаі, відаць, зноў самагонку гоняць. Саша доўга чэрпала ваду. Падняла цяжкія вёдры на каромысел, намерваючыся ісці, зноў паставіла на зямлю. Нарэшце, пасля доўгага вагання, нясмела рушыла да школы з лейцамі ў руках. «Я толькі гляну, які ён партызан, толькі гляну», — стукала сэрца моцна і часта. Брамка на школьны двор была зачынена, але як толькі яна штурханула яе, на ганку, як па сігналу, з'явіўся Кузьма. «Эх, хто там?» «Ты, Саша?» — здзівіўся ён. Аднак хутка саскочыў з ганка, каб адчыніць. «Кажуць, Кузьма, ты партызана злавіў, правда?» «Правда. Он сядзіць у калодзежы, як міленькі. Можна паглядзець, які ён?» «Для цябе, Саша, ўсё можна. Ты ж ведаеш, я цябе заўсёды паважаў», — намагаўся заваяваць яе прыхільнасць паліцай. Мабыць, неспакойна было ў здрадніка на душе ад думкі, што нават сваякі асуджаюць ее, а ён вар'ят нейкі. Сядзіць, песні спявае, вершы на памяць чэша, быццам не разумее, што яго чакае. Саша схілілася над калодзежам і ўбачыла ў глыбіні, адкуль патыхала гніллю, схіленую постаць чалавека. Ён ціха спяваў па-украінску прыглушаным голасам, аднак выразна вымаўляючы словы. «Як хороше, як весело на білім світі жить. Чого ж у мене серденько і мліє, і боліть?» Быццам горкі яблык захрас у горле Сашы. Магчыма, сляза яе ўпала на таго, хто сядзеў і спяваў там унізе, ён падняў галаву. Саша ўбачыла, як па-кашачы заблішчалі яго вочы ў паўзмроку калодзежа. «О!» — выгукнуў ён маладым голасам, — «хто ты? Анёл з неба ці зорка вячэрняя?» «Зорка Марыя!» Ён засмяяўся і нечакана прачытаў незнаёмыя Сашы вершы па-руску. «Протекали столетия, как сны, долго ждал я тебя на земле». «Кто ты?» — спытала Саша. «О, падучая дева, звезда, хочет земных речей, я!» Он подхапіўся, поднял руки и сказал сур'ёзна, гордо: «Человек я, человек. Ты ведаеш, зорка Мария, что такое чалавек?» «Бачыла дурнога?» — засмяяўся Кузьма і адышоў ад калодзежа. Яму абрыдлі ўжо дзівацтвы партызана. Ён двойчы дапытваў яго, біў і нічога не выбіў. Паслаў гніду ў воласць з рапартам начальніку паліцыі, чакаючы, што з такой прычыны начальнік можа сам завітаць да іх, яны з Колькам Трапашам пераганялі самагонку, каб зрабіць чысты спірт. «Як ты трапіў сюды?» — нахілілася ў самы калодзеж Саша. «А ты спытай у таго сабакі, што гырчыць недзе там». Саша азірнулася, Кузьма падымаўся на ганак школы. «Табе цяжка? Спусціся да мяне, мне будзе весялей. Ты сапраўдны партызан?» «Не, зроблены татам і мамай». «Ты ведаеш, што цябе чакае?» «Мяне?» Ён на міг як бы задумаўся і раптам зноў засмяяўся. «Анёлы на небе, у раі, летим со мной. Ты мог бы вылезці адтуль?» Ён неяк рвануўся, прыціснуўся да трубы, быццам на яго нешта падала. Саша азірнулася зноў. Кузьмы не было, і тады на партызана сапраўды ўпаў канец лейцаў, другі канец іх Саша хутка накручвала на руку і шаптала: «Яго няма, ён пайшоў у школу», і адразу востры край трубы разануў яе руки, грудзі. Яна не паспела нават падумаць, што робіць, што ёй можа быць за гэта, а ён. Перамахнуў ужо цераз трубу і схаваўся на тым баку калодзежа. Перад яе вачамі мільгануў апухлы, з кроўпадцёкамі твар. «А ты як?» — спытаў ён, не паказваючыся з-за трубы. Я нічога, я сястра паліцая». «А», — працягнуў ён і кошкай амаль на чацвярэньках сігануў да хлява, з незвычайнай спрытнасцю пераскочыў цераз паркан і, пятляючы, пабег па полі да алешніку. Саша стаяла з накручаным на руку канцом лейцаў, глядзела яму ўслед і зачаравана слухала дзівосную музыку, што нараджалася у яе сэрцы, запаўняла ўсю яе істоту, нешта накшталт урачыстага гімна. Ад музыкі гэтай адначасова рабілася радасна, быццам вярнулася страчанае шчасце, і журботна хацелася смяяцца і плакаць. «Пагаварыла?» — гукнуў з ганка Кузьма. Саша схамянулася, кіўнула галавой: так, пагаварыла. Кузьма падышоў да калодзежа, глянуў туды і, спалохана ахнуўшы, подскакам аббег навакол трубы. «Што? Куды? Дзе?» — разгублена забалбатаў ён, потым, спыніўшыся перад Сашай, закрычаў не сваім голасам: «Дзе ён?» «На неба паляцеў», — засмяялася нечакана Саша. «Да анёлаў!» Ён убачыў лейцы ў яе руках і нарэшце ўсё зразумеў. Схапіў Сашу за штрыфель старой даматканай світкі, трасянуў: Ты выпусціла, шпіёнка бальшавіцкая!» Ён брыдка вылаяўся. Это абразіла Сашу. І яна, размахнуўшыся, дала яму аплявуху. Ён адскочыў і, ажно пасінеўшы увесь, выхапіў з кабуры пісталет. «А, ты так, дык я цябе! Страляй, страляй, сволачь!» Саша падставіла свае тугія грудзі і зрабіла крок да яго. «Страляй, юда, здраднік, вырадак, страляй!» Ён, напэўна, стрэліў бы, каб яна спалохалася ці кінулася ўцякаць. Але ад такога нечаканага нападу яе ён, паліцай, які яшчэ не прывык да забойстваў, разгубіўся. Невядома, чым гэта ўсё скончылася б, каб не з'явіўся Колька Трапаш. Ён знянацку падскочыў да Кузьмы і выхапіў пісталет. «Ты што робіш, вар'ят? Яна сястра твоя!» «Сястра?» — загаласіў Кузьма. «А ты ведаеш, што зрабіла гэтая сястра? Яна выпусціла яго. Да я не пагляджу, што яна сястро, я сваю галаву не буду падстаўляць!» Голас яго паступова рабіўся натуральным, і ён пачаў злосна лаяцца. «Каго выпусціла? Яго?» Колька Трапаш глянуў у пусты калодзеж, здзіўлена залыпаў вачамі, потым перавёў позірк на Сашу, убачыў лейцы і зарагатаў. «Ай ды Саша, малайчына! Ты што?» — рвануўся да яго Кузьма. «Ты падумай, што будзе!» «Чакай, не крычы, слуп дубовы, начальнік ліпавы. Ты ведаеш, што я табе скажу? Калі ніхто не бачыў, нам лепей замяць гэтую справу». Не, няхай не думай, я не пагляджу, што сястра, напляваць, не дурань. Что ты зробіш? Пасадзіш Сашу?» Табе жыцця не будзе ад сваіх, родная маці тебя пракляне. А ўвесь гарнізон рагатаць будзе. Партызана з-пад носа дзеўка ўкрала, начальнік. Ідзі, Саша. І нікому ні слова пра тое, што тут здарылася, загадаў Колька Трапаш. Кузьма хацеў бы ўпярэчыць, Колька абняў яго за плечы, пацягнуў у школу: «Ты слухай мяне, я цябе не падвяду, варона». Саша, не ўсё як мае быць зразумеўшы, не спяшаючыся скруціла лейцы і пайшла да калодзежа, дзе стаялі яе поўныя вёдры. Толькі тады, калі прынесла цяжкія вёдры ў хату, яна адчула страшэнную слабасць у нагах. Знесілена опусцілася на ўслон і, відаць, моцна пабялела. Поля кінулася да яе: «Што з тобой, Саша?» «Я партызана выпусціла». «Каго?» «Партызана, што Кузьма злавіў і трымаў у калодзеж». «Як?» — подскочыў да яе Данік, якога яна нават не прыкметила, калі зайшла ў хату, бо як ішла па ваду, дык яго не было. У душы варухнулася старая крыўда на брата за яго дружбу з Кузьмой. «Просто падала лейцы і шукай, Кузьма, ветру ў полі». Данік раптам абняў яе за плечы і ласкава прашаптаў: «Саша». Яна перасмыкнула плечамі: «Не чапай. Твой прыяцель хацеў застрэліць мяне. Колька Трапаш перашкодзіў». «Божа мой, что ты нарабіла?» — пляснула далонямі Поля, да якой не адразу дайшло, што здарылася. «Что ты нарабіла? Ты захацела загубіць сябе, дзіця, нас. Ты не ведаеш гэтага гада Кузьму, не ведаеш, што ён можа зрабіць. Ён дакажа немцам. Я побегу, я зараз же побегу да цёткі Хадоскі, да Юлькі, попрошу». «Не трэба». Зморшчылася, як ад нечага брыдкага, Саша. «Ты маўчы. Ты даўно страціла галаву і сама не ведаеш, што робіш». «Не трэба, Поля», — запярэчыў Данік. «Навошта ўмешваць лішніх людзей? Я сам усё уладжу». І, павярнуўшыся да Сашы, сказаў ціха і ласкава: «Ты не бойся, Саша». «А я нікога не баюся». «Адчапіцеся вы ад мяне». Яна падышла да калыскі, схілілася над дачкой, і буйныя гарачыя слёзы закапалі на тварык дзіцяці. Данік пастаяў, з любасцю паглядзеў на сястру, нячутна выйшаў з хаты. Следам за ім, накінуўшы хустку, пайшла Поля. «Выдасць ён мяне ці не выдасць?» Саша ўспамінала ўсё, што ведала пра Кузьму, прыгадвала ўсе сустрэчы з ім з самага маленства, все выпадкі, калі ён праяўляў высакароднасць ці, наадварот, нізасць, думала пра яго блізкіх, маці, скупую, але шчырую і справядлівую цётку Хадоску, сясцёр, братоў, жонку і больш за ўсё пра дзіця, двухгадовага хлопчыка. Яна ляжала на печы з шырока расплюшчанымі вачамі і ў цемры бачыла твары гэтых людзей. ад якіх цяпер нейкім чынам залежаў яе лёс, жыццё, лёс яе дачкі. На цемра ў хаце. Ну, хоць вока выкалі, нават вокны слаба відаць, на дварэ глухая, дажджлівая асенняя ноч, дождж хліпае. І здаецца, што на вуліцы хтосьці ходзіць, плача, шэпчацца. Саша ўздрыгвае, прыслухоўваецца. Не. Яна нічога не баіцца, ніякай кары, аднаго баіцца. Каб не вярнулася тое агіднае, пакутлівае, абразлівае пачуццё страху, якое яна перажыла пасля здарэння ў лесе. Як хораша было б, каб у душы назаўсёды астаўся той урачысты гімн, светлы, узнёслы, што загучаў, калі партызан схаваўся пры рэчных кустах, але яна пачынае слухаць роўнае, спакойнае дыханне дачкі, якая ляжыць побач, і музыка гэта пачынае сціхаць, бо зноў з'яўляецца страх за яе, за гэтае маленькае невіннае стварэнне. Поля таксама не спіць. Яна ўздыхае на ложку і нешта шэпча, магчыма, моліцца. Раней Саша, безумоўна, пасмяялася б, каб пачула, што сястра моліцца, цяпер не смешна. Няхай моліцца. Можа, ад гэтага робіцца лягчэй. Поля вярнулася ад цёткі быццам заспакоеная, але вельмі ўжо нейкая панурая і маўклівая. Саша сказала, што, можа, ёй лепей пайсці начаваць да каго-небудзь суседзяў ці сваякоў. «Навошта?» — здзівілася Поля, помаўчаўшы, дадала: «Ад лёсу свайго не схаваешся. Дасць Бог, всё абыдзецца». Саша зразумела, што гэта словы цёткі Хадоскі. «Боже мой, — прошептала Поля, — это хлопец загоніць мяне ў магілу. Ну дзе можна бадзяцца ў такі час і под такім дажджом?» Саша здагадалася, што не Даніла непакоіць сястру. Брат не ўпершыню бавіцца недзе так позна, што ёй хочацца пагутарыць. Але Сашы не хацелася парушаць сваіх думак. Яна прыкінулася, што спіць. Нарэшце Даніла вярнуўся. Саша здзівілася, што Поля, адчыніўшы, ніводным словам не папракнула яго. Хлопец моўчкі распрануўся і палез на печ. Саша хацела прагнаць яго. Ёй было агідна ад думкі, што брат, магчыма, зноў быў паліцаяў, але, мацаючы ў цемры, куды лезці, ён дакрануўся да Сашынай рукі. Яна ажно ўздрыгнула, рука яго дрыжала і была холодная, як лёд, таму яна толькі папярэдзіла: «Каля сцяны дзіця». Ён лёг з другога боку, каля коміна, і Саша адчула, што не толькі руки яго дрыжаць, але і сам ён увесь калоціцца, як у ліхаманцы, ляскае зубамі. Дзе гэта ён перамёрз так, не вельмі ж яшчэ холодна, ужо з цікаўнасцю падумала яна. Ён падсунуўся да яе і, заікаючыся, зашаптаў вуха: «Ты баішся? Адчапіся ты ад мяне, нікога я не баюся». Хацелася адказаць Сашы, але нешта стрымала яе ад гэтага грубага адказу. «Не бойся, ён не данясе. Гэта ён табе паабяцаў, ты выпрасіў літасць гэтую, А мне не трэба яго літасці, зноў наважылася адказаць Саша, але не паспела, Данік горача шаптаў: «Цяпер ён нікому не скажа, яго няма». «Няма?» — здзівілася Саша. «Ён памёр». «Памёр?» Данік заціснуў холоднай далоняй ёй рот. «Цішэй. Ён ехаў у воласць на веласіпедзе, а масток, ведаеш, які каля лесніка, ну, без парэнчаў, без нічога, і цямнела ўжо, і ён у рэчку. Можа, у яго шынель у ланцуг закруціўся, што ён не мог вылезці, захлынуўся. А можа, п'яны быў». Саша усё зразумела. Дзіўныя пачуцці ахапілі яе. Страх, што Данік, хлапчук, дзіця яшчэ, забіў чалавека, і не чужога, не немца, а стрыечнага брата, і ў той жа час безмерная ўдзячнасць яму, бо зрабіў ён гэта, каб уратаваць яе, Ленку, каб пакараць здрадніка. Яшчэ сорам за тое, што пагана думала аб ім, а ён во які. І ўсё шэпча, нібы хоча апраўдацца, астудзіць жар душы. Яму не трэба было ехаць у воласць. Навошта ён ехаў так паспешліва проці ноч? Помніш, цётка Хадоска рассказывала, цыганка ў іх некалі варажыла і сказала Кузьму, што яго смерць будзе ад вады, каб ён асцерагаўся, о, бачыш, ад вады. Саша сціснула руки і, дрыжачы сама амаль гэтак жа, як ён, прашаптала: «Не трэба, Данік родны. Не трэба. Я ўсё разумею». Супакойся. Яны доўга маўчалі, цяжка дыхаючы адно аднаму ў твар. У цемры і цішыні было чуваць, як Данік дробна ляскае зубамі. Саша абняла яго, каб сагрэць. «Ты лазіў у рэчку?» — прашаптала яна. «Не, я не лазіў», — адказаў ён так, што стала ясна: нехта ўсё ж лазіў. «А кто?» — спытала Саша. «Ты не павінна пра гэта пытацца», — сказаў ён сурова, патрабавальна, перастаўшы нават дрыжаць і заікацца. «Я разумею, даруй мне, Данік, за ўсё, что я ударила тебе, что думала так. Нічога я не крыўдзіўся, я радаваўся, что ты такая. Але мне цяжка было. І мне цяжка. Ты думала, я спалохаўся, калі аддаў Кузьму вінтоўку без затвора. А у нас іх, можа, 20 схаванай, кулямёты, гранаты новенькія. Трэба было заткнуць яму горла ламаччам, каб не думаў нічога, не дакопваўся. І хадзіў я да іх таму, а заадно вучыўся, як зброяй карыстацца. У нас ніхто добра не ўмеў». У нас, значыцца, іх некалькі чалавек. Відаць, все такія, як ён, Данік. Ой, але якія смелыя і разумныя. Хто ж там яшчэ? Саша прыгадала ўсіх Данікавых сяброў. І ўсе яны зусім не былі падобныя на герою. Ва ўсіх яшчэ дзіцячы ветер у галаве. Аднак нехта ж ёсць, яны змагаюцца, яны пакаралі здрадніка Кузьму, які хацеў забіць партызана, выдаць немцам яе, Сашу. Мы самі рыхтаваліся вызваліць партызана. Ночы чакалі. Ты нам крыху напсавала. Нам гэты чалавек вельмі спатрэбіўся б. Саша слухала, што казаў Данік, як цудоўную казку, ад якой робіцца святлей на душы і з'яўляецца моцнае жаданне самой стаць такой, як героі гэтай казкі. Яна раптам ціха попросила, здзівіўшы брата: «Данік, возьмите мяне ў сваю групу, я вам таксама спатрэблюся, я фельчар». Ён доўга думаў, яна чакала, стаіўшы дыханне, нарэшце ён паабяцаў: «Добра. Я параюся з хлопцамі». Саша прыгарнула яго да сябе і прыціснулася губамі да яго ўжо гарачай шчакі. І вось яна першы раз ідзе на збор падпольнай групы. Позні вечар, у вёсцы дзе-нідзе мільгаюць агеньчыкі, гараць у хатах каганцы, ці тлее на прыпечку лучына, такое святло прынесла цывілізаваная Еўропа. Гэтыя агеньчыкі — адзіныя арыенціры, бо без іх лёгка можна было б заблудзіцца ў такой цемры. Саша крадзецца на пальчыках, стараючыся ступаць як мага цішэй. Але зямлю скаваў мароз, і боты грукаюць на ўсё наваколле. Яна спыняецца, слухае. Сэрца стукае так, што робіцца горача ў грудях, балюча ў скронях, у вушах. Магчыма, праз гэта шум бору далятае хвалямі, як у дзіцячай гульні, калі вушы заціскаеш далонямі. Шум, цішыня, шум, цішыня. Чым больш яна стаіць, узіраецца і слухае, тым робіцца горш, пачынае здавацца, што наперадзе хістаюцца постаці, а ззаду чуюцца крокі, шэпт. Можа, за ёй сочаць, ідуць. Ды не, гэта толькі здаецца. Няўжо і так страшна? Яна не хробрыцца залішне. Так, страшна. Няма чаго таіцца, вельмі, але не за сябе, апраўдвае яна свой страх, за Даніка, за яго сяброў, якія паверылі ёй і цяпер чакаюць недзе там за вёскай каля старога млына. Данік доўга, нешта з месяц, раіўся з хлопцамі. Мабыць, ім нелёгка было вырашыць такое пытанне. Не адразу яны прыйшлі да згоды. Саша разумела гэта і не крыўдавала. Яна старэйшая за іх, у яе дзіця. Успомніла Ленку, і думкі пайшлі ў іншым кірунку. Навошта яна ідзе туды? Што яна будзе рабіць? Невядома, хто там у іх групе. Даніла дагэтуль не сказаў. Калі там усе такія, як ён, то якая гэта арганізацыя? Што могуць зрабіць гэтыя дзеці? Забілі Кузьму? Это смелы ўчынак, безумоўна. Ён прымусіў задумацца многіх, хто служыў ці мае намер пайсці на службу да акупантаў. Але ці заклікаў ён каго да барацьбы? Яны ратавалі яе, Сашу, але маглі вельмі проста загінуць самі. Яна вспомнила, як пасля пахавання Кузьмы да іх у хату прыйшла цётка Хадоска. Высокая і сутуленая заўсёды, яна за той дзень зусім згорбілася, а яе маршчыністы, Загрубелы ад вятроў, спякоты і марозаў твар як бы абвугліўся. Саша ўбачыла яе і жахнулася. Цётка абапіралася на тоўсты бярозавы кій. Дагэтуль ніхто яе з кіем не бачыў, і рукі яе калаціліся. Яна не села, хоць Поля і запрасіла яе. Яна стала каля парога і ўтаропіла на Сашу свае чырвоныя ад слёз, але сухія вочы, у якіх адбівалася нечалавечая пакута. «Ну, Сашачка, пахавалі мы твайго брата, — сказала яна. — А ты не прыйшла». Сашы здалося, што кашчавая чорная з парэпанымі пальцамі рука, якая сціскала кій і з якой яна, Саша, не зводзіла позірку, раптам нябачна сціснула яе горла. Саша задыхнулася. Яна любіла цётку. Ёй было вельмі шкада яе, але пасля яе слоў перажыла амаль такі ж прыступ страху, як пасля здарэння ў лесе. Калі яна ратавала партызана, то не магла нават і думаць пра небяспеку. Всё выйшло неяк само сабой, па закліку сэрца. А тут яна адразу падумала пра Ленку і невядома чаму схапіла яе сонную з калыскі. «Ваш сын пайшоў супраць сваіх людзей, і людзі пакаралі яго», — хацелася сказаць, каб прымусіць цётку змоўкнуць і не глядзець так страшна, але Саша разумела, што словы такія яшчэ больш раняць матчына сэрца, і, шкадуючы старую, хавалася ад яе вачэй, як умела. «Вось і ў цябе дачка расце, — паківала галавой старая. — І ніхто не ведае, што яе чакае». Саша, уздрыгнуўшы, адвярнулася, каб загарадзіць ад хадоскі дачку. «Калі яна зачэпіць Ленку яшчэ, я скажу ёй. Няхай яна не лье слёз па сыну здрадніку. Трэба было раней думаць і ўгаворваць Кузьму, каб кінуў паліцыю. Я ўсё скажу», — вырашыла Саша. Але цётка Хадоска больш не зачапіла малую. Пастаяўшы яшчэ крыху і адмахнуўшыся ад Полі, якая са слязамі гаварыла нейкія недарэчныя словы ўцехі і запрашала сесці, яна сказала да Сашы сурова: «Маўчыш, у вочы не глядзіш, на абаронцаў сваіх спадзяешся. Што ж, абарона ў цябе моцная». І выйшла. Саша і дагэтуль не разумее, чаму ўсё абышлося ціха. У вёсцы ніхто не сказаў ніводнага слова пра тое, што яна выратавала партызана. Напэўна, ніхто і не ведае, значыцца, маўчаць і Колька Трапаш, і цётка Хадоска. Але ці заўсёды яны будуць маўчаць? Дык ці мае яна права рызыкаваць зноў? Якая з яе падпольшчыца, партызанка? Не, спыніцца яна не можа. Яе чакаюць там, каб даверыць вялікую тайну. Яна не можа вярнуцца, бо адчувае, што пасля гэтага ўзненавідзіць сябе, і яе існаванне, без таго змрочнае,. Стане чарней, чым гэтая ноч. Там недзе змагаюцца, сцякаюць крывёй, гінуць тысячы людзей, каб выгнаць ворага, каб вярнуць тое шчасце, якое мела і яна, Саша, там недзе Пятро. Яна верыць, што ён вернецца. З ім вернецца ўсё. Таму яна не можа, не мае права сядзець, склаўшы руки. У алешніку над ракой нешта хруснула. Саша замірае на месцы. Что там, чалавек ці звер? Цішыня. Шуміць бор, журчыць рэчка, змагаючыся з льдом, што наступае ад берагоў. Мароз мацнее, але інею няма, зямля чорная, на небе з'явілася прасветлена, выглянула адзіная зорачка. Ад гэтай маленькай, страшэнна далёкай зорачкі неяк адразу пасвятлела навокал. Каб не палохацца грукату ўласных ботаў, Саша нахіляецца, скідае і бяжыць далей па мёрзлай калючай зямлі в адных працёртых панчохах. Каля млына яе сустрэў брат, ён вынырнуў нечакана, як з-пад зямлі. «Ты, Саша?» Падышоў, убачыў яе руках боты, здзівіўся: «Босая, во дурная! Абувайся хутчэй, ногі памарозіш!» Саша меркавала, што хлопцы збіраюцца ў старым млыне. Але Данік перавёў яе па разбуранай плаціне, па слізкіх абмёрзлых кладках на другі бок рэчкі. Саша здзівілася, што ідзе ён даволі смела, не баючыся грукаць ботамі. Яны падышлі да самага лесу, і толькі тады Саша здагадалася, дзе яны збіраюцца. Гады тры назад калгас пачаў разводзіць трусоў. Тут была ферма, абгароджаны драцяной сеткай участак і невялікая будыніна, кухня, дзе варылі корм. Сетку і клеткі разам з трусамі парасцягалі, але будыніны пакуль што ніхто не чапаў. Яна стаяла на былым дакалгасным надзеле, гаспадар якога цяпер служыў за старасту. Зямля тут была, магчыма, самая кепская, адзін пясок, але многія з вяскоўцаў заяўлялі, што з іх даволі той зямлі, якой яны карысталіся да калгаса, на што большай яны не прэтэндуюць. Людзі не верылі ў трываласць новага парадку. Ні печы, ні котлоў у былой кухні ўжо не было, вокны забіты шалёўкай, это, напэўна, зрабіў стараста, але шчыліны паміж шалёўчынамі старанна пазатыкаў нехта, безумоўна, другім. Куча соломы ляжала в адным куце, у другім гарэла самаробная вясковая свечка. Саша абвяла позіркам хату і убачыла толькі аднаго чалавека. Пачуццё расчаравання, нават крыўды спыніла яе каля парога. Каля свечкі ляжаў жыватом на падлозе суседскі сын, Данікаў равеснік, яны разам кончылі сёмы клас, Цішка Матыль. Але калі Данік выглядаў як сталы хлопец, то Ціхан гэты здаваўся яшчэ зусім дзіцянём, нізкарослы, рудзенькі, з прышчаватым тварам, ціхі і сарамлівы, нейкі зусім непрыкметны. Праўда, Цішка быў лепшы вучань, выдатнік. Але Саша не помніла, каб Данік асабліва сябраваў з ім. Ён глянуў на Сашу і сарамліва апусціў вочы. Дык гэта вся іх арганізацыя. «Дзеці», — подумала яна. Але раптам з-за кучы саломы пачуўся голас невядомага. Голас належаў больш сталаму чалавеку. «Сядайце», — загадаў ён. Саша паслухмяна опусцілася на калені побач з Ціханам. «Ці ведаеце вы, куды ўступаеце?» — спытаў голас. «Ведаю», — адказала Саша. Гэтая таямнічасць не спадабалася ёй, як у секце якой. Голас невядомага здаваўся крыху знаёмым. Але ўспомніць, хто гэта, яна не могла. Падумайце, ці адчуваеце вы ў сабе сілы мужна сустрэць любую небяспеку на тым шляху, на які ўступаеце? Каб не адчувала, то не прыйшла б сюды. Мяне ніхто не цягнуў. Дайце руку вашым сябрам і паўтарайце за мной словы прысягі. Даніла і Ціхан працягнулі свае руки і сціснулі моцна яе маленькую, але загрубелую ўжо ад цяжкай працы руку. Я, грамадзянін Савецкага Саюза, я, грамадзянка Савецкага Саюза, удакладніла Саша, невядомы зноў кашлянуў, член ленінскага камсамола, член ленінскага камсамола, вступаючы ў падпольную арганізацыю для барацьбы з фашысцкімі акупантамі і іх паслугачамі, клянуся. І раптам ад Сашы адышло, знікла ўсё знешняе. Таямнічасць, якая не спадабалася, руки хлопцаў, што сціскаюць яе руку, голас невядомага, словы прысягі уліваліся ў яе магічнай сілай. Ад гэтага пачынала хутчэй струменіць кроў, часцей білася сэрца, глыбокім, перарывістым стала дыханне, голас яе мацнеў з кожным словом і дзе-нідзе зрываўся і дрыжаў: «За смерть наших матак і дзяцей, за іх кроў і слёзы». Словы гэтыя салёна-горкім камяком сціснулі горла, Саша на момант змоўкла, хлопцы адчулі, як дрыжыць яе рука, але раптам голас яе як бы прарваўся праз нейкую цяжкую перашкоду і зазвінеў з новай сілай: «Я клянуся помсціць праклятым фашыстам бязлітасна всімі сродкамі падпольнай барацьбы». Яна сказала гэта гучней, чым трэба. І чалавек за саломай панізіў голас. Але Саша не звярнула увагі на гэтую акалічнасць, бо падказчыка больш не існавала для яе. Ёй здавалася, што гарачыя і суровыя словы ідуць з глыбіні яе ўласнага сэрца. На Даніка і Цішку яна таксама забылася, яна глядзела ў цёмны кут, а бачыла вялікія прасторы роднай зямлі, натоўпы людзей, калоны чырвонаармейцам. Всяму народу давала яна клятву. «Калі ж я парушу гэтую клятву, здраджу, збаюся, выдам тайну арганізацыі, няхай рука маіх сяброў бязлітасна пакарае мяне». Саша была яшчэ там, у невядомай далечы, дзе ішла барацьба, калі над самым вухам пачула ціхія, звычайныя словы: «Добрый вечар, Саша». Яна страпянулася. З цемры схіліўся да яе знаёмы твар. Толя Кустар прыветліва усміхаўся і працягваў руку. Саша нават не адразу зразумела, адкуль ён з'явіўся. З Толем яна разам вучылася ў сямігодцы, але гэта быў чужак, ён жыў на пасёлку Кустары, які належаў да іншага сельсавета. Пасёлак быў кіламетры за тры ад іх вёскі, за лесам, а таму сустракаліся яны толькі ў школе, не нельга сказаць, каб былі сябрамі. Саша пасля ніколі не цікавілася лёсам Толі і іншых аднакласнікаў з пасёлка. Чула неяк краем вуха, што Толя скончыў ФЗУ і працуе недзе ў Мінску электраманцёрам. Зразумеўшы, што гэта ён падказваў ёй словы прысягі, Саша ўзрадавалася. Ёсць, значыцца, в арганізацыі больш сталыя людзі. Толя яе аднагодак, самастойны чалавек, рабочы. Толя моцна сціснуў яе руку і сказаў: « Вось як мы сустрэліся з табой. Ні ён, ні брат, ні Цішка не сказалі ёй больш ні слова пра тое, куды яна ўступіла, што павінна рабіць, як паводзіць сябе. Яна зразумела. Усё сказано ў словах клятвы. Яна свяшчэнная, гэтая клятва, нельга разбаўляць яе звычайнымі словамі, ды ўвогуле лішняга тут ніхто не гаварыў. Толя Кустар падсунуў бліжэй свечку, зняў пальцамі, як абцугамі, нагар і ціха сказаў: « Пачнём, таварышы». Данік падсунуўся бліжэй да яго, абхапіў рукамі калені і схіліў галаву, нарыхтаваўшыся слухаць. Цішка не варухнуўся, ён, як і раней, ляжаў на жываце, падпёршы рукамі галаву, далоні закрывалі шчокі, а рудаватыя валасы лоб, і Саша бачыла адны яго вочы, вялікія, зацянёныя вейкамі, стомленыя, як у дзіцяці, якому хочацца спаць, і сумныя. У Толі, наадварот, вочы былі ясныя, вясёлыя, полымя свечкі, што гарэла каля яго ног, адбівалася ў зрэнках дзіўных, ну, як бы жывым святлом. «Перш за ўсё пра галоўнае ў нашай дзейнасці», — пачаў Толя крыху афіцыйна і урачыста. Але тут жа акінуў усіх задаволеным позіркам, панізіўшы голос, просто паведаміў: «Радасная навіна, хлопцы. Стары устанавіў сувязь з партызанамі». «Ну!» — падхапіўся Цішка, сеў, і вочы яго заблішчалі. «Як, дзе?» А Саша подумала: значыцца, ёсць яшчэ нехта больш сталы, каго яны называюць старым. Хто ж гэта? «Не мае значэння, Ціхан, як і дзе. Галоўнае, што сувязь ёсць, будзе. Мы павінны паслаць у атрад свайго чалавека і дамовіцца аб пастаяннай сувязі. Стары скажа, куды ісці». «Я!» — выгукнуў Цішка. «Мяне!» «Чакай!» — спыніў яго Толя. «Я думаю, што лепш пайсці Данілу. Нам з табой ёсць іншае заданне. Першае заданне ад партызанскага камандавання. Яно вынесла прысуд чалавеку, які выдаў фашыстам раненых партызан. Нам даручылі выканаць гэты прысуд». Саша зразумела, што трэба некага забіць, пакараць смерцю, і жахнулася. Раптам калі-небудзь такое заданне дадуць ёй, а яна не здолее забіць чалавека. «Хто?» — спытаў Цішка, вочы яго зноў патухлі, і ён зморшчыўся, як ад нечага вельмі брыдкага. «Ляснічы». «Наш? У яго чацвёра дзяцей», — вырвалася ў Сашы. Ляснічы быў чужы і незнаёмы ёй чалавек, але тыдні два назад яна з ім пазнаёмілася. Ён прыехаў увечары і вельмі прасіў, каб яна прыняла роды ў яго жонкі. Саша не хацела, нават баялася ехаць у лес, але ў чалавека быў надта разгублены выгляд, ды і Поля, звычайна баязлівая, шапнула, што варта паехаць, ляснічы заўсёды спатрэбіцца. Спакутаваная родамі жанчына, ціхая і ласкавая пасля таго, калі ўсё шчасліва скончылася, прасіла павесялелага ад чаркі самагонкі мужа: «Ляксей, ты ж добра аддзякуй доктарцы, не скупіся». Ён на развітанне сунуў ёй тры вялікія кавалкі старога сала. І Саша, якая там на рабоце заўсёды абражалася, калі ёй што-небудзь падобнае прапаноўвалі, взяла гэтае сала, бо брала не для сябе, а для ўсёй сям'і, якая сядзела на адной бульбе. Всё гэта в адзін міг паўстала перад яе вачамі, а найбольш выразна дзеці. Адно пад адно, не разабрацца, дзе старэйшая, дзе малодшая, тры пары вачанят увечары, калі іх выгналі ў другі пакой, спалоханых, а раніцой, калі ім сказалі, што ў іх ёсць брацік, здзіўленых, дзеці, якія заўтра стануць сіротамі. Яна лепш, чым хто другі, ведае, як гэта цяжка і страшна. Сама расла сіратой і сама цяпер маці. Саша глядзела на хлопцаў з надзеяй пачуць, што ляснічы асуджаны не на смерць. Яны пераглянуліся паміж сабой і змоўклі. Больш ніводнага слова пра гэта. Сашы здалося, што хлопцы зразумелі словы пра дзяцей як яе слабасць, жаночую жаласлівасць, і спалохалася, што цяпер яны перастануць давяраць ёй тайны падполля. Яна хацела растлумачыць, што літасці да гэтага чалавека ў яе сэрцы няма. Сапраўды, хіба можа быць літасць да таго, хто выдаў ворагам сваіх людзей, партызан, ды яшчэ раненых, бездапаможных? Такому гаду яна сама прыдумала б самую страшную кару, але дзеці. Яна, маці, не магла не падумаць пра іх. Няхай таварышы правільна яе зразумеюць. «Я прымала роды у яго жонкі, — сказала Саш. — Я думаю, дзеці не вінаваты, што бацька ў іх такі». «Дзяцей ніхто не вінаваціць, — адказаў Цішка. — Мы не фашысты». Саша ўзрадавалася, што размова аднавілася, але Толя Кустар у гэты момант пачаў гаварыць зусім пра іншыя: «Таварышы, набліжаецца свята кастрычніка. Мы павінны адзначыць яго. Людзі павінны ведаць, што ёсць сілы, якія змагаюцца з ворагам, што фашысцкая прапаганда — брахня. Прапануем. Першае — расклеіць лістоўкі. Будем спадзявацца, што атрымаем іх з партызанскага атрада, калі ж не, напішам самі. Другое. Прапаную на ўсіх грамадскіх будынках, на школе, сельсавеце, клубе вывесіць чырвоныя сцягі. Пашыць сцягі даручым Сашы. Згодна?» Зірнуў ён да яе. Саша кіўнула галавой, але першае баявое заданне не ўзрадавала яе, бо здалося дробязным: вялікая справа — пашыць чатыры сцягі. Хлопцы сур'ёзна абмяркоўвалі, дзе ўзяць тканіну на сцягі, як лепш іх вывесіць, каму пісаць лістоўкі. А Сашы здавалася, што робяць яны гэта знарок, каб не гаварыць пры ёй пра больш важныя справы. Данік прапанаваў у дзень свята спаліць мост на Шашы, той самы, які ўзарваў Алёша Кошалеў і які акупанты нядаўна аднавілі. Прапановы яго чамусьці не прынялі. І Саша зноў падумала, што не прынялі таму, што прысутнічае яна, слабая жанчына, якая быццам пашкадавала здрадніка. Толькі 7 лістапада Саша зразумела значэнне сцягоў, якія яна ў потайкі пашыла і перадала Даніку. Раніцой, калі яны з Поляй пачалі паліць у печы, да іх прыбегла суседка Аксана, узрушаная, трохі спалохана, але ўзрадаваная. Яна нават забылася павітацца, а з парога таямніча зашаптала: «Бачылі? Сцягі нашы!» Вочы яе гарэлі. Яны выйшлі на вуліцу. Напярэдадні выпаў снег. Першая ваенная зіма ўсюды лягла вельмі рана, уначы прыціснуў мароз, неба ачысцілася ад хмар, было глыбокае, яснае, як быццам старанна вымытае. Снег зусім па-зімоваму рыпеў пад нагамі, з коміна ў празрысты блакіт падымаліся белыя слупы дыму, але не гэтае хараство прыцягвала ўвагу людзей. Вялікі чырвоны сцяг над школай. Во што выводзіла з хат старых і малых. Сцяг ледзь трапятаўся, палымнеў і на фоне блакіту над цёмнай сцяной лесу здаваўся громністым, як зара, на паўнеба. Сэрца ў Сашы адразу напоўнілася ўрачыстасцю. Прыйшло свята. Суровая. Падпольнае, але такое, якога нікому і ніколі не знішчыць, не згасіць, якое заўсёды у любых умовах будзе палымнець вось такімі сцягамі. Это не просто сцягі. Это кроў тых, хто аддаў жыццё за гэтае свята. Гэта сэрцы яе, Данікава, Толева, Цішкава, невядомага ёй старога, палымнеюць там над дахамі школы, сельсавета, клуба. Ад такога адчування стала радостно. Саша прайшлася па вуліцы, все глядзелі на сцягі як на нейкую знамянальную з'яву, смялейшыя стаялі на вуліцы, нават збіраліся групамі, больш асцярожныя ў сваіх дварах, але нават у рухах і словах людзей адчуваўся святочны настрой. Цішка Матыль павітаўся і ціха павіншаваў са святам, Саша. А праз колькі двароў яе гэтак жа ціха павіншаваў аднаногі дядька Раман. «Са святам, хросніца, вас таксама, хросны». Саша прыпынілася каля яго. «Малайцы, хлопцы», — кіўнуў ён на будынак сельсавета. «Якія хлопцы?» — здзівілася яна ўстрывожаная. «Ну, што сцягі павесілі. Каб я ведаў, хто гэта зрабіў, я пацалаваў бы іх, галубкоў шызых». Сцягі доўга ніхто не здымаў, ні паліцаі, ні стараста. Потым Саша даведалася, што каля кожнага з іх хлопцы прымацавалі дошчачку з надпісам «Замініравана». Толькі ў другой палавіне дня прыехаў ваенны камендант з атрадам жандараў і паліцаяў. Камендант загадаў пасадзіць пад арышт мясцовых паліцэйскіх, выцяў бізуном старасту і скінуў яго з пасады. Потым сабраў самых старых мужчын і пачаў расказваць ім, якая моцная нямецкая армія, якая слабая савецкая. Радасным крыкам паведаміў, што нямецкія часці ўступілі ў Маскву, а ў заключэнне пагразіў: «Калі ў вашай вёсцы будзе яшчэ хаця б адзін бандыцкі выпад супраць новага парадку, я павешу вас». Ён абвёў позіркам групу панурых барадатых людзей, падумаў і дадаў: «Не, я павешу не вас. Я павешу кожнага другога ва ўзросце ад 15 до 30 год. Майце на увазе гэта і перадайце ўсім». Камендант і эсэсаўцы паехалі, а паліцаі асталіся. Вёска была занесена ў лік небяспечных крамольных пунктаў, і замест невялікай варты ў школе размясціўся цэлы гарнізон. Новыя паліцаі вялі сябе нахабна, кралі курэй, парасят, разганялі зборы, вечарынкі, каго сустракалі позна ўвечары, збівалі, хто б гэта ні быў, малы, стары, жанчына, як валацугі цэлую ноч шлындалі па вёсцы, падслухоўвалі, падглядвалі ў вокны. Адным словам, новы парадак праявіў сябе на поўную сілу. Лютавала ранняя суровая зіма, трашчалі маразы, вылі снежныя завірухі. У хаце не было газы. Зараблялі кавалак хлеба пры лучыне, пралі кудзелю для тых увішных гаспадароў ці гаспадынь, якія, не гледзячы на вайну, выбралі для сябе калгасны лён. Саша ніколі раней не прала і з першых жа дзён зненавідзела гэтую дапатопную работу. Манатоннае гудзенне самапраткі, няроўнае святло лучыны, то вспыхне, то згасне, свіст ветру і крокі паліцэйскіх. Всё гэта наганяла такую нуду і роспач, што хацелася зрабіць немаведама што, абы не сядзець вось так. Саша з нецярплівасцю чакала, калі падпольшчыкі дадуць ёй заданне. Але падполле маўчала, нават на сход ці збор больш яе не запрашалі. Астаўшыся ў хаце сам-насам з братам, яна наступала на яго: «Чаму мы маўчым, нічога не робім? Чаму не збіраемся?» «Чакай, Саша, не гарачыся, больш вытрымкі, сястра. Я ведаю, вы збіраецесь, вы дзейнічаеце, — сказала яна другі раз, — але вы не хочаце даваць мне заданне. Вам не спадабалася, што я пашкадавала дзяцей ляснічага. Калі ты будзеш думаць і гаварыць глупства, — узлаваўся Данік, — мы сапраўды цябе выключым. Я першы прагаласую». «Ну і выключайце, — не стрывала Саша, пакрыўджаная да слёз. Данік бліснуў страшным позіркам. Яна спалохана адступіла ў закутак паміж грубкай і печчу і, магчыма, у гэты момант упершыню заўважыла, як змяніўся брат, узмужнеў, выцягнуўся, стаў вышэйшы за яе ростам, але як схуднеў, на твары адны скулы тырчаць, да блішчаць вочы, запалёныя, чырвоныя, як у чалавека, які не спаў много дзён. Ён працягнуў руку, і Сашы здалося, што ён намерваецца ўдарыць. Але брат абняў яе нязграбна, сціснуўшы ўчэпістымі кашчавымі пальцамі плячо, і глуха зашаптаў: «Слухай, дурніца, навошта гэта табе?» «Што?» — не зразумела яна. «Хадзіць цяпер на нашы сходы. Навокал снег, босая гародамі не пабяжыш, і бобікаў як сабак. Ты замужняя жанчына, маць. Твоя адсутнасць і сустрэча з намі, хлопцамі, адразу выкліча падазронасць. Усё, што трэба, я табе перадам. Зразумей». «Разумею». Яе кранула разумная асцярожнасць сяброў. Яны не забываюць, што яна маці, і таму менш, чым хто іншы, мае права рызыкаваць. «А заданне і ты атрымаеш, — гаварыў далей Данік. — Не хвалюйся. Работы ўсім хопіць, дай толькі разгарнуцца, не ўсё адразу». Сапраўды, неўзабаве брат прынёс ёй заданне падпольнай групы. Ён вярнуўся пад вечар з лесу, дзе разам з Цішкам і іншымі хлопцамі траляваў з лесасек на шашу дровы, якія потым немцы на машынах перавозілі ў горад. Саша адразу ж па вачах убачыла, што ён мае сказаць ёй нешта важнае. Абое яны з нецярплівасцю чакалі моманту, калі Поля выйдзе з хаты. Калі тая нарэшце пайшла даглядаць карову, Данік забраўся в той жа закутак паміж печчу і грубкай, паклікаў Сашу. Яна падышла з дзіцем на руках. «Слухай, ёсць табе заданне, — зашаптаў брат. — Нелёгкае, адразу табе скажу, незвычайная, але ў падпольнай барацьбе ўсё бывае. У партызанскім атрадзе ранены камісар. Яму адрэзалі ступню нагі, і бок прастрэлены, не гоіцца, а ў лесе зараз цяжка, зіма. Стары лагер яны пакінулі, немцы напалі. У родную вёску чалавек не можа пайсці, сама разумееш, там кожны яго ведае. Трэба яму прытулак. Мы параіліся з хлопцамі і вырашылі: самае лепшае у нас. «У нашай вёсцы?» — спытала Саша. «Не, у нашай хаце, у нас». У куце было ўжо цёмна, яны дрэнна бачылі адно аднаго, але па руху, які зрабіла Саша, неяк шчыльней прыціснула малую, Данік зразумеў, што гэта яе моцна здзівіла і ўразіла. Баючыся, каб яна не запярэчыла, хлопец сціснуў яе локаць. Твайго Пятра ніхто не бачыў, не ведае тут, нават і Поля камісару. Ну, зробяць дакументы на Пятра. Быццам немцы адпусцілі яго раненага з лагера палонных. Ёсць жа такія выпадкі. Саша аслупянела. Перш за ўсё сэрца апякла страшная думка, якая ніколі раней не з'яўлялася. Што і яе Петя можа быць у палоне у адным з гэтых жудасных лагераў, пра якія яна чула. У кашмарных снах, у пакутлівых уяўленнях яна часам бачыла Петю раненым, сцякаючым крывёю на абмерзлых скалах у снегах далёкай поўначы. Але ні разу не бачыла яго ў палоне. Петя, ласкавы, любы, жыццярадасны і фашысцкі палон. Не пагаджалася з гэтым яе свядомасць. Не, не, лепш смерть, чым гэта, крычала яе сэрца. Яна не чула далейшых пераконванняў Даніка, які даводзіў: ты павінна зразумець, якога чалавека мы ратуем. У нас яму з усіх бакоў добра, ты медык, можаш палячыць яго раны, чалавек хутчэй стане на ногі, чым дзе ў іншым месцы. Адагнаўшы нарэшце думкі аб Пецевым палоне, Саша ўявіла, як чужы, незнаёмы чалавек прыедзе ў іх хату, і яна мусіць называць яго мужам, Пецем. Магчыма, прыйдзецца нават на людзях абняць, пацалаваць, каб не выдаць яго сябе. І ў гэты ж момант думаць пра Пецю. Дзе ён, што з ім? Чужы чалавек Ленку будзе называць сваёй дачкой. Не, гэта немагчыма. Она можа выканаць любое заданне, пайсці на смерть, але толькі не гэта. Данік, дзіця, не разумее, якая гэта пакута будзе для яе. Данік, я не магу. Ты зразумей. Я не ведаю, што з Пецем. А ў гэты час чужы чалавек будзе жыць пад яго імем. Ну, я не здолею так прыкідвацца. Заварушылася, заплакала Ленка. Спі, моя маленькая зорачка моя ясная, загушкала Саша малую, прымаўляючы па-вясковаму пяшчотна і мнагаслоўна: спі, моя ягодка, нікога не бойся. Ты з мамай, нікому я не дам цябе пакрыўдзіць, сінічку мою ненаглядную. Значыцца, не можаш. Тузануў яе за локаць Данік, перапыняючы размову з дачкой. Данік, ты не падумаў, як цяжка будзе ўсім нам, мне? Пашкадуй мяне, Данік, я жывы чалавек. Ён выпусціў яе локаць. Я думаў, мы ўсе думалі, а вось ты на словах гераіня. А калі справу трэба рабіць, то перш за ўсё пра сябе думаеш. Лішні раз пахвалявацца баішся. А яшчэ пішчала: чаму маўчым, чаму нічога не робім, дайце заданне. Ой, вось табе заданне. Ён кідаў з кутка гэтыя бязлітасныя словы, як каменні. Данік, ты зразумей мяне правільна, я не баюся, Данік. Але словы яе яшчэ больш узлавалі напорыстага хлопца, ён сам прапанаваў такі варыянт: прытуліць камісара ў сваёй хаце, цвёрда ўпэўнены, што Саша не толькі не адхіліць яго план, а наадварот узрадуецца такому надзвычайнаму заданню. І раптам Саша адмаўляецца. Як жа ён цяпер гляне хлопцам у вочы, што скажа, каб апраўдаць сябе і Сашу? Што падпольшчыкі, партызаны падумаюць пра іх? Яму стала балюча, сорамна і крыўдна за сястру, за яе баязлівасць. Ён не прызнаваў ніякіх іншых прычын, акрамя адной: баіцца. І каб яна проста сказала пра гэта, ён мог бы зразумець і дараваць, бо Саша не адна ў яе дзіця, сам ён, уцягваючы яе ў падпольную барацьбу, ніколі не забываўся на гэта. Але калі яна, як ён лічыў, пачынае выкручвацца, хітраваць, спасылацца на высокія пачуцці і прыцягваць да зусім рэальнай справы невядомага яму Даніку, а таму і нерэальнага свайго Пецю, это яго абурыла. Ну што, Данік, Данік, які быў, такі астанецца. А вось ты, як ты пасля глянеш на сябе? Чалавек жыцця свайго не шкадаваў, а мы баімся прытулак яму даць. Няхай ранены замярзае ў лесе. Калі твой Петя сапраўдны чырвонаармеец, я думаю, не пахваліць ён цябе за гэта, калі даведаецца. Сам таго не падазраючы, Данік сказаў такія словы, якія ў момант змянілі кірунак імклівых Сашыных думак. Сапраўды, што сказаў бы Петя, каб яна параілася з ім? Яна не ўпершыню правярала гэтак свае ўчынкі. Няўжо ён кіне ёй дакор, што яна дала прытулак раненаму партызану? Не, ніколі, безумоўна, самой ёй будзе вельмі цяжка, але каму цяпер лёгка, хіба мае яна права засцерагаць сябе ад цяжкасці перажыванняў? Хіба яна не баец, як усе, не падпольшчыца, партызанка? Як жа яна адмаўляецца ад такого ганаровага задання? Ёй жа давяраюць жыццё партызанскага камісара. Данік скрыгатнуў з роспачы зубамі і, ссутулены, падобны на старога, пасунуўся да дзвярэй. Данік, чакай. Данік, не... Данік, я згодна. Ён зноў апынуўся каля яе, забыўшыся на сваю злосць, крыўду, схапіў рукамі за плечы, нібы баючыся, што яна зноў перадумае, адмовіцца: згодна. Да не падумаю, што я таму, што баюся, але а як Поля? А што Поля? Поля нічога не ведае, не павінна ведаць. Она ж таксама ніколі ў вочы не бачыла твайго Пеці. Фотокартачка ў тебе одна, малюсенькая, мы яе заменім. Саша вздыхнула і ціха, незласліва сказала: «Дурань ты малы, Данік. Хіба гэта ад яе можна схаваць? В адной хаце жыць будзем. Яна ў першы ж дзень убачыць, што мы ніякія не жонка і не муж. Паспрабуй тады тлумачыць». Юнак разгубіўся. Во ліха! Пра ўсё ён падумаў, ўсё ўлічыў, нават фотокартачку не забыўся, а вось гэта і ў галаву не цюкнула. Што ж ты прапануеш? Трэба сказаць Полі. Што ты, спалохаецца, загалосіць, праваліць усю справу. Магчыма, спалохаецца, паплача, але зразумее, Данік. Яна ж наша сястра. Все адно без яе дапамогі нам не абысціся. Позна ўвечары яны пачалі размову з Поляй. На прыпечку дагарэла лучына, і старэйшая сястра загадала: «Спаць, дзеці. Заўтра Даніку рана ў лес, а ты, Саша, пойдзеш да цёткі Марыны, паможаш кросны паставіць. Яна прасіла, да і сама павучышся ніты закідаць». Сашу кальнула ў сэрца: зноў ісці за наймічку. Не было больш цяжкай пакуты, як ісці на заробак у чужую хату, працаваць пад наглядам людзей, у якіх толькі тая іх перавага, што яны маюць чым заплаціць за працу. Она ведала, што не ўсе гэтыя людзі кулакі у душы. Пераважная большасць з іх зусім не радуецца такому становішчу. Аднак все адно яе глыбока абражала плата натурай і асабліва словы спачування, якія часта прыходзіцца выслухоўваць. Цяжка бывае зразумець, хто з іх кажа шчыра, а хто зларадна. «Так табе і трэба, інтэлігентачка, доктарка». Даволі часта Саша працавала не за хлеб і не за соль. Соль была даражэй за ўсё. А за 200 грамаў газы ці за карабок запалак. Ёй так цяжка было ўставаць па некалькі разоў на начы да дзіцяці без святла. Не будзеш жа раздмухваць вугалькі і паліць лучыну, калі Ленка мокрая ці яшчэ горш, нездаровая, крычыць на ўсю хату. Здабытую газу ашчаджалі надзвычай. Таму Поля вельмі здзівілася, калі Данік у адказ на яе загад спаць запаліў газнічку. «Ты навошта это паліш без патрэбы?» — накінулася яна на брата. Ён моўчкі занёс газнічку ў запаветны закутак, куды яшчэ раней схавалася Саша, і паклікаў старэйшую сястру: «Ідзі сюды, Поля». Калі яна прыйшла, паказаў на ўслончык: «Садзіся, пагаварыць трэба». Здзіўленая і крыху спалоханая, Поля паслухмяна села. «Давай», — кіўнуў Данік Сашы. Яны так дамовіліся, што гаварыць будзе яна. Яе Поля спакайней выслухае, а на яго можа адразу накінуцца. Саша села побач, плячо в плячо, паклала руку на калена сястры. «Слухай, Поля, што мы табе скажам, не палохайся, не злуйся. Ты у нас была за маці. Ты нас выгадавала, і мы цябе любім як маці. Але тут справа такая, зразумей нас. Мы з Данікам камсамольцы, і мы не маглі інакш». Яна панізіла голас да шэпту: «Мы звязаны з партызанамі». «І ты?» — здзівілася Поля, але не закрычала, не заплакала, а толькі сумна паківала галавой. «Что вы сабе думаете? Ну, няхай гэты сарві галава, у цябе ж малое дзіця». Такія спакойныя Поліны словы падбадзёрылі Сашу і Даніка, бо чакалі яны горшага. «Поля, партызанскае камандаванне дало нам заданнем прытуліць у сябе, у нас у хаце раненага камісара. Яму зробяць дакументы на Пецю, быццам яго з лагера адпусцілі». Тлумачыць далей у яе не хапіла сілы, яна змоўкла, і ў напружанай цішыні, у якой было чуваць, як лёгка патрэсквае кнот гаднічкі, яны чакалі, што адкажа старэйшая сястра. Поля маўчала. Данік сачыў за яе вялікім ценем на белай сцяне грубкі. Там адбілася ўсё, як яна ўздрыгнула, як адхіснулася ад Сашы, потым прытулілася зноў, як пачала павольна і панура нахіляцца яе галава. Нарэшце Поля цяжка ўздыхнула, і яны зразумелі, што яна іх саўдзельніца, іх верны таварыш по барацьбе. Саша, адчуваючы, што вось-вось не стрымаецца і заплача, прытулілася тварам да яе пляча. Данік па-мужчынску проста пахваліў: Малайчына ты ў нас, Поля. Ён прыехаў адвячоркам. Фурман в аблезлым кажушку спыніў худога коня каля крайняга калодзежа недалёка ад школы, дзе размяшчаліся паліцэйскія. Ён памог вылезці з саней чалавеку ў шынялі, у летняй фуражцы з абмоткай на шыі замест шаліка, падаў яму мыліцу і амаль пусты рэчавы мяшок. Інвалід сунуў яму нейкія грошы, і фурман павярнуў коня назад. Чалавек астаўся стаяць пасярод вуліцы, абапіраючыся на мыліцу. Левая нага яго была абута ў стаптаны кірзавы бот, на правай тоўста накручаны брудныя анучы. Убачыўшы каля калодзежа старую, што з жаночай цікаўнасцю намагалася пазнаць салдата, ён пакульгаў да яе. «Скажыце, дзе хата Фёдора Траянова?» — спытаў ён. «А вунь, пятая адгэтуль, вунь дзе вялікая таполя». «А Саша іх тут дома?» «Саша? А божачка ты мой!» — адразу здагадалася, загаласіла жанчына, — даражэнькі ты мой. Тут яна дома, твоя Сашачка, з дочкай роднай. Агародны ты мой. Ён ажно пахіснуўся, — расказвала пасля жанчына. Яна хацела падтрымаць, правесці, але ён падзякаваў і не пайшоў, не пакульгаў, а трушком пабег, хоць і на адной назе. Раз 5 мінут паўвёскі ведала, што прыйшоў без нагі муж Сашы Траянавай. Данік назіраў з вышак сваёй хаты праз шчыліну ў страсе. Калі чалавек стаў набліжацца, ён саскочыў адтуль, паведаміў сёстрам: «Прыехаў, ідзе!» Саша, якая лічыла, што падрыхтавала сябе належным чынам да сустрэчы з гэтым чалавекам, яе ахапіў нейкі незразумелы страх. Замітусілася па хаце, не ведаючы, што рабіць, куды дзець сябе, схапіла Ленку, але адчула, што руки трасуцца, і перадала малую Полю, якая сядзела за калаўротам. Паспрабавала наводзіць парадак, перастаўляць рэчы, папраўляць падушкі. Поля сказала: «Не трэба, Саша». А што трэба? Што трэба ёй рабіць? У скронях балюча стукала кроў, ажно зялёныя кругі поплылі перад вачамі. Як яна скажа яму, чужому, ну, чужому, незнаёмаму: «Ты Петя»? Ну, як сустрэне яго? Калі рыпнулі вароты, яна застыла пасярод хаты, як каменная, баючыся паварухнуцца, баючыся хоць на міг адвесці вочы ад дзвярэй. Фантастычна неверагодная думка бліснула ў яе гарачай галаве: можа, Данік такім чынам падрыхтоўвае яе сустрэчу з Пецем? Вось адчыняцца зараз дзверы, зойдзе ён. Не, гэтага не можа быць, не павінна быць. Яна не жадае, каб ён быў у палоне, каб ён вярнуўся цяпер, калі ідзе бой за Маскву, за жыццё. Розумам яна не жадала яго звароту. А сэрца, дурное бабскае сэрца, замерла ў чаканні. Дзверы адчыніліся, і Саша ўскрыкнула, спалохаўшы Полю і Даніка. На парозе стаяў Владимир Иванович Лялькевич. Саша адразу пазнала яго. Ён акінуў хуткім позіркам прысутных, добра, што ў хаце не было нікога чужога, зачыніў дзверы і пакульгаў да Сашы, якая стаяла нерухома, ашаломленая, разгубленая, як прыняць чалавека, які некалі дамагаўся яе кахання. Поля насцярожана ступіла насустрач яму, як бы жадаючы загарадзіць малодшую сястру. Ён спыніўся перад імі і, не вітаючыся, аднак не зводзячы яснага і смелага позірку з Сашы, сказаў: «Паверце, Александра Фёдоровна, толькі сёння, калі мне расказалі падрабязна, назвалі ваше дзявочае прозвішча, я здагадаўся, зразумеў, што гэта вы. Калі вам вельмі непрыемна, я заўтра ж пайду, дазвольце толькі пераначаваць». Ён апусціў вочы і схіліў галаву. Ісці яму не было куды. «Вы скажаце, што я пайшоў праведаць сваіх бацькоў». Поля зразумела, што гэта ўсяго толькі знаёмы, і, з палёгкай уздыхнуўшы, зірнула на Сашу. «Чаму ж ты маўчыш? Скажы чалавеку слова», — гаварыў яе позірк. Саша схамянулася, працягнула руку: «Добры дзень, Владимир Иванович». Ён выпусціў мыліцу, нахіліўся, каб паціснуць яе руку, і пахіснуўся. Поля падтрымала яго: «Да вы сядайце, дайце ваш мяшчок, распранайцеся». Яны рабілі не тое, што трэба, не тое казалі адно аднаму. Даніку не спадабаліся не толькі паводзіны сясцёр, але і паводзіны самога камісара. Глянуўшы на вокны, ці не падглядаюць праз адтуліны ў шыбах цікаўныя вочы жанчын, дзяцей, ён гучна павітаўся: «Здароў, Петя!» Лялькевич павярнуўся і адразу ж радасна абняў Даніка. «Здароў, Данік, здароў, дарагі!» Это было шчыра, бо яны ведалі адзін аднаго, сустракаліся в атрадзе, калі Данік хадзіў восень на сувязь, і Лялькевич гаварыў з ім. Камісар адчуў глыбокую ўдзячнасць да гэтага разумнага, смелага хлопца і расчуліўся да слёз. Убачыўшы, як заблішчалі яго вочы, не стрымалася, заплакала Поля, замітусілася, памагла яму скінуць шынель, пасадзіла на лаву. Саша цяпер толькі ўбачыла яго нагу, абкручаную анучамі, мыліцу, якую ён паклаў побач, успомніла Пецю і таксама праслязілася. Слёзы іх аказаліся вельмі дарэчы, бо праз хвіліну ў хату ўскочыла суседка Аксана, прынесла сіта, якое ўзяла з тыдзень назад і ўсё забывалася вярнуць. Яна спынілася каля парога, прыкінуўшыся, што збянтэжылася, убачыўшы незнаёмага чалавека. Данік і тут не разгубіўся, ён амаль з дзіцячай непасрэднасцю паведаміў: «Ксана, Сашын муж прыйшоў, Петя, з лагера». Маладая жанчына, якая, пачуўшы гэтую навіну на вуліцы, прыбегла, каб пераканацца самой, ад нечаканасці выпусціла з рук сіта, яно пакацілася цераз усю хату пад ногі Сашы. Аксана нясмела, сарамліва падышла, працягнула чырвоную загрубелую руку: «Добрый дзень, Петя, со зваротам вас, шчаслівым, няхай будзе шчаслівы». Потым кінулася да Сашы, абняла, залілася слязьмі, убачыла чужыя радасці, гора, успомніла сваё, забітага немцамі свёкра, мужа, які невядома дзе цяпер, можа, даўно снег укрыў яго белыя косці. Саша разумела, што ёй трэба адказаць слязьмі і нейкімі словамі, але не было ні слёз, ні слоў. У гэты момант заплакала ў калысцы Ленка, Поля ўзяла яго і паднесла бацьку. Ён пацалаваў і ціха сказаў: «Дачка моя». Саша ўздрыгнула, пачуўшы гэта. Яна забылася на Аксану, на яе слёзы, вся неяк сціснулася, напружылася і раўніва сачыла за кожным рухам Лялькевіча, гатовая ў любую хвіліну кінуцца і адабраць у яго дзіця. Якая яна яму дачка? Але Владимир Иванович як бы адчуў гэта і хутка перадаў малую Полі. Саша вздыхнула, вспомнила сваю ролю і пацалавала суседку мокрую шчаку: «Супакойся, Оксана. Такі наш лёс жаночы». Ксана, звярнулася да яе Поля, ты пазычыш мне... Яна не сказала чаго. Госця сустрэць. Можа, калі-небудзь разжывёмся. Полечка родная, пра што ты кажаш? Усё, што ёсць у маёй хаце, ўсё разам жыць, разам гора перажыць. Поля і Оксана хутка выйшлі, Данік хітра усміхнуўся камісару: «Полечка родная, пра што ты кажаш? Усё, чым мы сустракаем госцям». Яны асталіся адны, калі не лічыць Ленку, хвіліну маўчалі. «Чаму ён маўчыць?» — нервавалася Саша. Але каб яна не баялася глянуць, то здагадалася б, чаму ён маўчыць. Пасля непасільнага для раненага напружання і душэўнага хвалявання камісару стала блага. Збялелы ён прытуліўся галавой да сцяны, баючыся страціць прытомнасць. Не. І на гэты раз ён перамог сваю слабасць, выцер рукавом холодны пот на лбе, ціха попросіў: «Александра Федоровна, дайте, калі ласка, воды». Яна глянула і ахнула: «Вам не добра?» Ён піў, і зубы яго стукалі аб конаўку. Цяпер яна стаяла побач, уважлівая, чулая, забыўшыся на свае пачуцці. «Можа, ляжаце?» «Не, нічога. Прайшло». Ён вінавата усміхнуўся. «Александра Федоровна, я хочу, каб вы поверылі, что я нічога не ведаў. Для мяне гэта вельмі важно. Владимир Иванович, навошта вы так? Чаму вы думаете, что я не веру вам? Вы як бы засцерагаеце мяне ад нечага. І выходзіць, что вы самі не верыце мне. Зразумееце, для мяне гэта заданне арганізацыі, ваше, толькі не мае. Партызан, а вы іх камандзір. Глядзіце на мяне як на партызанку, якая выконвае ваше заданне. Так мне лягчэй будзе. Вы камандзір, я ваш баец. Аб усім іншым я сама буду думаць, аб сваёй дачцэ, аб сваім мужу». Ён схіліў галаву: «Я разумею вас. Дзякую вам». Саша нахмурылася: «Завошта дзякаваць? Я нічога яшчэ не зрабіла». І, жадаючы перавесці размову на іншую тэму, яна спытала: «Даўно вас ранілі?» «На свята. Мы вырашылі паднесці ім святочны сюрпрыз, наляцелі на Зубраўку. Там у іх склад боепрыпасаў. Склад мы запалілі, але на станцыі чамусьці апынуліся танкі. Гітлераўцы кінулі іх наўздагон нам. Танкі білі з гармат і мяне асколкамі. Скажите, много у вас там людзей у лесе?» «Много». У яго карых вачах успыхнула ледзь прыкметная усмешка. «Вы маеце на увазе наш атрад? Але хіба наш атрад адзін? Атрады ўсюды, у кожным раёне, у кожным лесе. Яны растуць, як грыбы». Саша даверліва наблізілася: «Вось добра. Трэба, каб пра гэта ведалі людзі. А то мы сядзелі тут, што ў цемры, нічога не ведалі, нічога не бачылі, пакуль хлопцы не звязаліся з вами. Вы не ўяўляеце, як гэта страшна, якія цяжкія думкі з'яўляюцца». Вочы камісара раптам загарэліся дзіўным агнём. Ён азірнуўся на вокна і схапіў Сашу за руку. Яна хацела адняць руку, але ён цягнуў яе да сябе: «Слухайте, Александра Федоровна, вам першай. Я скажу навіну, шчаслівую навіну. Пазаўчора па радыё прынялі. Пачуўшы гэта, Саша паслухмяна села на лаву побач з ім, не абнімаючы больш рукі, якую ён сціскаў усё мацней і мацней. Наши разгромили немцаў под Москвой. Чуеце, Саша? Разбілі і гоняць прэч гадаў. Тысячы трафеяў, тысячы палонных. Вось пра гэта трэба, каб народ як мага хутчэй даведаўся. У маім шынялі зашыты некалькі лістовак. Мы іх размножым. Нехта застукаў у сенцах. Яны спынілі размову, і Саша хутка адышла да калыскі, радасна ўсхваляваная навіной. Она подумала, што чалавек гэты прыйшоў сюды не толькі дзеля таго, каб залячыць свае раны, але і каб працягваць барацьбу, кіраваць імі, маладымі падпольшчыкамі. Праз гадзіну паўтары, калі добра ўжо сцямнела, ў хаце сабраліся Аксана, дзядзька Раман з жонкай, сусед Хвядос, які месяцы два таму назад прыйшоў ранены з акружэння, дзе дзве суседкі бабулі. Жанчынам хацелася пабачыць Сашынага мужа, мужчынам — чалавека, які вярнуўся з лагера палонных. На стале, засланым святочным абрусам, тым, што ткала яшчэ нябожчыца маці ў пасаг дочкам, стаялі талеркі са скрэлькамі сала, міскі з гуркамі, капустай, бульбай, ад якой да самай столі падымалася пахучая пара, дзве пляшкі самагонкі, закаркаваныя кавалкамі кеха. Спачатку все паводзілі сябе стрымана, паважна, як належыць у такіх выпадках. Мужчыны, увайшоўшы ў хату, віталіся з Пецем з руку. Цёткі цалаваліся з Сашай і плакалі. У тыя чорныя дні ў жанчын хапала прычын, каб паплакаць. За стол селі не ўсе. Суседкі ад запрашэння ветліва адмовіліся і прымасціліся на лаве. Дядька Раман, чалавек дасціпны, бывалы, узяў сабе ролю гаспадара. Па вясковых законах у яго на гэта было маральнае права. Саша яго хросніца. Шклянак было ўсяго дзве, і дядька Раман наліў у першую чаргу сабе і Пецю. «Ну, сынок, за тое, каб нам жыць і жыць на злосць супастатам. Не гаруй, што без нагі. Кажуць, чаму бываць, таго не мінаваць, судьба. Я вось з 15-го года на дзеравяшцы, таксама ад іх снарада». Ён кіўнуў галавой у акно. Саша, якая насцярожана сачыла за ўсім, убачыла, як уздрыгнулі у Лялькевіча бровы і задрыжала рука. Навошта дядька суцяшае? Каму лёгка ў 25 год оставацца калекам? Навошта пра гэта напамінаць? А дядька не сунімаўся. «Але нічога, брат, як бачыш, жыву. Была б галава на плячах, а ў цябе яна ёсць, чалавек ты вучоны, тэхнік. Мы з табой яшчэ не адну дарогу пабудуем на злосць супастатам. Дык будзьма ж!» Саша не садзілася. Поля уступіла ёй абавязкі гаспадыні, і яна завіхалася па хаце, шукаючы сабе работы і стараючыся менш бачыць, быць на святле. Над сталом гарэла Аксаніна лямпа. Саша калыхала дачку, падавала капусту, подкидывала дровы ў печ, дзе варыўся другі чыгун бульбы. Калі выпілі ўсе, хто сядзеў за сталом, Саша паднесла пачастунак суседкам. Бабулі хрысціліся і казалі аднолькавае пажаданне: «Няхай табе Бог шчасця дае, каб шчасліва жылося вам». Прыгублівалі для прыліку, выціралі рагамі хустак вусны і адмаўляліся ад закускі. У Сашы ад іх простых і шчырых слоў балюча сціскалася сэрца. Каб нам шчасліва жылося, бабулькі родныя, каб вы ведалі, хто мы. Але так трэба, так трэба. Мужчыны не саромеліся закусваць, але больш налягалі на гуркі і бульбу, бо ведалі, што сала ў гэтай сірочай хаце не сваё, пазычанае. Лялькевіч выпіў, з'еў гарачай бульбы, і бледны твар яго пакрыўся нездаровымі чырвонымі плямамі. Што, братка, кажуць, страх, што робіцца ў гэтых лагерах? — спытаў Хвядос, жахам думаючы, што ён таксама мог трапіць туды. Дэ ўжо ж, вядома, ў палоне не ўцешчы ў гасцях, адказаў Лялькевіч, зірнуўшы на Даніка, які адзін за ўсіх апетытна ўплятаў сала. Кажуць, раненых ды хворых яны канчаюць там, душагубы праклятыя, азвалася цётка Ганна, Раманова жонка. Лялькевіч кінуў позірк на Сашу. Яна стаяла ля калыскі і ў сваю чаргу глядзела на яго, разумеючы, як нялёгка адказваць яму на такія словы, трэба захаваць асцярожнасць і ў той жа час не здацца гэтым добрым людзям чужаком, не страціць іх давер. Ён уздыхнуў. Розныя сярод іх ёсць. Некаторыя на вайне звярэюць. О, звярэюць. Горш за звяроў робяцца, не стрымалася зноў Ганна. А ўвогуле ёсць міжнароднае правіла, як адносіцца да палонных, змякчыў Лялькевіч свае і цётчыны словы. Хе, братка ты мой, махнуў рукой Роман. Правіла ты хацеў ад гэтых супастатаў? Бачыў ты у іх правіла? Дачка моя прося, што ў Баршчоўцы замужам, расказвала, умешалася ў размову адна з бабуль, што дагэтуль маўкліва сядзела на лаве. У тую нядзельку прыходзіла адведаць мяне. Дык яна расказвала, вялі гэтыя ірады паўз іх сяло, можа, 1000 наших салдацікаў, вывели на луг і всіх положили саколікаў. Завошта? Божачка ты мой, колькі крыві людской льецца! Мабыць, адчуўшы, што размова набывае не зусім пажаданы ў такіх умовах характар, Хвядос спытаў: «І многіх яны адпускаюць?» Лялькевіч вырашыў: лепш няхай падумаюць блага аб ім, чым адразу наклікаць падазронасць паліцыі. Хто-небудзь жанчын па наіўнасці сваёй раскажа, якія размовы вяліся ў дзень яго прыезду, і ён можа аказацца под наглядам, а гэта вельмі і вельмі непажадана. «Многіх, — адказаў ён. — А што ім цяпер баяцца? Кажуць, Москву взялі». Але атрымалася горш. «Москву?» — ажно страпянулася Оксана. «І вы поверылі? Брэшуць яны, сабакі. Яны яшчэ перад святам крычалі пра гэта, а я сама чытала». Даніка зірнуўся на вокны. Поля тузанула суседку за рукаў: «Ксана!» Дядька Роман хуценька схапіўся за пляшку: «Вып'ем, браткі, яшчэ по адной. Вып'ем на злосць!» Забулькала самагонка, заскрыпеў кручок на столе, за які была подвешана калыска. Саша гайданула яе мацней, чым звычайна. Аксана таксама зразумела, што сказала залішне, схапіла налітую дзядзькам шклянку: «Вып'ем, мужчынкі!» Вып'ем, бабы! Саша, чаму ты адна схаваешся за печ ды за люльку? Хадзі да стола, сядай побач з мужам. Мы паглядзім, якая вы пара. Ну, ці падыходзіце вы адно аднаму. Астатнія жанчыны, сваячкі, суседкі падтрымалі яе: «Праўда, Саша, што ты яе ўсё калышаш? Спіць дзіця, няхай спіць, а ў печы Поля паглядзіць, сядай». І нават Данік таксама сказаў паважна, сур'ёзна: «Сядай, сестра». Аксана падхапілася, абняла яе, прывяла да стола, ёй далі месца побач з мужам. Яна села сцішаная, несмелая, нязграбная, а ўсе ў вёсцы ведалі яе як самую вяртлявую, дасціпную, вясёлую дзяўчыну. І яе палохала ўласная скаванасць. Убачаць іх побач і адразу зразумеюць, што ніякія яны не муж і жонка. Саша, панурыўшыся, глядзела ў шклянку з мутнай вадкасцю, якую ёй нехта падсунуў. «Саша, подруга ты моя дорогая. Ай, гляджу я на цябе і дзіўлюся. Быццам не рада ты, што вярнуўся твой Петя. Божачка мой, да няхай бы мой Іван вярнуўся без нагі, без рукі. Я на руках яго насіла б, як дзіця. Але хто ведае, ці вернуцца нашы. Можа, мы даўно ўжо ўдовы, і дзеці нашы сіраты». І Аксана залілася слязамі, а следам за ёй і іншыя жанчыны. Саша подняла галаву, глянула на Лялькевіча, позіркі іх сустрэліся. У яго запалых вачах бліснулі расінкі слёз. Ён выцер іх пальцамі. Саша кіўнула яму як блізкаму чалавеку і працягнула сваю насавую хустачку. Ён узяў яе, выцер вочы, удзячна усміхнуўся в адказ, падняў шклянку, моўчкі запрашаючы выпіць. Саша показала позіркам на калыску: «Нельга мне карміць дачку». «Нічога, Сашачка, спаць лепей будзе ваша Ленка», — падтрымала яго запрашэнне цётка Ганна. Яны выпілі. За гэта іх нямой размовай пільна сачылі ўсе прысутныя, і яна расчуліла і ўзрадавала гасцей. Значыцца, паміж Сашай і Пецем все як мае быць. І абодва яны вунь як рады, ажно слоў не знаходзяць, каб выказаць сваю радасць. І ўсім стала хораша ад гэтага. Все весело загаманілі, пачалі выпіваць. Цётка Ганна, відаць, трохі ап'янела, ёй захацелася пацалаваць Пецю. Яна цераз стол пацалавала яго худую калючую шчаку, і новая думка асяніла яе: «Сашачка, мы ж на тваім вяселлі не былі. Дык няхай жа сустрэча гэтая і будзе вяселлем для нас, а? Бо што у вас там раней было, мы ж не ведаем». У Сашы заняло дух і самлелі руки ад гэтай новай выдумкі і прапановы. Праўда, дядьку Раману не спадабалася. «Ну што ты мелеш, жонка? Якое табе яшчэ вяселле? А якога ты хацеў цяпер? Сабраліся людзі, радуюцца, што сустрэліся маладыя, можа, іх шчасце вярнулася, вось табе і вяселле». Аксана, як толькі пачула пра вяселле, выцерла рогам хусткі вочы і разам са слязамі як бы сцерла з твару увесь смутак і гора, кінула гарэзлівы позірк на жаніха і невесту, пляснула ад задавальнення руками. «Праўду кажа тётка Ганна». Узяла шклянку, прыгубіла і зморшчылася, закруціла галавою: «Ай, ой, горка!» Ганна і суседкі, бабулі. Адразу падтрымалі яе: «Горка, горка!» Саша адчула, як дажджок да вушэй хлынула кроў, запульсавала ў шыі, ў скронях, а ў грудях стала пуста і холодна. Яна адчувала, што Лялькевіч глядзіць на яе, чакае, і баялася ўзняць вочы. З-за яго спіны Данік моцна штурхануў яе ў бок. Брат загадаў: «Рабі, што трэба». «Божачка мой, — засмяялася Аксана, — дзіця нарадзіла, а саромеецца, як малая». Лялькевіч устаў, абапіраючыся на стол. Данік штурхануў сястру другі раз. Тады Саша таксама паднялася, рашуча паклала руки на яго плечы, але глянуць у вочы не адважвалася, убачыла, што на гімнасцёрцы у яго армейскія гузікі з зоркамі, і подумала, што гузікі трэба замяніць на звычайныя, каб часам які-небудзь п'яны паліцай ці немец не прычапіўся. За гэтай старонняй думкай яна амаль не пачула, як ён пацалаваў, ледь дакрануўся да яе вуснаў, але жанчыны весела зашумелі, і Саша, схамянуўшыся, глянула на іх дзёрзка, смела і таксама засмяялася. З гэтага моманту яна пачала іграць ролю жонкі зусім натуральна. Цётка Ганна заспявала вясельную: «Ой, ляцелі гусачкі цераз сад, крыкнули, гукнули на ўвесь сад». Падхапілі жанчыны, заспяваў Лялькевіч, за ім Саша. Не скончылі одну песню, як часто это бывае ў беседе, адна з суседак зацягнула другую, працяжную, сумную: «Ляцяць, ляцяць шэрыя гусі цераз сад, вядуць, вядуць сіротачку на пасад». Саша не ведала слоў гэтай старой песні. Лялькевіч успомніў, што песня занадта жаласлівая, што Сашу, якая расла без маці, яна можа засмуціць, а таму, перапыніўшы жанчын, заспяваў іншую: «Як сарву я ружу кветку, ды пушчу на воду». Магчыма, на нейкі момант людзі забыліся, што недзе лютуюць вайна і смерць. Ім захацелася хоць хвілінку нейкую пабыць там, дзе заўсёды славяць жыццё і маладосць, на сапраўдным вяселлі. Колькі цудоўных душэўных песень склаў народ аб гэтай падзеі, сумных, вясёлых, сур'ёзных, смешных, колькі чароўнай прыгажосці ў вяселлі. Дык як жа не забыцца пра ўсе навалы, убачыўшы перад сабой маладых? Толькі самы стары, самы юны не паддаліся гэтым чарам: дядька Роман і Данік. Яны сядзелі і маўчалі. І сапраўды, забывацца не варта было, вайна вельмі хутка напомніла пра сябе. Не паспелі нават праспяваць до конца песню, яна з'явілася в образе начальніка паліцэйскага атрада Якіма Гусева. Ён вырас на парозе нечакана, без стуку, без шоргату, як прывід, і засланіў сваёй дужай плячыстай постацю увесь дзвярны праём. Саша убачыла яго першая і анямела. Яна нямала ўжо наслухалася, які гэта хітры, бязлітасны, страшны чалавек. У вёсцы хадзілі чуткі, што ён абрабаваў і забіў не то маці, не то родную сястру і за гэта меў 10 год. Немцы вызвалілі. яго з турмы і зрабілі забойцу і рабаўніка панам начальнікам. Забыўшыся на ўсё іншае, Саша сціснула пад сталом калена Лялькевіча, папярэджваючы аб небяспецы. Ён зразумеў, што яна спалохалася, і пагладзіў яе руку, заклікаючы супакоіцца, але Сашы не верылася, што з'яўленне гэтага чалавека не прынясе няшчасця, а раптам яму ўсё вядома, што ім рабіць тады? «О, дзе тут вяселле!» — выгукнуў ён сваім глухім, але моцным голасам. «Хлеб, соль!» «Дзякуй, просім да стола адразу», — по-народнаму проста, натуральна адказала Поля. «Просім, мо, просім», — падтрымалі жанчыны. «Калі ласка, пан начальнік», — сказаў Данік і першы вылез з-за стола, даючы месца. Данік адышоў да печы і стаў там. Саша глянула на брата і раптам зразумела, што ён узброены і гатовы да любых нечаканасцей. Это неяк адразу супакоіла яе. Начальнік атрада падышоў да стола. «Гость!» Але пан начальнік адваяваў, кіўнуў Лялькевіч пад стол на свае ногі. Вярнуўся да яе. Ян паклаў на Сашы на плячо руку. Што калеку больш трэба? Дзякуй Богу, што жонка прыняла. «Ведаю», — перапыніў яго Гусеў, — «чуў. Аднак, брат, служба, мушу праверыць дакументы». Камісар спакойна расшпіліў кішэню гімнасцёркі. Саша зноў убачыла гузік з зоркай і зноў адчула халадок пад сэрцам. Гусеў разглядаў дакументы вельмі уважліва, нават адну нейкую паперку паглядзеў на святло лямпы. Чытаючы, варушыў губамі і жмураў адно вока, вяртаючы дакументы, кінуў Сашы: «Пашанцавала табе. Калі з галавой, будзеш жыць прыпяваючы». Лялькевіч хутка наліў шклянку самагонкі: «Чарку, пан начальнік, за знаёмства». Гусеў паглядзеў на шклянку, як галодны воўк. Ажно іскры ў вачах бліснулі. Все ведалі, што п'е ён страшэнна. Ад спакусы лізнуў языком тоўстыя сінія губы, але перадужыў сябе і адмовіўся. «Служба, брат». «Не грэбуйце, пан начальнік», — загаманілі адразу бабулі, якія дагэтуль маўчалі, нібы вады ў рот набраўшы, моцна спалоханы яго прыходам. Ён адрэзаў катэгарычна, нават злосна: «Не магу». Павярнуўся да дзвярэй, літасціва дазволіў: «Газуйце, можете гуляць пазней». Хадзіць па вёсцы дазвалялася да 9 вечара, але хто мог гуляць пасля яго наведвання? Беседа адразу разладзілася. Першыя са словамі: «Ой, божачка, засядзеліся мы, не маючы сораму», — разбегліся суседкі, за імі Хвядос, асталіся Раман з Ганнай і Аксана. «Вып'ем, Пеця, па апошняй», — уздыхнуў стары, — «на злосць супастату». Ён ледзь прыкметна кіўнуў на акно. «Гад», — прашаптала Аксана, маючы на ўвазе таго ж, на злосць каму прапаноўваў выпіць Раман. Калі і гэтыя госці развіталіся, Лялькевіч з дапамогай Даніка перабраўся на ложак і ціха паклікаў Сашу: «Александра Федоровна, а цяпер успомніце сваю прафесію. Цяжкія ў вас абавязкі, прабачце». Саша пачала перавязваць яго і жахнулася. Натруджаныя за дзень раны адкрыліся, кровоточили. І адразу ў яе чулым сэрцы з'явіліся жаль і пяшчота да гэтага чалавека. Яна горача прашаптала: «Родны вы мой, як жа гэта вы яшчэ песні спявалі, што ж вы раней не сказалі мне?» Адрываючы бінты, яна ўбачыла, як ён збялеў, якія буйныя кроплі поту выступілі на лбе і скронях. Але ён ні разу не застагнаў, не войкнуў, толькі да крыві прыкусіў губу. З дапамогай Полі і Даніка яна прамыла, апрацавала раны, умела і хутка зрабіла перавязку. Калі змазвала йодам губу, ён схапіў яе руку і прыціснуў да сваёй гарачай калючай шчакі і гэтак ляжаў, заплюшчыўшы вочы, без слоў, без рухаў, у парыве удзячнасці. Саша з мацярынскай ласкай пагладзіла яго стрыжаную галаву. На людзях Саша казала Лялькевічу «Петя» і «ты». А сам-насам яна звярталася гэтак жа, як тады, калі яны працавалі ў заполлі, яна фельчарам, ён настаўнікам. Толькі без ранейшых жартаў, без весялосці, са значна большай павагай. Яна забывалася, што ён настаўнік, але заўсёды помніла, што ён камісар атрада. Аднойчы Лялькевіч сказаў ёй: «Александра Фёдоровна, ці не лепш нам увесь час сказаць адно аднаму «ты»? Ну то не памыліцца б часам пры старонніх, не выдаць бы сябе». Яна нічога не адказала на яго прапанову. Адносіны іх аставаліся такімі ж, як у першы дзень, і ён, разумны, далікатны чалавек, больш ніколі не вяртаўся да гэтай тэмы. Ён добра разумеў яе душэўны стан. Саша было цяжка. Да таго, як прыехаў Лялькевіч, яна ўспамінала мужа, сумавала, зрэдку плакала над калыскай, по-простаму, па-жаночаму пытаючыся: «Дзе наш тата, дачушка моя? Ці жывы ён?» І тут жа суцяшала сябе: «Жывы, жывы, Леначка. Сэрца маё чуе». Было гора. Але яна штодзень бачыла Аксану і тых жанчын, у каго асталося па двое, па трое і больш дзяцей. І яе гора танула в акіяне всенароднага гора. Яе слёзы здаваліся кроплямі ў моры жаночых слёз. У цяжкай працы, у клопатах аб кавалку хлеба для сябе і блізкіх ёй удавалася гадзінамі не думаць пра Пецю. Збіраючыся разам, жанчыны часам жартавалі і смяяліся, расказвалі пра розныя вясёлыя здарэнні. Не ўсё ж гаварыць пра вайну і ліць слёзы. І ў такія хвіліны яны забываліся на тое, што кожная з іх перажыла і перадумала бяссоннымі начамі, і гэтыя паўзы, гэтыя перадышкі аднаўлялі іх сілы, іх мужнасць і цвёрдасць. Цяпер у Сашы не стала гэтых разрываў. Жанчыны смяяліся, а яна ні на момант не пераставала думаць, што недзе ў хаце ляжыць чалавек, якога ўсе яны лічаць яе мужам. Яна думала пра яго, бачыла Пецю. Заўсёды ўначы і ўдзень, на рабоце, ў часе адпачынку, кожную секунду яны абодва стаялі перад яе вачамі. І за абодвух яна хвалявалася, перажывала. Часам жанчыны пыталіся ў яе жартаўлівым намёкам: «Як ён у цябе, Саша? Акрыяў хоць трохі? Кармі яго лепей, не скупіся». Яна любіла і разумела жарт, але гэты жарт вельмі балюча кранаў сэрца. Неяк Владимир Иванович у ціхай размове, якую яны часам цяпер вялі ўвечары, сказаў Даніку: « Слухай, Данік, ці нельга табе наладзіць дружбу з паліцаямі, так, як ты ладзіў з Кузьмою? Нам гэта можа спатрэбіцца. Хлопец пашкроб патыліцу. Я, вядома, магу, але ведаеце, Владимир Иванович, чаго я баюся? Што я раблю для нашай перамогі, таго вяскоўцы не ведаюць, не бачаць, а дружбу з паліцаямі адразу ўсе ўбачаць. Вернуцца нашы, а вас, можа здарыцца, не будзе блізка, атрада таксама, і возьмуць тады мяне за штаны свае ж людзі. Крыўдна гэта будзе вельмі. Сашу надзвычай уразіў такі погляд брата ў будучыню ў тыя дні, калі, напэўна, кожны павінен будзе даць адказ, калі не перад людзьмі, то перад уласным сумленнем, што ён зрабіў для перамогі. У тую ж ноч, калі пагасілі каганец і кожны лёг на сваё месца, у яе бліснула гэтая страшная думка: вернуцца нашы, прыйдзе Петя, і раптам ён не зразумее, не захоча зразумець, чаму яна прытуліла Лялькевіча, назвала мужам. Кажуць, рэўнасць асляпляе чалавека, робіць неразумным. Яна зноў прыгадала, як Петя прыраўнаваў да гэтага ж Владимира Ивановича, калі ўбачыў іх разам на валейбольнай пляцоўцы, як ён сапраўды страціў тады розум і проці ночы пабег немаведама куды і ледзь не трапіў у абдымкі Любы. Што калі ён зноў не зразумее, не паверыць, што толькі выпадак, выключны выпадак звёў іх разам? Як гэта будзе страшэнна крыўдна і абразліва. Не, пераконвала яна сябе, тады ён быў малады, неразумны, нас нішто не звязвала. А цяпер ён сталы, ён сам пройдзе праз вялікія выпрабаванні і пакуты, і цяпер у нас дачка. Як жа ён зможа хоць на хвіліну усумніцца ў маёй сумленнасці і адданасці? Нарэшце яму скажуць: Поля, Данік, Владимир Иванович. Потым ёй стала цяжка не ад таго, што гэта можа здарыцца, што Петя прыраўнуе, а ад таго, што ў яе з'явілася такая думка аб ім, якая нібы кідала цень на светлы вобраз мужа. Выходзіла так, быццам бы яна, Саша, кепска ведае бацьку сваёй дачкі. Сумняваецца ў яго розуме, шчырасці, высакародстве. Праз гэта яна доўга пакутавала. Партызаны перадавалі цераз хлопцаў медыкаменты, рыбін тлушч, і Лялькевіч пры добрым Сашыным і Поліным доглядзе хутка ачуняў. Раны яго гаіліся як ад жывой вады, жартаваў ён сам. Праўда, тлушчы ён рэдка піў, аддаваў Ленцы. Малой спадабалася прысмака, і шчокі яе за які-небудзь тыдзень прыкметна паружавелі. Увогуле яго адносіны да Ленкі таксама выклікалі ў Сашы незразумелую трывогу і рэўнасць. Вельмі ж ужо ласкавы і чулы быў гэты чалавек, ну, чужы чалавек, да яе дачкі. Саша доўга пазбягала пакідаць Ленку з ім. Але гэта рабілі Поля і Данік, і камісар атрада цудоўна спраўляўся з нялёгкімі абавязкамі нянькі. Вярталася Саша, хапала дачку на руки, а яна плакала і цягнулася назад да ложка, на якім сядзеў ці ляжаў Лялькевіч. У Сашы балюча шчымела сэрца. І ў той жа час самую яе нейкая невядомая сіла цягнула да гэтага чалавека. Яна не памылілася, калі падумала, што ён прыйшоў не толькі дзеля таго, каб залячыць свае раны. Ён адразу ўзяў у свае руки кіраўніцтва іх групай, цяпер вся дзейнасць маладых падпольшчыкаў накіроўвалася ім. Але, відаць, не толькі іх групай ён кіраваў. Трымаючы шчыльную сувязь з атрадам, ён рабіў нешта значна большае. Недарма ж ужо праз некалькі дзён паслаў ён Даніка ў Гомель з нейкім сакрэтным заданнем. Праз яго Саша даведалася нарэшце, хто такі стары, імя якога хлопцы ўтойвалі нават ад яе, члена арганізацыі. Увечары перад калядамі за акном іх хаты пачуўся моцны, прыгожы мужчынскі бас. «Шчадрую, шчадрую, каўбасу чую. Дайце каўбасу, дамоў панясу. Дайце другую, яшчэ пашчадрую». Потым той жа голас выгукнуў на ўсю вуліцу: «Хлопцы, вы давайте далей, а я забягу ў гэтую хату. На каўбасу тут надзея малая, але хочу паглядзець, што за чалавек прыйшоў да Хведаравай дачкі. Кажуць, песні ведае. Ха, можа, мы спеліся б з ім». Каваль наш, дзікаваты чалавек. Сам Каваль і прозвішча Кавалёў, растлумачыла Саша Лялькевічу, які моўчкі ляжаў на ложку і прыслухоўваўся да шчадровак за акном. Яны толькі двое былі ў хаце. Саша гатавала вячэру, занятая сваёй справай, яна не бачыла, як усміхнуўся камісар. Да і цяжка было ўбачыць, хату толькі напалавіну асвятляў чырванаваты дрыготкі водбліск агню, што гарэў на прыпечку. Кут за грубкай, дзе стаяў ложак, тануў у змроку. Сапраўды, калгасны каваль Алексей Сафронавіч Кавалёў меў славу дзівака. Некалі ён служыў дыяканам, але ў годзе 30-м адмовіўся ад гэтай непрацоўнай прафесіі і пайшоў на завод кавалём. Тлумачыў свой пераход ён заўсёды жартам. «За голос мой имя Алексей, человек Божий, батька, паслухаўшыся папа, паслаў мяне вучыцца на святога айца. Спадзяваўся, што я мітрапалітам стану. Але ўратавала мяне ад духоўнага сану маё прозвішча. Яно падказвала, што месца маё не ў царкве, а ў кузні». Голас ён меў сапраўды моцны і прыгожы, акрамя таго, каваль быў добры музыка, граў на гармоніку і скрыпцы, а таму ўсё наваколле ведала яго не горш, як таго папа, бо ён быў госцем амаль на кожным вяселлі, на кожных радзінах і нават на многіх гулянках моладзі. Бывала, выйдзе ўвечары з хаты, пачуе, што недзе на другім канцы вёскі, а то і ў суседнім пасёлку моладзь спявае, паслухае і да жонкі: «Эх, маці, хораша спяваюць, збегаю, падтрымаю». Жонка, з якой ён жыў, як казалі, душа ў душу, ніколі не пярэчыла. І гэты Грузны мужчына, якому падбіралася пад 50, са спрытам юнака бег на спеў, каб адвесці душу. За гэтае дзівацтва некаторыя лічылі, што ў каваля не ўсе дома. Збівала яго з нармальнага тропу яшчэ адна хвароба, якая, як ён сам тлумачыў, і прывяла яго з горада ў прырэчную вёску. Быў ён надзіва заядлы рыбалоў. За гэта і за вясёлы характар асабліва любілі каваля дзеці. Яны заўсёды былі яго лепшымі сябрамі. Здаралася, што ў прыпар ламалася жняярка ці малатарня, прылятаў коннік у кузню, а каваля няма. Але кожны з вяскоўцаў ведаў, дзе і як яго шукаць: каля рэчкі, па галасах дзяцей. Каваль адчыніў дзверы ў хату і замест звычайнага прывітання грымнуў так, што ажно калыхнулася полымя на прыпечку: «Рождество Твое, Христе Боже наш!» Саша са смехам заціснула вушы. Яна любіла гэтага вясёлага чалавека, ведала, які ён жартаўнік. «Дядька Алексей, дачку разбудзіце!» Ён заціснуў далоняй рот. «Прабачай, атракавіца, забыўся, мір дому сяму!» Зняў шапку, угледзеўся ў паўзмрок. «Кажуць людзі, добрага чалавека ты сабе прыдбала». «Чалавек як чалавек», — усміхнулася Саша. «Кажуць, песні ведае, спявае часам. Петя!» — паклікала яна. Зарыпеў ложак, стукнула мыліца, Лялькевич выйшаў з-за грубкі на святло. Каваль варухнуў рудымі кашлатымі брывамі, якія раней у яго заўсёды былі падпаленыя, а цяпер адраслі, бо працы ў кузні не было, і неяк выпрастаўся, ад чаго здаўся яшчэ больш высокім. «Вось ён які, твой чалавек», — пачціва схіліўшы галаву, павітаўся выразна па-руску. «Здравствуйте! Я тутэйшы каваль. Зайшоў пазнаёміцца». Лялькевич з цёплай усмешкай на твары працягнуў руку, як добраму знаёмаму. «Добрый вечар, Алексей Сафронович!» Каваль кінуў на Сашу вясёлы позірк, імкліва схапіў руку камісара, моцна сціснуў, накрыў шырокай, як лопата, далоняй левой рукі і радасна пачаў трэсці: «Рады, дарагі Владимир Иванович, што бачу вас паздаравелым. Дякуй табе, Хведаровна, што выхадзіла чалавека». Саша ад здзіўлення рот разявіла. Павітаўшыся, яны адразу схаваліся за грубку, каб не было відаць з вокнаў. Хоць заглянуць з вуліцы ў хату ніхто не мог, шыбы пакрыліся тоўстым пластом намаразі. Аднак лішняя асцярожнасць не шкодзіла. Саша ўсё яшчэ нічога не разумела. Лялькевич, злавіўшы яе неўразуменны позірк, растлумачыў: «Гэта той, Александра Фёдоровна, каго хлопцы завуць старым». «Мне варта было б пакрыўдзіцца, які стары», — пажартаваў Алексей Сафронович і, панізіўшы голас амаль да шэпту, пачаў дакладваць аб справе. «Значыцца так, Владимир Иванович, каб не траціць часу. У Гомелі я быў, праўда, на завод не трапіў. Немец арганізаваў там рамонт танкаў, паставіў варту, але з людзей сяго таго знайшоў. Мало сапраўдных людзей асталося. Заводы эвакуіраваны, рабочы клас выехаў у тыл, але чалавек трох знайшоў. Надзейныя людзі. Дружбакі мае колішнія, з якімі я працаваў некалі. Арганізацыі ў іх пакуль што няма, але цяпер будзе, калі я ўсё ім расказаў. Людзі рвуцца помсціць. Галоўнае — зрабіць пачатак, каб было ядро. За гэтых людзей ручаюся. Добра. Няхай арганізуюцца вашы сябры. Будете трымаць з імі сувязь. Пасля звяжам іх непасрэдна з атрадам. З такіх груп мы павінны стварыць у горадзе моцную баявую арганізацыю. Такое ўказанне партыі. Добра, Алексей Сафронович, дзякую за ўсё. Няма завошто, Владимир Иванович. Все служим трудовому народу. Саша стаяла каля прыпечка, як на варце, подкладала ў огонь трэскі, здымала з варыва пену, слухала іх ціхую размову. У душы яе расло нейкае урачыстае захапленне. Відаць, ад таго, што разам з імі такі чалавек, як Каваль, і, напэўна, яшчэ ад таго, што камісар даверыў ёй тое, што хлопцы чамусьці хавалі, даверыў нават больш надзвычай сакрэтныя планы. Увогуле, з яго прыходам Саша адразу зразумела, сэрцам адчула, які велізарны размах набывае барацьба супраць ворага, як шырока яна разгортваецца. І гэта, нягледзячы на ўсе яе асабістыя перажыванні, радасна акрыляла, быццам яна паднялася высока-высока і ўбачыла шырокія прасторы, на якіх разгараўся агонь змагання. Мацнела яе вера ў блізкую перамогу. Вера гартавала волю, надавала мужнасці. Цяпер кожны факт, які сведчыў пра разгортванне барацьбы, прыносіў ёй радасць. Вы хацелі скарыць нас, поставить на колени, дык вось вам, атрымлівайце! З нянавісцю думала яна пра акупантаў. Каваль падпольшчык чамусьці узрадаваў яе. Ён сядзеў на ляжанцы, нахіліўшыся да Лялькевіча, які прымасціўся ніжэй на ўслончыку, глуха бубніў. Гаварыць шэптам ён не ўмеў. Думалі мы з хлопцамі, як вы раілі, каго яшчэ можна ўцягнуць у арганізацыю. Безумоўна, людзей добрых многа, але я за асцярогу. Покуль што прапаную двух хлопцаў: Паўліка Катуха і Лёню Давыдзенку. Александра ведае іх, кіўнуў ён на Сашу. За гэтых хлопцаў я ручаюся. Рыбаловы? Лялькевич прыглушана засмяяўся. Рыбалоў — найвышэйшая атэстацыя. Рыбаловы — мае лепшыя сябры. А сяброў сваіх я ведаю, Владимир Иванович. Добра, прымайце. Але дамовімся так. Пра тое, што в арганізацыі Александра Фёдоровна і Даніла, няхай новыя не ведаюць пакуль што. Данілу схаваць нельга. Трэба, пакуль не праверым людзей у баі. А што да Александры Фёдоровны, то пра яе наогул, думаю, не трэба гаварыць усім членам арганізацыі. Значыцца, мне наканавана ўвесь час ад сваіх хавацца? — спытала Саша як быў жарт, але з прыкметнай ноткай крыўды ў голасе. Ад немцаў, Александра, прагудзеў адказ Каваль, ад паліцаяў. А свае будуць ведаць. Не цяпер. Пасля даведаюцца. Берагчы мы будзем цябе як вока. Не забывай, што ў тваіх руках не адно тваё жыццё. І без таго ты робіш вялікую справу. Што я там раблю? Не кажы. Выратаваць, вылечыць, схаваць аднаго радавога савецкага бойца — это ўжо, брат ты мой, подвиг. А Владимир Иванович... Саша убачыла, як Лялькевич сціснуў калена Каваля, і той змоўк. І прыслухаліся да крокаў на вуліцы, да шчадровак. Не асуджаеш, Владимир Иванович, маю думку, ну, са шчадраваннем? — спытаў Каваль пасля хвіліты маўчання і, не чакаючы адказу, растлумачыў: Хацелася мне хлопцаў разам сабраць так, каб гэтыя ганчакі не заподозрылі ні ў чым. Яшчэ тыдзень назад пайшоў я да Гуся, спытаў дазволу, ці можна аднавіць старыя народныя традыцыі. Ты думаешь, пень гэты сам вырашыў? Трасца! Паехаў да гаспадароў сваіх немцаў, а там, відаць, хітры гад сядзіць. Даў загад аднаўляць і падтрымліваць все, што звязана з рэлігіяй, з верай. Паліцаі гэта разнеслі па сяле, і ведаеш, які вынік? Вырашылі нашы бабулі адкрыць сваю царкву, а папа няма. Ха-ха-ха. Вось і з'явілася учора дэлегацыя да мяне, запрашаюць заняць гэтую высокую пасаду. Каваль зарагатаў, быццам сыпануў бульбу аб падлогу. Лялькевич ляпнуў яго по плячы: «Цішэй вы, гром пятроўскі, што ж вы адказалі?» «Прыняў дэлегацыю з павагай, дыпламатычна адмовіўся. Не маю права, кажу, я растрыга». «І цяпер нельга паправіць?» «Што?» «Ну, каб стаць вам папом». Каваль вытрашчыў на Лялькевіча вочы. «Чакай. Вы лічыце, што гэта нам патрэбна?» «Думаю, што не зашкодзіла б. Нашым людзям было б лягчэй прыходзіць да папа, а яму ездзіць у горад, у суседнія вёскі і наогул сустракацца з рознымі людзьмі, паладзіць з уладай. Не карысна хіба?» Каваль ляпнуў сябе далоняй па лбе. «Ах ты, ліха маё! Ну як жа гэта я, такі мудрэц і хітрэц, не дадумаўся, а? О, праўду кажуць: век жыві, век вучыся. Пабаяўся, што рыза моя не спадабаецца хлопцам. Яны любяць каваля і рыбалова». «Добра, Владимир Иванович, паспрабую пачаць перагаворы». Калі абмеркавалі падпольныя справы, Каваль раптам прапанаваў: «Давай спяём, Владимир Иванович, что-нибудь, а?» «Что вы?» — камісар нават разгубіўся ад такой нечаканай прапановы. «Пачуюць, што падумаюць у такіх умовах, да яшчэ перад святам?» «Но мы так, каб ніхто не пачуў». Каваль пасунуўся на ляжанцы да глухой сцяны, не чакаючы згоды, ціха заспяваў: За Сібіром сонце сходить. Хлопцы, назівайте. Лялькевич не вытрымаў, падцягнуў: І на мене, кармелюка, всю надію майте. Так напаўголаса праспявалі куплеты два. Алексей Сафронович уздыхнуў, пахваліў, як той казак: «Добра, сынку. Эх, і рвануть бы нам с тобой на полный голос». І, нахіліўшыся да Лялькевіча, заспяваў яшчэ цішэй. без слоў священную войну. Сашу быццам ударыла токам. Скалануўся, уздрыгнуў кожны нерв. Гэтую песню яна ўпершыню пачула некалькі дзён назад, тут жа, ў гэтым закутку. У такі ж вячэрні час, гэтак жа амаль шэптам Лялькевіч навучаў Даніка спяваць яе. І вось ужо спявае Каваль. Не, не адзін ён, спявае камісар. Саша чуе яго голас, і сама яна таксама спявае. Суровая мелодыя гучыць у душы, у галаве, запаўняе ўсю яе істоту. Яна падышла да спевакоў, засланіла іх ад акна. Але песня змоўкла. Алексей Сафронович гневно прошептал: «Гнилой фашистской нечисти загоним пулю в лоб», и соскочыў з ляжанкі. «Пора мне ісці. Хлопцы чакаюць, каб яны часам не выбрыкнули чаго-небудзь без мяне». «Хлопцаў беражыце, Алексей Сафронович», — попросіў Лялькевич. Аднойчы Данік і Цішка ўскочылі ў хату вельмі ўзрушаныя. Данік цягнуў сябра амаль сілком. Той асабліва не ўпіраўся, але нагадваў раз'юшанага зверка. Маленькі, ў расшпіленым кажушку, у вялікіх стаптаных валёнках ён выглядаў нейкім дзікаватым, натапыраным. Лялькевіч і Саша насцеражыліся. Хлопцы ніколі гэтак не вырываліся. Яны огул, ну, наогул рэдка хадзілі разам. Каб асабліва не выяўляць сваю дружбу, і ставіліся адзін да аднаго гэтак жа, як кожны з іх ставіўся да любога іншага свайго равесніка аднавяскоўца. Яны спыніліся ў парозе, Данік, задыханы, расчырванелы, кінуў позіркам, ці няма старонняга ў хаце, адразу да Лялькевіча: «Таварыш камісар, скажыце вы яму, ваша дурань!» Цішка стаяў збялелы, пасінелыя губы яго перасмыкаліся ад болю, а вочы гарэлі такім гневам, што Сашы стала страшно. «Все адно я застрэлю гэтага гада, все адно я заб'ю яго, все адно!» Выставіў ён сціснутыя кулакі. «Не так трэба забіваць!» — прыкрыкнуў Даніла. «Подпольщик!» Лялькевіч зразумеў, што здарылася нешта вельмі сур'ёзнае, і па-камандзірску паказаў рукой у закутак паміж печчу і грубкай, які стаў месцам, дзе вяліся ўсе падпольныя размовы. Хлопцы зайшлі туды, прытуліліся плячамі да сцяны. Лялькевіч стаў насупраць іх, тварам у твар, шэптам загадаў: «Дакладвай, Данік». Паліцаі арыштавалі Ганну з Рэпак. Нехта зноў данёс, што ў яе партызан начаваў. Вялі яе, а мы за крамай стаялі, сачылі, а тут дачка яе Манька, гадкоў 6 ёй. Бяжыць следам, хапаецца за кажух, крычыць: «Мама, мамачка!» Данік змоўк, як бы праглынуў нешта, у Цішкі вочы напоўніліся слязамі. Ён сарваў з галавы сваю аўчынную вушанку і закрыў ёю твар. «Фашыст ён пракляты, все адно я яго!» Данік з жарам перабіў Цішку: «Ты яго! Ты нас праваліў бы, як эсэр які!» «Спакойна, — запатрабаваў Лялькевіч, — па парадку. Что было далей?» «Далей гад гэты, бандыт Гусеў, — цяпер уже і Данік ажно скрыгатаў зубамі, — як схопіць малую ды як шыбне ў снег. Быццам гэта не дзіця, не чалавек. Сволач яна! Ну, Цішка і не вытрымаў, за пісталет. Добра, што я ўбачыў. Я не ведаў, што ў яго пісталет. У нас была пастанова: у дзень зброю не насіць. Навошта ён носіць, як анархіст які? Добра, што я ўправіўся схапіць его за руку і вырваць гэтую рэч. Данік дастаў з кішэні пісталет і працягнуў Лялькевічу: «Добра, што нас ніхто не бачыў, мы адны за крамай стаялі. Самі сябе выдалі б. Разумееш ты? Всё адно я заб'ю яго», — цвердзіў сваё Цішка. Лялькевіч прысеў на ўслончык. «Саша, паглядзіце, калі ласка, каб нас ніхто не захапіў знянацку», — попрасіў ён. Але Саша ўжо стаяла на варце, слухаючы іх размову, не спускала вачэй з акна, праз якое відаць была брамка. Лялькевіч спытаў ціха, стрымана, але сурова: «Што ж гэта ты, герой? Загубіць нас усіх захацеў?» «Не мог я, таварыш, — трапянуўся юнак, — вы стаялі б спакойна, каб пры вас такое. Нервы слабыя». А партызану, падпольшчыку, трэба мець моцныя нервы, вельмі моцныя. Ты уяўляеш, што мог бы нарабіць твой стрэл? Ты аднаго Гусева, я ўсіх бы іх чатырох, допустим, а потым? Ціхан змоўк. «Ну, а потым? Потым што вы рабілі б?» «Уцяклі б, уцяклі, — перадражніў яго Данік. — Куды б ты уцёк?» Сапраўды, куды можна ўцячы по такім снезе? Але допустим, што ўцяклі б. Вы маладыя, спрытныя, а мы? Фашысты адразу схапілі б твою маці, сясцёр, мяне, Сашу. Ты падумаў пра гэта?» Ціхан ніжэй нахіліў галаву. «Нічога я не думаў, — дакараў сябра Данік. — У нашай суровай барацьбе з такім страшным і бязлітасным ворагам самае галоўнае — дысцыпліна. А ты парушыў яе. Парушыў пастанову арганізацыі не насіць зброі. Па сутнасці, ты парушыў клятву. Мало того, у цябе няма вытрымкі, значыцца, слабая сіла волі. А калі ты трапіш у яшчэ горшыя абставіны, можам мы, твае сябры, быць упэўненымі, што ты не падвядзеш нас?» «Таварыш камісар, да я памру, калі трэба». «Памерці самое лёгкае на вайне. Каб мы думалі аб смерці, чаго была б варта наша барацьба? Мы думаем аб жыцці, аб шчаслівай будучыні для сваіх блізкіх, для народа. Зразумейце, гарачыя галовы, мы не адмаўляемся ад такіх стрэлаў, але цяпер наша асноўная задача — збіраць, згуртоўваць сілы для залпаў, для вялікіх залпаў, якія мы зробім неўзабаве па ворагу. Замест таго, каб страляць, калі позна ўжо, трэба было падумаць пра Ганну раней. Чаму мы не ўпільнавалі гэтага дарагога нам чалавека, маці? Чаму мы не папярэдзілі? Якія партызаны да яе прыходзілі, з якога атрада? Нам павінна быць сорамна, што мы не ведаем, сорамна і балюча». «Яна не ішла на сувязь, — пачаў апраўдвацца Данік, зразумеўшы, што дакор гэты не аднаму Цішку, а ўсёй арганізацыі. Мы спрабавалі наладзіць з ёй сувязь яшчэ ўвосень. Сам стары займаўся. Але яна і яму не поверыла. Яна нікому не верыла. Мы вырашылі, што тады яна выпадкова пякла хлеб партызанам, а потым спалохалася, і больш да яе не падступіцца. Слаба, значыцца, мы ведаем, што робіцца ў вёсцы. Мы павінны ведаць усё, чым жыве, што думае кожны чалавек, а ці адна толькі Ганна такая? Перадай, Данік, старому, каб ён памог схаваць яе дзяцей». Саша ўздрыгнула, пачуўшы пра дзяцей. Няўжо немцы могуць крануць дзяцей? Так, яны ўсё могуць. Дагэтуль, слухаючы хлопцаў, яна без страху разважліва думала пра тое, што за арыштам Ганны могуць выплыць на паверхню асеннія здарэнні, уцёкі партызана з калодзежа, смерць Кузьмы. Яна вырашыла сказаць пра сваю асцярогу Владимиру Ивановичу, каб ён на ўсякі выпадак меў на ўвазе. Калі ж успомнілі пра дзяцей, яе апанавала тое цяжкае пачуццё, ад якога яна страшэнна пакутавала, бо цяпер ёй здавалася, што толькі адна яна такая баязлівая, а ўсе іншыя страху не ведаюць. Наіўная жанчына. Яна не разумела, што сіла не ў тым, каб зусім не мець гэтага пачуцця, смерці баяцца ўсе, а ў тым, каб умець перамагаць страх. І, перамагаючы яго, сумленна выконваць свой абавязак. Яна не хавала свайго пачуцця ад Даніка, Полі, нават ад чырвонаармейцаў і суседзяў, але цяпер перад Уладзімірам Іванавічам яна ніколі не выдасць свайго страху ніводным словам, ніводным рухам. Таму і пра апаску сваю вырашыла маўчаць. Але сам камісар усё помніў, усё улічваў. «Да здарэння з Кузьмой не дакапаюцца?» — спытаўся ён у Даніка. «Не, ніхто ж нічога не ведае, абы маўчала цётка Хадоска. А яна будзе маўчаць, яна набожная стала, дзень і ноч моліцца, хіба толькі старому можа паспавядацца». Асцярожнасць, таварышы, у падпольнай справе — аснова поспеху. Мы павінны ўсё бачыць, ўсё ўлічваць наперад і берагчы сваіх людзей, а здраднікі, Гусеў гэты і іншыя, нікуды яны ад нас не дзенуцца, не схаваюцца ад народнага суда. Мы пакараем іх. Ціхан, крыху ўтаймаваны суровасцю і бацькоўскай лагоднасцю Лялькевіча, зноў загарэўся помстай. «Даручыце мне, таварыш камісар». «Ох, рызыкант, хочаш, каб змянілі п'яных паліцаяў зондеркамандай? Каму ад гэтага стане лягчэй? Ніякай рызыкі не будзе. Я падпільную яго дзе-небудзь под горадам, як ляснічага, каб они падумалі на нашу вёску». «Праўда, — раптам падтрымаў Данік, — дазвольце нам стукнуць гэтага гада, няхай ведае, як кідаць дзяцей, піць кроў людскую». «Як ляснічага, кажаце? А ці шмат гэта дасць цяпер нашай барацьбе?» Я хачу, каб вы заўсёды ставілі сабе такое пытанне і заўсёды помнілі: мы не забойцы, мы суддзі. Мы караем ад імя народа. І народ павінен ведаць, хто і завошта пакараны, а галоўнае — ведаць, кім пакараны. Кожны наш стрэл па ворагу павінен узнімаць новых барацьбітоў, папаўняць нашы рады. Я сказаў вам: Гусеву нашай кары не мінуць, але я катэгарычна забараняю самавольныя анархічныя дзеянні. Я папярэджваю, што надалей буду сурова караць тых, хто парушае дысцыпліну і законы падполля. Майце на увазе гэта. Ясна? «Ясно, Владимир Иванович, — адказаў Данік. — Пісталет у цябе, Ціхан, я забіраю, каб ты не нарабіў глупства, і на першы раз папярэджваю». Юнак цяжка вздыхнуў. Шкада было расставацца з пісталетам, які ён знайшоў яшчэ тады, калі яны з Данікам збіралі зброю на месцы бітвы. Пісталет ужо неаднойчы паслужыў яму. як зброя помсты за вялікія крыўды народа. Можа, на одну хвіліну заснула Саша ў тую ноч і адразу убачыла сон. Бяскрайняя і роўная, роўная, без узгорачка, без куста заснежанае поле. Яна ўзіраецца да болю ў вачах у гэтую белую роўняць і раптам бачыць: па полі ва ўсім белым паўзе чалавек. Яна пазнае Пецю. Ён працягвае да яе руки, просіць дапамогі, нешта крычыць, яна хоча закрычаць у адказ і не можа, няма голасу. Яна бяжыць насустрач, але ўзнімаецца страшэнная віхура. Саша змагаецца з ветрам, выбіваецца з апошніх сіл, але з жудасцю заўважае, што віхура адносіць яе назад, яна не набліжаецца да Пеці, аддаляецца ад яго, і ён застаецца адзін сярод гэтага страшнага поля. Саша прачнулася, аблітая холодным потом, сэрца калацілася так, быццам сапраўды яна толькі што доўга бегла, змагаючыся з віхурай. За акном шуміць ветер, таполі ажно звіняць абледзянелым голлем, шоргаюць ім аб страху хаты, на шыбах шархаціць сухі снег. «Это добра, что такая ноч», — успомніла яна слова Лялькевіча і адразу пачула яго самога. Ён піў ваду каля дзвярэй, дзе стаяла вядро. Напіўся і асцярожна, без мыліцы, каб не стукаць, трымаючыся за лаву і за сцяну, пачаў прабірацца да ложка. «Трэба ставіць яму ваду, як гэта мы не здагадаліся», — подумала Саша і шэптам паклікала: «Владимир Иванович!» Ён не адказаў, стаіўся недзе на паўдарозе, хацеў схітраваць: «Владимир Иванович, можа, вам не здаровіцца, што вы ўжо двойчы п'яце ваду?» «Не, Саша, я здоровы. Мне просто не спится, я тупаю по хаце, а я заснула. Вы крычалі ў сне. Я сасніла, так сасніла страшны сон, бачыла Пецю. Ён поўз по полі. Вы думалі пра хлопцаў, як будуць яны паўсці да склада, таму вам прыснілася гэта». Каля стола заскрыпеў слончык, Лялькевіч недзе там сеў. А мне, зразумейце, цяжка, цяжка адчуваць сваю бездапаможнасць. Мне хочацца, мне трэба быць разам з хлопцамі. Яны такія маладыя і нявопытныя. На ляжанцы ўздыхнула Поля, таксама не спала, але яна нічога не сказала, таму і яны змоўклі. Дні тры назад Каваль, які стаў такі папом, заглянуў да Лялькевіча і сказаў: «Иванович, хлопцы даўно замахваліся на хлебныя склады на станцыі. Немцы да ліха нарабаванага збожжа туды навезлі. Я доўга прыглядаўся і ўсё стрымліваў хлопцаў: небяспечна, не вельмі склады загарацца зімой. А цяпер ёсць магчымасць. Я сёння быў там на пахаванні стрэлачніка. Ну, магчыма, каб не выстаўляць дадатковы пост, немцы, дурні, подсунули под самы склад на запасную каляю бензацыстерну. Одну хлапушку под гэтую цыстэрну, і ўсё да Бога. І бензин, і склад. Дарэчы, падае барометр, гудзяць ногі, трэба чакаць мяцеліц. Нам на руку. Вось гэта ўжо будзе залп. Ён будзе далёка чуваць і відаць», — сказаў Лялькевіч. Дачакаліся дня, калі пайшоў снег, і позна ўвечары хлопцы рушылі на заданне. Пайшло пять чалавек: Анатоль, Данік, Ціхан, Павел і Лёнік. Але план аперацыі абмяркоўвалі з камісарам толькі Данік і Цішка. Анатоль не прыйшоў з меркаванняў канспірацыі. А новыя члены арганізацыі, як было дамоўлена, нічога не ведалі пра Лялькевіча і Сашу. Саша ведала ўсе дэталі гэтага плана і станцыю, якая знаходзілася кіламетраў за 9 ад іх вёскі за лесам, яна добра ведала. Таму яе уяўленні, но былі такія яскравыя, быццам раскрыліся сцены хаты. Расступіўся лес, і яна ўсё бачыць наяве. Вось хлопцы выйшлі з лесу і па глыбокім снезе абходзяць пасёлак. Добра, што ідзе снег і замятае адразу сляды. Вось яны ляглі ў кустах на беразе ручая, адгэтуль да склада нейкіх метраў 300. Правяраюць зброю, далей паўзуць толькі трое: Анатоль, Цішка і Данік, захутаўшыся з галавы да ног у белыя балахоны, пашытыя ёю, Сашай, з тых накрухмаленых, прапахлых нафталінам прасцін, якія набывала яшчэ іх нябожчыца маці ў пасаг дочкам. Каля штабелёў бярвення, што навалены па гэты бок чыгункі, якраз насупраць склада, астаецца Анатоль, узброены нямецкім аўтаматам. У выпадку чаго ён павінен прыкрыць адыход хлопцаў. Далей паўзуць двое: Данік і Цішка. Самае цяжкае — перабрацца цераз пуці. Але яны перабіраюцца. І вось ужо стаіліся за вуглом склада, чакаюць, калі вартавы немец, які ходзіць вакол склада, наблізіцца да іх. Саша не хоча бачыць, як Данік ударыць яму ў спіну нямецкім кінжальным штыком, а Цішка адразу заткне рот, каб ён не закрычаў. Она заплюшчвае вочы і сапраўды прапускае гэты момант. Вось немец ужо ляжыць, хлопцы падкладваюць пад бензацыстэрну міну і ўжо не паўзуць, а бягуць назад. Тонуць у гурбах снегу, падаюць, зноў падымаюцца. Хутчэй, хлопчыкі, хутчэй, каб снег замёў вашы сляды. Саша разумее, што дарэмна яна ўяўляе ўсё гэта ўжо ў каторы раз за ноч. Калі ўсё добра, склады даўно гараць, а хлопцы вяртаюцца назад, падыходзяць дадому. Лепш заснуць, каб так не перажываць, каб хутчэй дачакацца брат. І раптам ціхі стук у шыбу з двара. Это ён, Данік, але стук такі трывожны, такі нецярплівы, што ў Сашы страшэнна закалацілася сэрца. Гора. Яна ўміг саскочыла з печы, гэтак жа хутка падхапілася Поля і Лялькевіч. Данік уваліўся белым прывідам, страшэнна задыханы, быццам ад самай станцыі бег не спыняючыся. «Што здарылася?» — спытаў камісар на парозе, схапіўшы хлопца за руки. «Цішку ранілі», — ледзь прамовіў ён і, задыхаючыся, глытаючы словы, пачаў расказваць: «Мы як по плану папаўзлі, падпаўзлі, а вартавога няма, ляжым — няма, стаім — нічога не чуваць, мы падклалі міну і бегом, а ён, відаць, спаў, зараза, за Цішку. Нам не трэба было бегчы, мы дурні. Ён пачуў, як мы пабеглі, прачнуўся, убачыў, відаць, сляды і ракету угору. Тут і пачалося, і ад моста, і ад станцыі з кулямётаў як ударылі. Мы да штабелёў уже дабеглі, дзе Толя чакаў, і тут Цішка войкнуў і ўпаў. Мы яго ў лес прынеслі, а што нам далей рабіць, Владимир Иванович, памрэ Цішка?» Зусім па-дзіцячы ўсхліпнуў знясілены юнак. Лялькевіч ласкава абняў яго за плеч. «Без панікі, друг мой, будем ратаваць Цішку, зробім усё, каб выратаваць яго. А склад гарыць, Владимир Иванович, — ужо больш бадзёра прамовіў Данік. — Мы толькі за пасёлак зайшлі, а яно як бухне і як шугане, і цяпер яшчэ гарыць». Праз секі відно было зарава, калі завіруха трохі спала, а потым зноў закруціла. «Куды яго раніла?» — спытала Саша, адразу зразумеўшы, што нікому іншаму, а ёй трэба як мага хутчэй бегчы туды. Гэтак жа, як тады, калі яна працавала фельчарам і калі яе вось так уначы выклікалі да хворага, яна вобмацкам пачала шукаць вопратку, на хаду успамінаючы, дзе што ляжыць. Лялькевич засвяціў газнічку. «Але захапіце ўсё, што ў нас ёсць», — сказаў ён, убачыўшы, як імкліва яна збіраецца. Саша камандавала немнагаслоўна, ціха, але рашуча, патрабавальна, як добры хірург у часе аперацыі. «Поля, молоко ў бутэльку, воды, достаньте вату, у вас под матрасом, это Лелькевичу, Даник, на грубцы шпрыц, Ды варушыцеся вы хутчэй, Божа мой, якія маруды!» Лялькевич таксама пачаў апранацца. «А вы куды?» — спытала Саша. «Я да старога, трэба, каб раніцой ён паехаў на кані. У папа знойдзецца прычына паехаць. Ён забярэ Ціхана і завязе за раку у Рудню. Туды прыйдзе з атрада ўрач, зробіць аперацыю». «Не трэба вам хадзіць, — сказала Саша, — не можна». Лялькевіча і здзівіла і ўзрадавала гэтая ўладнасць яе. Маўклівая ў апошні час, як бы трохі інертная, абыякавая, яна ў напружаную адказную хвіліну выяўляла ўсю сваю душэўную сілу, мудрасць і асцярожнасць. Ён гэта зразумеў і не стаў пярэчыць. «Але хто скажа кавалю?» — ён падумаў. Яна адказала: «Мы самі скажам, все адно трэба ісці в абход па аднабодцы. Не пойдзем жа мы паў школу, дзе паліцаі. Данік забяжыць і скажа». «Добра», — згадзіўся Лялькевич, скідаючы кажух і звяртаючыся да Даніка: «Скажы Алексею Сафроновичу завесці ў Рудню да старасты Мірона, гэта наш чалавек». Саша была ўжо каля дзвярэй, яна выходзіла імкліва, гэтак жа, як і збіралася, каб не траціць дарэмна ніводнай хвіліны. Лялькевич пажадаў: «Шчасліва вам». Яна спынілася, быццам штось забыла, потым гэтак жа імкліва вярнулася назад, ускочыла на ляжанку і пацалавала на печы дачку. Саскочыўшы на падлогу, пагасіла газніцу. На фоне акна Лялькевич убачыў, як разгубленае, спалоханая Поля хрысціла ўслед брата і сястру. На дварэ гуляла завіруха, толькі адчынілі дзверы, ў вочы сыпанула сухім снегам. Ветер звенеў галінамі абмёрзлага клёна, скуголіў, свістаў у шчылінах паркана, у дзіравай страсе хлява, недзе ў суседа назойліва і непрыемна рыпелі вароты, за шашой глуха стагнаў бор. З маленства Саша слухала і любіла шум блізкага лесу. У бязлесным заполлі яна сумавала па ім. Але цяпер у глухую ваенную ноч шум гэты здаўся ёй цяжкім стогнам. Недзе там сярод лесу ляжыць ранены баец, таварыш па барацьбе, хутчэй жа да яго. Данік схапіў яе за плечы каля брам. «Куды ты?» Яна не зразумела. «Ісці па вуліцы, што ты? Ты ведаеш, як неспакойна цяпер спяць людзі. Хто-небудзь убачыць. Хадзем гародамі, на!» І ён працягнуў ёй белы настольнік, які невядома калі захапіў з дому. «Накрыйся!» Ветер біў твар, зрываў настольнік, напінаючы яго кветраць, ногі глыбока правальваліся ў снезе, і Саша спатыкалася, падала, перапаўзала гурбы каля агароджаў на карачках, не адчуваючы, як снег набіваецца ў рукавы, яна задыхалася, сэрца распірала грудзі, і ўдары яго ліхаманкава частыя, балючыя адчуваліся ва ўсім целе, у скронях, у шыі, у руках. Данік спыняўся, чакаў і ўмольна прасіў: «Хутчэй, Саша, хутчэй!» Яна не мела сілы вымавіць слова в адказ. Яе апаноўваў страх, што не здолее дайсці, памагчы Цішку. Чаму яна такая слабая, знясіленая? Вунь Данік ходзіць всю ноч, ішоў да станцыі, поўз да складоў, нёс па снезе раненага таварыша, бег дадому і цяпер ідзе без натугі. Снег і ветер яму не перашкода, няўжо ён намнога дужэйшы за яе? Не, яна таксама дойдзе, дапаўзе, яна павінна ратаваць Цішку. Не трэба думаць пра сваю слабасць, трэба думаць пра яго, пра Цішку. Ці добра зачынены чамаданчык, каб не адчыніўся, не рассыпаліся медыкаменты, сказаць Даніку, каб асцярожна нёс. Яна памацала пад ватоўкай бутэльку з малаком. Что это? Няма ветру? Яна подняла галаву і убачыла чорную сцяну будыніны. «Пачакай тут», — сказаў Данік, аддаючы ёй чамаданчык, аб якім яна толькі што турбавалася. «Я сам забягу да старога». Саша схавалася ў зацішку, перавяла дыханне. Сэрца пачало біцца раўней, і яна, супакойваючыся, подумала: вельмі дарэчы ім, падпольшчыкам, што немцы і паліцаі знішчылі ў вёсцы ўсіх сабак. Да вайны наўрад ці прайшоў бы гародамі гэтак непрыкметна. І яшчэ падумала, што дарэмна Данік захутваў яе ў настольнік. Снег падае зверху, узнімаецца ветрам знізу, і ў снежнай каламуці не відно суседняй хаты, не толькі чалавека. Вёска спіць, ніводнага гуку, акрамя свісту ветру і шуму лесу. Цяпер да лесу рукой падаць. Каваль жыве крайне на вуліцы, якая называется аднабочкай, хоць даўно ўжо забудавана ў два рады. Данік хутка вярнуўся, забіраючы ў Сашы чамаданчык, ён уздыхнуў: «Ах, Цішка, Цішка!» Попрасіў: «Бяжым, Саша, не адставай». Цяпер яны сапраўды беглі. І гэта было не так цяжка, як ісці па гародах, бо адразу ж ад хаты каваля яны выйшлі на дарогу, па якой вяскоўцы выязджалі на Шашу, абмінаючы школу. Перайшоўшы Шашу, яны апынуліся ў вялікай пушчы і па ўезджанай дарозе, па якой немцы вывозілі лес, рушылі ўглыб. Тут пад стогадовымі соснамі, пад волатамі дубамі было зусім зацішна. Толькі вершаліны дрэў бушавалі. Кідаліся адна на адну, біліся, драпаліся голлем, натужліва рыпелі, цяжка стагналі, страсалі надол шапкі снегу. Данік час ад часу спыняўся, прыслухоўваўся. Саша не разумела, што ён слухае і што ўвогуле можна пачуць у гэтым бясконцым шуме. Дык калі яшчэ да таго ж ад бегу гудзе і стукае ў галаве. Але ні пра што пытацца ёй не хацелася, яны ішлі моўчкі, толькі адзін раз брат сказаў: «Хаця б снег не перастаў, каб слядоў не было. Раніцой яны могуць пачаць шукаць». Ускрай вялікай лесасекі, дзе амаль гэтак жа, як у полі, гулялі снежныя смерчы, іх сустрэў вартавы Павел, самы малады з падпольшчыкаў. Саша нават мала ведала яго. «Ціха?» — спытаў вартавога Данік, а таму, відаць, здалося ціха, ён адказаў: «Дрэнна яму». Гэта як бы падагнала іх. Яны пабеглі цераз заваленую ламаччам лесасеку, спатыкаючыся. Саша нават не прыкмеціла, калі побач з ёй апынуўся Анатоль. Ён схапіў яе за руку, дрыжачым голасам сказаў: «Хутчэй, Саша, сюды», і павёў за сабой. У канцы лесасекі, за вялікай кучай ламачча, хлопцы з сасновага галля змайстравалі нешта накшталт маленькага будана. Саша пролезла туды следам за Анатолем, ён пстрыкнуў запальнічкай, падпаліў сухую трэску, і яна ўбачыла твар раненага, бледны, здрабнелы, ад гэтага зусім дзіцячы, з засмяглымі вуснамі, па-дзявочы доўгімі і белымі ад інею вейкамі, дыхаў Цішка цяжка, перарывіста, з хрыпам і бульканнем. Мабыць, рэагуючы на святло, на нейкі міг ён расплюшчыў вочы, гучна сказаў: «Хлопцы, гарыць». Анатоль перадаў лучыну Даніку і пачаў памагаць Сашы. Асцярожна расхінуў ватоўкі, якімі цішка быў накрыты, развязаў бінты, стужкі пад ранай прасціны. Лёгка, як малога, прыпадняў яго на руках. Куля трапіла ў спіну, прабіла лёгкае. Праз маленькую шчылінку з бульканнем вырывалася паветра, пырскаючы кроплямі крыві, а ўвогуле крыві было мала. Саша за сваю практыку бачыла нямнога цяжкіх раненняў, аднак адразу зразумела, што гэтая рана смяртэльная, што толькі неадкладная аперацыя ў добрых клінічных умовах, магчыма, магла б выратаваць жыццё Цішку. Балюча, да млоснасці балюча і крыўдна стала ёй, што яна нічым не здолее памагчы гэтаму хлопчыку і мужнаму герою. Няўпэўненымі рухамі апрацавала яна чорную ранку, з дапамогай Анатоля старанна забінтавала. Свецячы ім лучынай, Данік спытаў: « Ну што, Саша? Яна не адказала. Не магла, душылі слёзы. Яна зрабіла укол, каб падтрымаць яго сэрца, і уліла ў рот глыток малака, бутэльку з якім грэла каля сваіх грудзей. Цішка праглынуў малако і ціха попрасіў яшчэ піць. Гэтае свядомае кароткае слова ўсцешыла хлопца, асабліва Даніка і перапалоханага, маўклівага і непрыкметнага навічка Лёню. Ім здалося, што Цішка пачуў сябе лепш. Але Саша ведала, што гэта не так. Яна сядзела побач і трымала пад кажушком яго гарачую руку. Што яна магла зрабіць яшчэ, як памагчы? Асталося толькі адно — сачыць за пульсам. Сэрца яго, маленькае хлапечае сэрца, яшчэ жыло, змагалася, але якія няроўныя яго удары. То яно робіць некалькі моцных штуркоў, то Саша раптам зусім губляе пульс. Але аб тым, што арганізм змагаецца, сведчыць дыханне, эткае ж няроўнае, шумным хрыпам. Колькі ён можа гэтак пратрымацца? Которая цяпер гадзіна? Калі ж нарэшце прыедзе дядька Алексей? Чаму ён не едзе? Трэба спытаць у Даніка. Але гаварыць чамусьці страшна. Здаецца, што калі яна загаворыць, то згубіць яго пульс, страціць адчуванне яго жыцця. Побач з ёй нехта сядзеў у будане і моцна дрыжаў. Яна не заўважыла, што хлопцы, увогуле апранутыя на заданне лёгка, знялі сваю верхнюю апратку, каб накрыць раненага таварыша. Толькі вартавы быў у ватоўцы. Хлопцы грэліся тут, у будане. Саша чула, як яны вылазілі, шапталіся за буданом. Нехта зноў спытаў знадворку: « Як ён, Саша? Яна зноў не адказала. Што можна адказаць? Як страшна шуміць лес. Здаецца, ніколі ў жыцці яна не чула такога шуму. Як сціскаецца сэрца. Але хіба мае права яна звяртаць увагу на боль свайго сэрца? Боль там, у яго сэрцы, у яго грудзях. Вось ён і рвануўся, застагнаў, пачаў трызніць. Хлопцы, хлопцы, мы ім пакажам. Гісторыю я паўтарыў, Іван Паўлавіч. Нічога яны не ведаюць. Анютка, згані курэй, Ах, як душна! Хлопцы, покупаемся? Не. Ён зноў застагнаў, скрыгатнуў зубамі і сказаў злосна: « Всё адно я заб'ю гэтага гада. Заб'ю, фашыст пракляты. Саша пяшчотна гладзіла яго руку, непрыкметна для самой сябе яна пачала супакойваць яго ў голас: «Супакойся, Цішка, родны мой. Патрывай хвілінку, зараз прыедзе дядька Алексей, ён павязе цябе за раку, партызанскі ўрач зробіць аперацыю, ты будзеш здаровы. І гэтаму гаду мы адпомсцім». За слёзы ганненых дзяцей. За наши слёзы. Ляжы. Ляжы спакойна, любы мой. Табе не можна кідацца, ляжы. Яна не думала пра тое, што ў праўду гэтых слоў сама не верыць і што да Цішкі яны не даходзяць. Яна казала іх гэтак жа, як сваёй малой дачцэ, калі насіла яе хворую на руках па хаце. Змаўкаў ранены, і яна змаўкала таксама, уважліва, як належыць медыку, слухала пульс, дыханне, давала піць. Пачынаў ён трызніць, яна зноў гаварыла ласкавыя наіўныя словы, ператвараючыся ў жанчыну, у маці, якой вельмі балюча за пакуты дзіцяці. А Цішка ў гэты момант быў ў яе ўяўленні дзіцём, несвядома жадаючы словамі прыглушыць свой уласны боль. Яна не адчувала, колькі прайшло часу. Здавалася, што вельмі много, хоць у сапраўднасці не больш за гадзіну. Пасля працяглага супакою Цішка ціха паклікаў: «Данік!» Саша нахілілася да яго твару: «Што, Цішка, што, родны, што ты хочаш сказаць?» Ён як бы прыслухаўся, стаіў дыханне, а потым, быццам вельмі спалохаўшыся, і рвануўся і голасам, які, відаць, ніхто з іх жывых ніколі не забудзе, паклікаў на дапамогу: «Мама! Мама!» І сцішыўся. Саша адчула, як мёртва павісла і адразу пахаладзела яго рука. І зразумела з нейкім дзіўным прафесійным спакоем у гэты момант, што наступіў канец яго пакутам. Яна застыла у жалобным маўчанні, ні словам, ні рухам не парушаючы святой хвіліны развітання. Потым адкінула апратку, якой ён быў накрыты. Павярнула цело на спіну, ён ляжаў на правым баку, і склала яго руки на грудях. Пачуўшы ў цемры, што яна нешта робіць, Данік ледзь чутным шэптам спытаў: « Што, Саша?» В адказ яна голасна заплакала. Слёзы, што падкаціліся да горла пасля таго, як ён паклікаў «мама», вырваліся цяпер, аблягчаючы душу. Анатоль, зразумеўшы, што здарылася, па-мужчынску ўсхліпнуў і адкінуў сценку будана. Саша здзівілася, што так светла. Праз слёзы яна ўбачыла твар нябожчыка. І нават тое, як на яго чорныя, чамусьці нахмураныя бровы садзяцца сняжынкі. Яна выцерла хусткай твар, поднялася, стала побач з Анатолем. З другога боку сталі Данік і Лёня. Так яны стаялі хвілін колькі, як у ганаровай варце, маўкліва пазнаўшыя цяжкае гора страты баявога друга, яшчэ ясней усвядоміўшы, на які суровы шлях яны сталі, але не пакораныя, не разгубленыя. Наадварот, у сэрцах іх з новай сілай разгараўся агонь нянавісці да ворага. Анатоль першы зрушыў з месца і, нахіліўшыся, накрыў цела прасціной, што была за маск-халат. «Што будзем рабіць, таварышы?» — спытаў ён. Парыў ветру закруціў вакол іх смерч снегу, прадоўжыў паўзу ў гэтай кароткай нарадзе. «Трэба матцы сказаць», — прапанаваў Лёня. «Што ты!» — адразу запярэчыў Данік. «Маці?» Анатоль як бы задумаўся. «Маці не вытрывае такога гора. У вёсцы даведаюцца, што Цішка загінуў тую ноч, калі на станцыі згарэлі склады. Не, маці нельга казаць, няхай яна даруе нам. Мы пакажам ёй магілу пасля перамогі. А колькі матак ніколі не ўведаюць, дзе магілы іх сыноў. Будем хаваць Ціхана тут». «Дзе?» Мабыць, Лёня па сваёй прастаце хацеў спытаць, як будзем хаваць. «Тут, у нашым лесе», — адказаў за Анатоля Данік. «А чым выкапаць магілу?» — спытала Саша. Данік не падумаў пра гэта і цяпер сумеўся. «Я пайду да лесніка. Скажу, што ад партызан, і папярэджу, будзе маўчаць». Пасля смерці ляснічага яны навучыліся маўчаць, не пікне. «Глядзіце тут пільна, я мігам злётаю». І Анатоль, не трацячы часу, пабег. «Пайду змяню Паўліка», — сказаў Данік, перадаючы Лёню пісталет. «Глядзі з гэтага боку. На світанні яны могуць пусціць па нашых слядах сабак. Майце на ўвазе, — папярэдзіў ён так, быццам перад ім быў вялікі атрад, якім ён камандаваў, — калі што, будзем біцца да апошняга патрона. Да апошняга». А патронаў гэтых было ў іх не густа. Да і зброі адзін нямецкі аўтамат і два пісталеты. І не здавацца жывымі. Саша ўздрыгнула ад братавых слоў, мімаволі глянула ў неба, ці падае снег, няхай бы засыпаў усе сляды, снег ішоў па-ранейшаму, але ветер сціхаў, і лес шумеў неяк па-новаму, больш спакойна і мірна. Данік, пэўна, злавіў гэты яе рух, бо падышоў і ціха спытаў: «Можа, табе пайсці?» «Куды?» «Дадому, пакуль ноч». «Не, я остануся з вами». Данік пастаяў, падумаў і нічога больш не сказаў. Ідучы на варту, прыпыніўся каля нябожчыка, цяжка ўздыхнуў. Эх, цішка, цішка. Саша у адзіноце села на пень, прыслухалася, што ў яе душы. Не было ні страху, ні таго вострага болю і жалю, якія яна адчула, убачыўшы маленькую чорную ранку на спіне таго, каго ўжо няма. Цяпер душу напаўняў жалобны смутак. Але гэта быў смутак не па адным Ціхану. Яна подумала: колькі вось такіх маладых, як ён, што толькі пачалі жыццё і яшчэ не ўведалі сапраўднага чалавечага шчасця, ляжаць цяпер на полі вайны, і снег засыпае іх целы. Каля многіх няма нават сяброў. Можа, і Петя? Не? Не. Петя жывы. Сэрца яе чуе, што ён жывы, што ён думае пра яе і сваю маленькую дачушку. Родны мой, любы мой, калі мы атрымаем ад цябе вестачку? Калі пачуем твой голас? Прыйшоў Павел, спыніўся перад целам друга, і Саша бачыла, як уздрыгваюць яго плечы ад нямога плачу. Пасля ён сеў побач з ёй і пачаў гаварыць. Маўчаць было цяжка. На станцыю ішлі. Ён такі вясёлы быў, усё жартаваў, расказваў, як ён у бабурыхі яблыкі краў. Сяджу, кажа, на яблыні, зрываю лепшыя яблыкі, кладу за пазуху. Яна, старая ведьма, як з-пад зямлі, ўжо з крапівой. Злазь, кажа, чортаў сын, буду пякучкай хвастаць. А ён, Цішка, в адказ: «Чакай, бабуля, абтрушу всю яблыню, тады злезу, каб было за што кару прымаць». І пачынае трусіць. «Не трусі, — крычыць яна. — Хвастаць не будзеш?» «Не буду, толькі не трусі. Маці не скажаш?» «Скажу». «Ах, скажаш? Дык вось табе і на старую град яблык». «Не скажу, не скажу, толькі злазь хутчэй». Дамовіліся, што яна адыдзе да хлява, тады ён злезе. Маці все-таки яна сказала, парушыла умову. І маці, кажа, гарачых мне ўсыпала. Яна і цяпер яшчэ не саромеецца часам ручніком ці чым іншым надо мной памахаць. Хлопцы смяюцца. Каб яна, мать твоя, ведала, каго б'е. Перад табой усе здраднікі дрыжаць, спаць спакойна не могуць. Павел схамянуўся, што расказвае недарэчы, што ўжо няма паміж іх вясёлага Цішкі, і прыціх. Які чалавек быў! «Што мы скажем маці?» — голас подумала Саша. Цяпер гэтая думка выклікала не менш пакутлівы боль. Павел не адказаў. Саша шэптам паўтарыла яго словы. Які чалавек быў! Далей сядзелі моўчкі, кожны са сваімі думкамі. Падышоў Лёня, які з пісталетам абыходзіў лесасеку, сказаў: « З таго краю дзелянкі цяпер яшчэ відно зарыва. Здорава гарыць. Каб не сціхла завіруха, сказаў Павел і пайшоў на лесасеку. Вярнуўся Анатоль, прынёс рыдлёўку, лом і сякеру. Пачалі капаць магілу, дзяўблі ломом, секлі мёрзлую зямлю сякерай, Саша памагала руками. Выграбала камякі зямлі і рвала дробныя карэнні, да крыві абдзіраючы пальцы. Але тады яна не адчувала гэтага. Месца трапіла пясчанае, пад снегам і пластом ігліцы грунт прамёрз неглыбока, і да світання магіла была гатова. На дно накідалі сасновых галінак, мяккіх і духмяных. Потым па прыкладу Анатоля все апранулі кажушкі і ватоўкі, завязалі рамяні, у каго быў, прывялі сябе ў належны выгляд і, зняўшы шапкі, сталі в апошнюю ганаровую варту. Стаялі доўга, ахопленыя адвечным жаданнем жывых падоўжыць хвіліны апошняга развітання з блізкім чалавекам. «Світае», сказаў Анатоль, і ўсе заспяшаліся. Палажылі Ціхана на прасціну, паднеслі да магілы. Анатоль ускочыў у яму, прыняў лёгкае цело друга на руки, асцярожна паклаў на вечную пасцелю. Данік падаў Анатолю руку, ён вылез і сказаў: « Бывай, наш Цішка, наш дарагі таварыш. Ты загінуў як герой, як камсамолец. За твою смерть мы отпомстим проклятым фашистам. Поклянемся, товарищи, что отпомстим». Глытаючы слёзы, яны вымаўлялі адзін за адным: «Клянуся, клянуся, клянуся табе, Цішка, мы отпомстим за цябе, отпомстим». Анатоль узяў рыдлёўку і ўпершыню разгубіўся. Цяжка, ой, як цяжка было сыпануць холодны жвір на адкрыты твар Цішкі, на вочы, што былі такія ясныя, на вусны, якія толькі колькі гадзін назад весело смяялись. Саша зразумела гэта, падняла лёгкія галінкі, кінула ў магілу. Галінкі закрылі нябожчыку твар. Тады хлопцы пачалі засыпаць магілу, недзе фыркнуў конь, яны адразу прыселі, Анатолій, Данік выхапілі пісталеты, але пачуўся умоўны свіст вартавога Лёні. «Дядька Алексей», здагадаўся Данік. Каваль пад'ехаў на кані, саскочыў з саней, блытаючыся ў доўгай папоўскай расе, рушыў да іх. Лёня не ўправіўся яму нічога сказаць, і ён не ведаў, што Цішкі ўжо няма. Ён ехаў з намерам забраць яго, завесці за раку. Абмінуў кучу галля, убачыў магілу, застыў на месцы. Нейкую хвіліну няўцямна глядзеў на свежую зямлю, потым сарваў з галавы шапку, упусціў яе на прытаптаны снег, абышоў вакол магілы і чамусьці, моцна тручы далонямі зарослыя шчокі, вымавіў са стогнам. Хлопчык мой, хлопчык мой. Яны чакалі яе і баяліся яе прыходу. І ўсё-такі яна траха не захапіла іх знянацку. Поля ўбачыла жанчыну праз акно тады, калі яна ўжо зайшла ў іх двор, спалохана папярэдзіла: «Матыліха!» Данік спаў на печы, ён моцна прастудзіўся, у яго пачалася гарачка, аднак і ён адразу прахапіўся. Владимир Иванович падскочыў да яго, зашаптаў: «Данік, трымайся, Цішкава маці, кажы так, як мы дамовіліся». Саша таксама ледзь трымалася на нагах. Яна нават дрэнна помніла, як дядька Алексей прывёз яе дадому. Яны доўга кружылі па лесе, па поле і прыехалі пазней, чым прыйшоў Данік. Цяпер Саша спалохалася больш, чым хто. Лялькевіч, убачыўшы, як яна збялела, падаў ёй Ленку. «Схавайцеся за грубку і карміце дзіця, не паказвайцеся». Жанчына паважна павіталася і, каб пачаць неяк размову, сказала як бы жартам: «Мужчыны ў хаце, а сцежку не пачысцяць. Прайсці нельга, так намяло». «Такія мужчыны», — адказала Поля, бразгаючы у куце посудам. Яна таксама старалася не глядзець на маці, якая нічога не ведала і не павінна была ведаць. «А мой мужчына некуды знік. Учора ўвечары сказаў, што да Ніны на пасёлак пойдзе. Яна прасіла памагчы дроў напілаваць. Сёння Ніна сама прыйшла, не было яго. Ты, Данічак, не ведаеш, дзе ён можа быць?» «Ведаю». Лялькевіч, тупнуўшы драўляным пратэзам, які сам зрабіў, хутка падаў жанчыне табурот. «Сядайце, калі ласка». Не спадабалася яму, як заікаецца Данік. І ён імкнуўся крыху адцягнуць увагу жанчыны: «Сядайце, цётка, гэтыя падшыванцы ўсё знаюць». Куды ж ён сышоў, што і матцы не сказаў? «Ведаю, толькі, цётка Марина, гэта сакрэт. Вы нікому не кажыце. Скажыце, што пайшоў Цішка некуды да сваякоў». Жанчына насярожана встала з табурета. «А ён пайшоў з партызанамі. Ах, божачка мой, дзіцё горкае. Ось бачыш, Сашачка, росціш, росціш іх, а яны слова маці не скажуць. Надумаў, всё кінуў, пайшоў. Ну, няхай толькі вернецца, я яму покажу, не пагляджу, што партызан». Саша заціснула пялёнкай рот, каб не застагнаць. Яна зноў чула голас Цішкі, яго апошнія словы: «Мама, мама, мама, так вайна забірала тваіх сыноў». Лялькевіч і Саша ехалі ў горад, везлі бочки, цэбры, вёдры. Ачуняўшы, камісар знайшоў сабе занятак, карысны ва ўсіх адносінах. Успомніў прафесію бацькі і дзядзькоў сваіх, якія былі бондарамі і сяму таму некалі навучылі яго. Тут, у гэтай вёсцы, таксама было нямала бондараў, жылі сярод лесу, ды амаль усе пайшлі на фронт. Аднак у дварах засталася нарыхтаваная клёпка, і салдаткі ахвотна аддавалі яе Сашынаму Пецю, як усе яны называлі яго, у душы зайздросцячы Сашы. Яе чалавек хоць і без ступні нагі, але вярнуўся жывы, ды вон яшчэ майстра які на ўсе руки. А ці вернуцца бацькі іх дзяцей? З дапамогай Даніка Владимир Иванович узяўся бандарыць. Першыя цэбры выходзілі не надта зграбныя, але хутка справа наладзілася. Партыю бочак Данік завёз на Украіну і выменяў на муку і сала. Гэта адразу палепшыла становішча сям'і, бо ад прапановы атрада падкідваць яму прадукты Лялькевич адмовіўся, баючыся, што гэта можа выкрыць іх. З атрада хлопцы прыносілі толькі самае неабходнае: лістоўкі, міны. Было прадвесне, сакавік, але дзень выдаўся па-зімоваму халодны, хмурны. Лес з раніцы адзеўся ў казачную квецень інею, як бы зачараваная гэтай прыгажосцю, ўсё застыла навокал: паветра, дрэвы. Спіна коня таксама пасерабрылася, ехалі ўзбот шашы па высечанай немцамі паласе, бо асфальт ужо амаль ачысціўся ад снегу, ды і ехаць па шашы было рызыкоўна. Нямецкія грузавікі часта наляталі на фурманкі і забівалі, калечылі людзей. Сядзелі, як належыць мужу і жонцы, поплеч у перадку саней. Ззаду былі загружаны бочкі і цэбры, ад якіх прыемна пахла дубам і асінай. Заўтра, ў нядзелю, іх трэба прадаць, едучы на ноч. Але Саша добра ведае, што зусім не продаж галоўная мэта іх паездкі. Ехалі амаль моўчкі. Зрэдку перакідваліся словамі аб надвор'і, аб нямецкіх грузавіках, што праходзілі па шашы, ці яшчэ аб чым-небудзь, што не мела дачынення да іх барацьбы і да іх узаемаадносін. Саша прыкмеціла, што ў апошні час, калі яны астаюцца сам-насам, Лялькевич як бы губляецца і не ведае, пра што гаварыць. Хоць у прысутнасці другіх ён звычайна гаманкі, вясёлы. Это яе забаўляла і абуджала тую дзявочую гарэзлівасць, з якой яна часам размаўляла з ім у той далёкі час, калі яны разам працавалі ў заполлі. Іскра такой гарэзлівасці ўспыхнула і тут, у дарозе. Яна як бы незнарок разоў колькі дакранулася сваім плячом да яго пляча. Ён кожны раз далікатна адсоўваўся. Саша са смехам подумала, што калі яна дакранецца яшчэ, ён можа вываліцца з саней. А ўвогуле яе крыху прыгнятала гэтая маўклівасць. Ёй хацелася пагаварыць шчыра і сур'ёзна. За 3 месяцы яна прывыкла да гэтага чалавека як да члена сям'і, як да брата, і цяпер ёй здавалася, што магла б даверыць яму, як добраму другу, все свае думкі, трывогі, сумненні, перажыванні, выказаць усё, што на душы, напэўна, тады ёй стала б лягчэй. Праўда, часам яе палохала, што яна так прывыкае да яго. Неяк Поля пачала вельмі хваліць Владимира Ивановича, калі ён габляваў пад паветкай клёпкі. Саша ўзлавалася: «Ты быццам сватаеш яго мне». Старэйшая сестра разгубілася, мабыць, па сваёй сялянскай прастаце Поля сапраўды думала нешта такое. Бо дзе той Пятро, якога ніхто з іх не бачыў вочы? Что это за жаніцьба ў іх была такая, что яны нават бацькам не сказалі, ні яна, ні ён? Аб чым толькі не перадумае жывы чалавек. Розныя думкі з'яўляліся ў Сашы, нават самыя страшныя. Аднойчы яна подумала, што калі, не дай Божа, з Пецем што здарыцца, Владимир Иванович безумоўна пасватаецца да яе. А Поля і Данік памогуць пераканаць, што толькі з ім яна знойдзе сваё другое шчасце. І ў той міг яна ўзненавідзела яго. Ёй здалося, што ён жадае Пецевай смерці. Некалькі дзён Саша глядзела на яго як на ворага. Потым зразумела, што гэта недарэчна, што брыдка гэтак думаць пра такога чалавека, як Лялькевіч. Яна ўспомніла, як ён разам з імі гараваў пацішку, як потым хадзіў за хворым Данікам, колькі сутак хвіліны не заснуў, бо Данік хварэў цяжка і ў гарадцы ўсё рваўся забіць начальніка паліцэйскага атрада. Цяпер Данік ачуняўся, сунімаўся боль, жыццё, як заўсёды, няспыннае і дужае, брала сваё. Саша ахвотна згадзілася ехаць у горад, хоць ведала, што паездка небяспечная. І ўпершыню тут у дарозе ёй стала прыемна ад думкі, што чалавек, які сядзіць побач, кахае яе. Яна зноў лёгка штурханула яго плячом. Ён не адсунуўся, а здзіўлена паглядзеў на яе. Саша усміхнулася. «Пра што вы думаеце, Владимир Иванович?» Я, ён сумеўся, пра вас. «Пра мяне?» «Я думаю, што, можа, вам варта пераначаваць дзе-небудзь у іншым месцы». «Чаму?» «Невядома, што там за канспірацыя, чаму яны самі змянілі месца нашага начлегу». Сафронавічу гэта не спадабалася. Сяліцкі з нашай вёскі. Таму яны палічылі, што будзе больш натуральна, калі мы заедзем да яго. Всё так, безумоўна, але навошта рызыкаваць дваім? У нас жа пропуск адзін. Раптам праверыць у мяне, як прыехала, з кім, з мужам, дзе ён, чаму ў розных дамах начуем і не чакаем, не чакаючы ні яго пярэчанняў, ні яго згоды, катэгарычна сказала: «Не, будзем начаваць разам». Ён паглядзеў на яе з удзячнасцю, яму хацелася сказаць у нейкія асаблівыя, надзвычай цёплыя і сардэчныя словы, але ён не мог дазволіць сабе гэтага. Толькі ў знак удзячнасці пачаў даверліва расказваць аб планах стварэння ў горадзе шырокага партызанскага падполля, ад дзейнасці якога пад нагамі акупантаў гарэла б зямля. Саша адчула гэты вялікі давер. Такія планы не кожнаму члену арганізацыі можна расказаць. Пры въездзе ў горад іх затрымаў паліцэйскі пост, а праз нейкія 50 крокаў на відавоку паліцэйскіх праверылі немцы. Адзін з іх, пажылы, з дабрадушным тварам, вялікай рукой працоўнага чалавека, на якой, аднак, даўно сышлі мазалі, паляпаў па бочках і цэбрах, відаць, разумеючы ў іх толк. «Гуд, гуд. Геймарбайт. Гандель». «Не вераць улады адна адной, — сказаў Лялькевіч, калі ад'ехалі. Новабеліца не зрабіла на Сашу асаблівага ўражання, тут не было прыкметных змен. Всё тая ж сумная і доўгая вуліца, ні горад, ні вёска, якую яна не любіла, калі ёй, студэнтцы, прыходзілася пехатою хадзіць дадому. Да вайны трапіць на машыну было не так лёгка. Але калі яна ўбачыла ўзарваны, бязлітасна знявечаны мост цераз раку, той мост, на які яны колькі разоў прыходзілі з Пецем, сэрца яе сціснулася. Яна неяк адразу прыгадала, можа, таму ёй так хацелася ехаць, што гэта горад, дзе прайшло яе юнацтва. Тры самыя цікавыя і шчаслівыя гады, дзе нарадзілася іх з Пецем каханне. Тут ёй ўсё знаёма да драбніц, на многіх вуліцах кожная выбоіна на тратуары ўсё напамінае яго, Пецю. Цераз бетонны мост іх не пусцілі, паехалі па Інтэрнацыянальнай. Саша жахнулася. Як не падобны гэты горад на той, які яна ведала. Это быў бязлюдны, брудна заснежаны, насцярожаны і знявечаны. Першыя руіны, першыя спаленыя дамы, і кожны з іх раніў яе. Павярнулі на Ветраную вуліцу, і сэрца яе заныла. Гэта была адна з вуліц, з якімі асабліва многа звязана ўспамінаў аб тых шчаслівых днях. Тут жыў на кватэры Пеця, адгэтуль ён бегаў да яе на спатканні, тут пісаў свае доўгія пісьмы, дзённікі. Але як змянілася і яна, знаёмая родная вуліца. І тут много будынкаў спалена, разбурана бомбамі. Ці цэлы дом, у якім ён жыў, ці цэлы, з прымхлівым страхам думала Саша. Вельмі хацелася, каб гэты дом стаяў цэлы, не пашкоджаны, быццам ад гэтага залежаў лёс Пеці. Дом быў спалены. Яна застагнала. «Что з вами, Саша?» — спытаў Лялькевіч, убачыўшы, як яна змянілася з твару. Ёй раптам стала сорамна за тое, што там, за горадам, у яе быў такі ўзнёслы настрой, што яна паводзіла сябе як дзяўчынка, штурхала камісара, быццам заляцалася. Ёй здалося, што гэтым яна абразіла памяць Пеці. Памяць? Чаму памяць? Схамянулася она і прашаптала: «Не, ён жывы, жывы». «Супакойцеся, Александра Фёдоровна, — загадаў Лялькевіч. — Тут жыў Петя, і дом згарэў. Много дамоў згарэла, а людзі жывуць. Не будьте прымхлівай, я разумею, успаміны, але не забывайцеся». Яны выехалі к пераезду цераз чыгунку, іх зноў затрымалі. Тут Саша ўбачыла, як много навокал немцаў, салдат, афіцэраў. Все яны даўжэй, чым гэта звычайна робіцца ў горадзе, спынялі свае позіркі на іх. Адны глядзелі на фурманку з бочкамі і цэбрамі і на маладую пару, як на нейкае этнаграфічнае дзіва, другія наспешліва, трэція варожа і падазрона. Афіцэр загадаў патрулю праверыць пільна, ці няма чаго ў бочках і пад імі. Лялькевіч за час хваробы добра праштудзіраваў падручнік нямецкай мовы і цяпер многае разумеў. Саша ніколі не бачыла так много ворагаў вакол сябе. У вёсцы яны былі наездамі і неяк адразу разбрыдаліся, ў хату заходзіла самае большее трое. А тут вунь іх колькі. У іх сіла, улада, а яна і Лялькевіч без зброі, бездапаможныя. На момант ёй зрабілася страшна, але немец прачытаў пасведчанне, пропуск, які ім выдалі ў воласці, зноў-такі зухвала і сказаў: «Гандель гут!» Відаць, тым з іх, якія не ведалі ўсіх таямніц гітлераўскай палітыкі, хацелася, каб жыццё на захопленай зямлі увайшло ў нейкую нармальную каляіну, тады, магчыма, яны адчувалі б сябе спакайней. За лінейным раёне разбурэнняў не было відаць, і часцей сустракаліся нашы людзі, бледныя з твару, бедна апранутыя, таропкія ў позірках і рухах. Сашы не спадабаўся дом, дзе ім трэба было заначаваць і сустракацца з людзьмі. Яна, як і большасць даваенных студэнтаў, што выхоўваліся непрымірымымі да ўсялякай прыватнай уласнасці, не любіла гэтых дамоў з садамі і сабакамі, гаспадары якіх вельмі неахвотна пускалі іх, студэнтаў, на кватэру. Такі быў гэты дом: вялікі, тры акны на вуліцу, стары, але па-гаспадарску дагледжаны, з высокім парканам і мноствам садовых дрэў, апранутых у густы іней. Але Саша крыху ведала гаспадара, Рамана Сяліцкага, чалавека з іхняй вёскі, які пераехаў у горад гадоў 15 назад і ўвесь час працаваў на заводзе металістам. Лепш яна ведала яго дачку, якая на год раней кончыла фельчарскае вучылішча. Ім доўга не адчынялі, і Саша ўбачыла, як гэта ўстрывожыла камісара. Нарэшце завала грукнула, і ў брамцы з'явілася сама гаспадыня. Яна быццам не пазнала адразу Сашы. Доўга прыглядалася, потым пляснула далонямі: «А божачка! А ці не дачка Хведара Траянова? Пазнала! Ой, колькі год не бачыла, а пазнала, вылітая маці. А мы з тваёй маткай у дзеўках разам гулялі, в один год замуж выходили. Тётка Буля, паначаваць у вас можна?» А як жа гэта сваім людям ды нельга пераначаваць? Заязджайце, заязджайце, калі ласка. Толькі, ой, у нас цэлую зіму вароты не адчыняліся. Пайду паклічу старога. Роман!» Гаспадыня гаварыла гучна на ўсю вуліцу, і Лялькевіч адразу павесялеў. Іграла яна сваю ролю умела, правільна. «А гэта чалавек твой?» «Чалавек, тётка Буля. Паў чалавека», — пажартаваў Владимир Иванович, паказваючы на сваю нагу. «Дзякуй Богу, што жывы, жывы заўсёды чалавек». Выйшаў гаспадар, невысокі, хударлявы, з рудымі вусамі, якія тырчалі пікамі і надавалі яго твару нейкі злосны, натапыраны выгляд. Он павітаўся без лішніх слоў, пачаў адчыняць вароты. У хаце, застаўшыся з Сашай, пакуль мужчыны даглядалі каня, гаспадыня цяжка ўздыхнула і, ўпотайкі выціраючы слёзы, сумна сказала: «А маіх няма, Сашачка. Ваня машыністам ездзіў недзе на поўначы, там і астаўся. І сям'я там. Дзе цяпер ездзіць, хто ведае. Ліду ў армію забралі ў першыя ж дні. А Коля, дзіця горкае, 16 гадкоў, у апалчэнне запісаўся, адступіў з нашымі. Все на вайне, і мы, бачыш, са старым ваюем, як умеем». Яна як бы спалохалася, што сказала лішняе, хутка взяла ад Сашы сала, бутэльку самагонкі, якую яны захапілі для гасцінца, і пачала адразу ж збіраць на стол. Гаспадары Лялькевіч чамусьці бавіліся на двары, змяркалася, ў дамах насупраць шчыльна зачынялі аканіцы. Саша сядзела каля акна і разглядала сямейны фотаальбом, шчаслівую гісторыю рабочай сям'і. Маладыя гаспадары, вясёлыя дзеці, хрэсьбіны, вяселле старэйшага сына, першы ўнук. Ніводнай фотакарткі, якая б сведчыла аб горы ці смутку. Альбом нагадваў яе ўласнае нядаўняе шчасце. І яна, задумаўшыся, не пачула, як у дом прыйшлі людзі, пачула чужы бас: «А мы идём, бачым след саней. Хадзем, кажу, браток, можа, самагоначкі з вёскі привезли, пачастуюць». Саша ўстрывожылася: выпадкова зайшлі чужыя людзі і могуць перашкодзіць сустрэчы, але ўбачыла чалавека, што першы ўвайшоў у пакой, супакоілася. бо адразу пазнала яго, хоць ні разу ў жыцці не бачыла. Пазнала па яго словах каваля. Шырокі закураны твар з дзіўна белымі брывамі, са шрамам на носе, некалі адскочыў кавалак гарачай падковы, доўгія руки з вузлаватымі чорнымі пальцамі. Кіраўнік падпольнай групы завода, дзе немцы рамантавалі танкі, Дрозд. Саша не ведала, ці гэта клічка, ці сапраўднае прозвішча, таксама каваль, стары друг Алексея Сафронавіча. Ён моўчкі, асцярожна, быццам вельмі кволую рэч, паціснуў Сашуну руку. За яго спіны выглянуў хлопец з круглым тварам, задзірыста кірпаносы, з вожыкам белявых валасоў. Ён наадварот паціснуў руку Сашы моцна, весело падміргнуў і так, як, відаць, заўсёды, калі знаёміўся з дзяўчатамі, назваў сябе Цімафей. Саша адразу вызначыла, што гэта адзін з тых вясёлых хлопцаў, якія маюць зайздросную прывабную здольнасць вельмі лёгка знаёміцца з людзьмі, асабліва з дзяўчатамі, і хутка заваёўваюць агульную павагу і любоў. Ён, відаць, не ведаў ці не надта верыў, што Саша — жонка адказнага сувязнога, бо пазней за сталом, сеўшы з ёй побач, спытаў шэптам: «Вы з атрада?» «Не, з вёскі, у мяне грудное дзіця», — адказала яна, як бы апраўдваючыся, чаму не в атрадзе. Гэта яго расчаравала крыху. Дрозд убачыў сала на стале, асцярожна двума пальцамі ўзяў скралёк. Пачціва паглядзеў, удыхнуў пах, не падносячы блізка да твару, і гэтак жа асцярожна паклаў назад на талерку. «Эх, даўно я сала не еў. Забыўся, як і пахне», — і звярнуўся да Лялькевіча: «Галадае народ, таварыш Пятро. Абрабавалі людзей паразіты. Эталон за эталонам гоняць у Нямеччыну. Вы пагутарце, а я аканіцы зачыню», — сказаў гаспадар і выйшаў. Дрозд і Лялькевіч селі на канапцы каля грубкі. Цімафей падсеў бліжэй да Сашы, мабыць, стары падпольшчык кіўнуў на яе. Саша не прыкмеціла гэта, аддаючы больш увагі вясёламу хлопцу, бо Лялькевіч сказаў: «Саша наш таварыш, наша сувязная». Стары адкашляўся, як перад доўгім выступленнем, і пачаў дакладваць. «Значыцца так, товарищ Петро, такія справы. Аб нашай рабоце: група патроху расце, 9 чалавек маем ужо на танках, якія праходзяць праз нашы руки. Немец не наваюе доўга, да першага бою. Установілі сувязь з другімі групамі, з мясакамбінатам, з друкарняй. Цімох вось адтуль. Хлопцы ў яго там хоць куды. Малайцы, баявыя. Вось бланачкі, якія штампуюць». Ён дастаў з-за пазухі пачак папер, перадаў Лялькевічу. «І вось той падаруначак таксама ад іх. Намацалі чалавека ў картачным бюро. Стары настаўнік нямецкай мовы, але чалавек савецкі, наш, правяраем. Вельмі ж нам трэба хлебныя картачкі. Уладзілі пару дзяўчат у шпіталь, дэпо на сувязь не ідзе. Хоць людзі там нашы ёсць, адчуваем, нават ведаем некаторых. Вельмі ж лютая чыгуначная ахова. Вока не спускае, на кожным рагу гітлераўскі пёс, на кожнай стрэлцы па сабаку, кажуць, у Оршы нашы моцна падкузьмілі іх. Да і на другіх вузлах чуваць, не спяць хлопцы. Адным словам, сувязь з чыгуначнікамі мы наладзім, так і перадайце. Ужо маем за каго зачапіцца». Цяпер такая справа, таварыш Пятро. У горадзе з'явіўся партызанскі прадстаўнік. Вядома вам пра гэта? Не, невядома. Але сувязныя заўсёды могуць быць. Атрадаў вакол горада многа, і кожны можа мець сувязь са сваімі людзьмі з той ці іншай групай. Правильно. Атрадаў многа, і сувязныя бываюць, гэта мы ведаем. Але я так разумею, што кіраваць усёй работай у горадзе павінны з нейкага аднаго месца. Кіруе і будзе кіраваць гаркам партыі. Мы, наш атрад, маем заданне гаркама па сувязі з горадам. Ось таму і паведамляем вам. Чалавек гэты наладжвае сувязі з многімі групамі. Імкнецца кіраваць усімі. Хацеў сабраць нас разам. Я не пайшоў на гэтую сустрэчу. І Цімоха адгаварыў. Чалавек, канешне, правільны, мы праверылі, наш, але малады, залішне гарачы. Дзейнічае ў горадзе, як у лесе. Праваліць ён людзей. Прашу вас, перадайце там, каб даведаліся, хто яго пасылаў, і каб замянілі больш вопытным, асцярожным. Бачыш, клічка ў яго Баявы, сябе выдае. Добра, Сцяпанович. Хто такі гэты прадстаўнік, хто яго прыслаў, даведаемся. На сувязь з ім не ідзіце. Заўсёды помніце, што гестапа — вопытныя майстры ў галіне правакацый за падарункі. Дзякуй. Перадайце, таварыш Цімох, звярнуўся Лялькевич да маладога падпольшчыка, партызанскую падзяку групе. Всё гэта нам вельмі дарэчы. Хлопец пачырванеў ад задавальнення, кінуў позірк на Сашу, кіўнуў галавой: «Перадам». Цяпер аб галоўным. Набліжаецца вясна, трэба думаць, што гітлераўскі штаб захоча ўзяць рэванш за сваё зімовае паражэнне под Москвой. Мы ўжо маем даныя, што колькасць эшалонаў, якія ідуць да фронту, расце з кожным днём. Вось чаму чыгунка павінна стаць галоўным аб'ектам нашым. Удары па чыгунцы — найлепшая дапамога фронту. Першае, што нам трэба, гэта агентурныя даныя аб праходжанні цераз вузел эшалонаў. Колькі, з чым, калі часці, то якія. Даныя такія вельмі патрэбны савецкаму камандаванню. Думаю, вы разумееце. Зразумець проста, зрабіць цяжэй, уздыхнуў Дрозд. Каб мы служылі на чыгунцы. Партызанскі штаб устанавіў сувязь з адным служачым, дыспетчер. Баляслаў Шлім. Немец, паляк, камуніст. Ён будзе перадаваць патрэбныя нам звесткі, але іх трэба забіраць у яго. Даручаем гэта вам, таварыш Цімох. Мне? У хлопца загарэліся вочы. Падумаем, як лепш вам сустрэцца з ім. Даныя будете перадаваць Сцяпановичу. Ну а далей вядома, часцей за ўсё, як і раней, будзе на сувязі поп. Цімох засмяяўся і зноў падміргнуў Сашы. Люблю такіх папоў. На каго іншага Саша ўзлавалася б за гэтае недарэчнае падміргванне, але на гэтага хлопца злавацца было немагчыма. Кожны жэст яго быў надзіва натуральны і вясёлы. Лялькевич таксама назіраў за ім з цікавасцю. Другая задача ўсё тая ж. Абавязкова патрэбна група ў дэпо і ўвогуле на чыгунцы. Будем мець такую групу, таварыш Пятро, запэўніў Дрозд. Я ж кажу, ужо маем за каго зачапіцца. Нарэшце, трэцяе таксама звязана з чыгункай. Найбольшую колькасць дыверсій партызаны будуць рабіць на чыгунках у напрамку на Бранск і Бахмач. Натуральна, што пасля гэтага на вузле будуць пробкі. Кожную такую пробку будзе выбіваць наша авіяцыя. Здорово! — выгукнуў Цімох. Але сокалам нашым трэба памагаць, паказаць цель і каб менш бомб попадала туды, дзе жывуць савецкія людзі. Патрэбна група энергічных, смелых хлопцаў. О, гэта лёгка! — зноў не ўтрымаўся Цімох. Такую работы хлопцы любяць. Гэта не лёгка, таварыш. Это вельмі небяспечна, больш, чым што іншае, але трэба. Я арганізую такую групу, дазвольце мне. Лялькевіч паглядзеў на Дразда, позіркам спытаўшы, ці не замнога бярэ на сябе гэты юнак. Стары кіўнуў галавой. Можна даручыць. Добра. Арганізацыя групы за вами, але майце на увазе: пакуль вы на сувязі са Шлімам, ісці з ракетніцай не павінны. Цімох глянуў на Сашу і красамоўна зморшчыўся: вось табе на, ад самага цікавага яго адхіляюць. Гэта ўбачыў Лялькевіч, і голас яго адразу стаў суровы, загадны. Пасля кожнай ракеты будзе аблава. Мы не можам рызыкаваць. Арыштуюць вас, праваліце Шліма. Кіраваць падачай сігналу павінен нехта іншы. Хлопец адчуў гэты загадны тон і падняўся з табурета. Сур'ёзна, амаль па-вайсковаму сказаў: « Слухаюся, таварыш Пятро. Кіраваць будзе іншы. Гаспадар прасунуў у дзверы галаву. Бульбачка зварылася. Можа, з'ямо гарачанькую? О, яшчэ як з'ямо! — адгукнуўся Дрозд. Пакуль гаспадыня падавала на стол гарачую бульбу і гуркі, Лялькевіч і Цімох на колькі хвілін выйшлі ў суседні пакой. За сталом ніводнага слова аб справе. Гутарылі так, як маглі б гутарыць людзі, якія сапраўды сустрэліся выпадкова. Адны прыехалі з вёскі, заначавалі ў знаёмага, другія зайшлі, убачыўшы след, каб выпіць вясковай самагоначкі, выпілі. Нават Саша ўпершыню паспытала. Цімох, відаць, таксама піў першы раз, бо, выпіўшы, скрывіўся так, што Саша ледь не зарагатала, і пахваліў пачастунак. Ну і дрэнь. Братка ты мой, это ты не разабраўся, адказаў Дрозд, які выпіў сваю порцыю павольна, са смакам і ў заключэнне задаволена крэкнуў. Праўда, до конца канспірацыі не вытрымалі. Парушыла гаспадыня. Попросила расказаць, што робіцца на фронце там у нашых. І Лялькевіч мусіў пераказваць апошнія зводкі Саўінфармбюро, якія тыдзень назад Анатоль прывёз з атрада. Калі вячэра скончылася і госці пайшлі, гаспадыня павяла Сашу і Лялькевіча ў спальню, показала на адзіны засланы чыстымі прасцінамі ложак. Вы лажыцеся тут, а мы са старым на печы ляжам. І, ведаючы, што госці заўсёды пярэчаць, адмаўляюцца, хутка выйшла, пакінуўшы іх адных. Сашы зноў зрабілася весела. Яна ўбачыла, як разгубіўся гэты чалавек, які звычайна знаходзіў выйсце самых цяжкіх абставін, і ледзь стрымлівалася, каб не засмяяцца. Лялькевіч, унікаючы яе позірку, вымушана кашлянуў і глядзеў на дзверы, як на ратунак. «Лажыцеся», — сказала яму Саша. «А вы?» «А я лягу на падлозе». «Ну что вы, як можна? Я ніколі не дазволю сабе, я все-таки мужчына». «Ну, калі вы все-таки мужчына, — засмяялася прыглушана Саша, — то ложитеся на падлозе». Яна скінула буркі і ў плацці данікавых ватных штанах залезла под коўдру. Лялькевіч выйшаў са спальні. Саша, упэўненая, што ён ляжа ў суседнім пакоі на канапцы, змораная за дзень, хутка заснула. Але калі прачнулася раніцой, то ўбачыла, што ён сапраўды ляжыць у куце за шафай на падлозе, накрыўшыся сваім кажушком. Ёй стала сорамна за свой эгоізм і наогул за ўчарашнія паводзіны. Чаму яна так весялілася, як ніколі за месяцы акупацыі? Чаму потым так спалохалася, убачыўшы, што дом, дзе жыў Пеця, згарэў? Хіба мала цяпер гарыць дамоў? Адначасова з'явілася злосць на Лялькевіча. Што ён іграе перада мной пакутніка? Лепшага месца не знайшоў, дзе легчы, камісар. Спалохаўся, што гаспадары не павераць, што я жонка. А якое гэта мае значэнне для іх? Всё адно, раз яны сталі на гэты шлях, ім наканавана маўчаць. Маўчаць перад катаваннямі, перад тварам смерці. Так, як маўчаў Цішка. Як маўчаць Поля, Данік, Анатоль, усе мы павінны маўчаць, і я таксама. Чаго это, ну, чаму это мне захацелася раскрыць душу перад ім? З якой рады? І яна зноў замкнулася, але на гэты раз ненадоўга. Рынок зрабіў на Сашу дзіўнае ўражанне. Нельга сказаць, што ён быў малалюдны, не, людзей было нямала, і на першы погляд шмат што прадавалася, асабліва запраткі. Але купляць гэтым людзям не было чаго, бо не было ні кароў, ні свіней, як у даваенны час, ні мукі, ні сала, ні мяса, ні бульбы, ні цыбулі. Нічога не было з таго, што патрэбна чалавеку ў першую чаргу. Саша з болем подумала: як жа жывуць гарадскія людзі? Галадае народ, успомніліся словы Дразда. У вёсцы хоць бульбіна якая-небудзь ды капуста ёсць. І яшчэ адно ўразіла яе. Вялікая колькасць людзей неяк па-старамоднаму апранутых. Адкуль яны ўзяліся? Да вайны рэдка калі сустракаўся чалавек у такім адзенні, а тут быццам усе яны выйшлі з фільмаў аб дарэвалюцыйным жыцці, ў чорных шалях, доўгіх спадніцах, у паліто з аксамітавымі каўнерыкамі і вузкіх штоніках. І ўсе гэтыя людзі нешта прадавалі, шпарка бегаючы з канца ў канец, прытанцоўваючы на марозе. Сашы здалося, што ад іх саміх і ад рэчаў, якія яны прадаюць, вельмі пахне нафталінам. Пакупнікоў на бочкі, як і на ўсё гэтае рыззё, было нямнога. Але бочкі, прынамсі, выклікалі цікавасць. Каля іх тоўпіліся, мацалі клёпкі, ляпалі па звонкім дрэве, нюхалі яго прыемны пах, ды і саміх прадаўцоў, Лялькевіча і Сашу, разглядалі з цікавасцю. Што за людзі, што прывезлі такі нязвыклы для гэтага часу тавар? Владимиру Ивановичу не падабалася такая цікавасць да яго асобы. Ён баяўся, што раптам знойдзецца хто-небудзь знаёмы, пазнае яго. Не так далёка ад горада да раёна, дзе ён настаўнічаў. Таму ён вельмі ўзрадаваўся, калі нейкі камерсант, відаць, гандляр мясам, ці, можа, іншым чым, запрапанаваў купіць все яго бочки, цэбры, вёдры оптом. «Даю пуд соли». Соль. Каб гэта было што іншае, любое, самае каштоўнае, Лялькевич, напэўна, аддаў бы за тое, што прапанавалі, абы хутчэй з плеч, але соль, значыцца, у гэтага прайдзісвета ёсць даволі солі, без якой яны ядуць страву ўжо каторы месяц, якой так просяць да бульбы дзеці тых салдатак, якія аддалі яму, Лялькевічу, клёпку. Таму ён пачаў таргавацца, запрасіў 3 пуды. Гандляр махнуў рукой і адышоў, але хутка вярнуўся і самаўпэўнена сказаў: «Падумаў». Ён добра ведаў цану сваёй солі. «2 пуды». «Не будь дурнем, на твоё калецтва надбаўлю», і перайшоў з пудоў на кілаграмы: «20 кілё». 20 кілаграмаў солі Сашы здавалася гэта цэлым багаццем. Яна ледзь стрымлівала сябе, каб не сказаць на правах жонкі: «Аддавай, Петя!» Але Лялькевич зразумеў, што тыпу гэтаму бочкі вельмі патрэбны, і упарта змагаўся за кожны кілаграм. «25!» — узлавана абвясціў гандляр, чырванеючы ад гневу. «28! Я скажу паліцыі, каб канфіскавала твае бочки. Не забывай, што лес цяпер належыць нямецкай дзяржаве, а ты накраў». Сярод цікаўных, якія акружылі іх, пачуліся нясмелыя галасы абурэння: «Таргуйся сумленна, не палохай!» Але Лялькевіча цяжка было запалохаць, ён пачтліва адказаў: «Ваша справа, пан. Але няхай шаноўны пан зразумее, колькі мне, калеку, прыйшлося пастаяць на адной назе, каб вось так выгабляваць кожную клёпачку». Ён стукаў кулаком па самай большай дубовай боцы, і яна гудзела на ўвесь рынок. Нарэшце сышліся на 26 кілаграмах. «Нам яўна пашанцавала, — сказаў Лялькевич, калі яны пасля шматлікіх праверак выехалі з горада і дабраліся да лесу, дзе адчулі сябе бяспечна і утульна. Владимир Иванович быў задаволены, вясёлы, яму хацелася гаварыць, магчыма, гэтак жа, як учора ёй. «Чаму вы такая панурая, Саша? Вас усхваляваў гэты дом? Далібог жа забабоны, выкіньце з галавы. Больш таго, я хочу, каб вы зразумелі. Мы вядзём бязлітасную барацьбу са страшным ворагам. У такіх умовах нельга даваць волю сваім пачуццям. Трэба уметь імі валодаць. Трэба, кажучы груба, заціснуць іх вось так». Ён паказаў кулак. «Інакш мы пачнём забываць пра галоўнае». Саша маўчала. Яна думала, як, аднак, змяніўся гэты чалавек. Некалі малады вясёлы настаўнік, вялікі аматар волейбола і лыжных прагулак. Цяпер толькі адно яго радуе: поспех у барацьбе, бо толькі змаганнем ён жыве, гарыць. Ён прылёг на бок, паклаўшы галаву на клунак з соллю. І нешта ціха насвістваў. Ён адпачываў пасля двух нялёгкіх дзён. Але у той час бяда могла напаткаць там, дзе яе зусім не чакаеш. Саша першая убачыла, як з лесу выйшлі двое ў цывільным адзенні, спыніліся на дарозе, не магло быць сумнення, што яны чакалі іх. Яе здзівіла, чаму так збялеў Лялькевіч, убачыўшы гэтых людзей. Праехаў горад, дзе, можа, 10 патрулёў і пастоў праверыла, і ён паводзіў сябе зусім спакойна, а тут як бы спалохаўся. «Слухайте, Саша, калі што якое, я буду біцца з імі кулакамі, а вы ганіце коня, ганіце, што ёсць сілы, я не дам ім стрэліць, калі іх толькі двое». Саша не разумела, чаму, навошта. Пад намі ў дошцы друкарскі шрыфт і ў хамуце сёе тое «Ганіце». Ён перадаў ёй лейцы і пугу. У тых дваіх зброі не было відаць, але адзін з іх, малодшы, даволі энергічна спыніў коня. «Зноў праверка?» — спытаў Лялькевіч. «Конь нам твой патрэбен», — адказаў другі з маладымі вачамі, але густой чорнай барадой. Лялькевіч спрытна скочыў з саней, закульгаў: «Браток родненькі, пашкадуй, ад каго забіраеш, паглядзі, якая ў мяне нага. Дзеці галадаюць, конік гэты на сем двароў, і збруя чужая. Што мне людзі скажуць? Скажуць, коня прадаў». «Не скажуць, не дам. Мёртвы лягу, а не дам, жонка, прасі, галасі. Саша, як детям крупы понесем?» Пра соль ён пабаяўся сказаць, але Сашы было цяжка галасіць. Барадаты стукнуў сябе кулаком у грудзі: «Зразумей! Во як!» Ён правёў далоней па шыі: «Нам конь патрэбен, не для забаўкі забіраем». У гэты час малады пачаў энергічна распрагаць. Убачыўшы, што яны маюць намер забраць аднаго коня без саней, Лялькевіч супакоіўся, але прытворна залямантаваў. Пасля Саша напамінала яму гэтае галашэнне, і яны разам смяяліся. «Ой, людцы, ратуйце, рабуюць, Саша, родная, гінем, на чым бочки вазіць будем, дзеці з голаду памруць, не дам, мёртвым лягу», — схапіўся ён за аброт. «Мёртвым не ляжаш, а па спіне атрымаеш», — спакойна адказаў той, што распрагаў. «Адыдзі. Хамут, ну, хамут хоть отдайте, чужы, отдай ты яму хамут, гэтай бабе. Жанчына маўчыць, а ён скуголіць, як сабака, брыдка слухаць. Можа, сам сабе нагу скалечыў, каб на фронт не ісці». Малодшы зняў і шыбануў яму пад ногі хамут. «На, не хамут, а чорт ведае што, пуд важыць, коня мог скалечыць, гаспадар». Без лішніх слоў яны хутка пайшлі па няўезджанай лясной дарозе у бок ракі і зніклі за дрэвамі. Камісар доўга глядзеў ім услед. Ціха засмяяўшыся, сказаў: «Нашы чэрці, а сказаць нельга. Аж жа недарэчная гісторыя, а? Навошта ім так пільна конь спатрэбіўся? Можа, таварыш дзе ранены ляжыць?» Магчыма, магло здарыцца, што свайго коня загналі. У партызанскай справе ўсё бывае. Вось якія парадоксы здараюцца. Свае ў свайго забралі, і маўчы, ах, чэрці. Мёртвы, кажа, не ляжаш, а паспі не атрымаеш. Гуманісты. Что ж, Александра Федоровна, прыйдзецца нам і за коня послужить. Дацягнем до посёлка, а там, можа, добрая душа злітуецца, дасць коня. Саша взялася за одну оглоблю, ён за другую. Сані зрушыліся лёгка, але ўжо метраў пра 100 Саша зразумела, што гэта пакутліва цяжка, асабліва для камісара з яго самаробным пратэстам. Дарога была няроўная, слізкая, з ухабамі, сані кідала з боку на бок. Яна ўбачыла, як на лбе ў Лялькевіча выступілі буйныя кроплі поту, і ведала, што гэта не ад натугі, а ад болю. Вам цяжка, Владимир Иванович? Не, нічога. Давайте пачакаем, можа, ехаць хто будзе. Не будем чакаць, к чорту, а то і сані могуць забраць, а ў санях у нас скарб. Мимо прайшла машина з немцамі. Солдаты показали пальцамі на іх, весело зарагаталі. Лялькевич спыніўся, цяжка дыхаючы. Гэта страшна. З каго яны смяюцца? З інваліда? Лялькевич знесілена сеў на сані. У гэты момант Саша адчула нейкую асаблівую душэўную блізкасць да гэтага чалавека. Знікла ўсё асабістае, злосць, раздражненне, здаліся дробнымі, нікчэмнымі ўсе ўласныя сумненні і ўчарашнія жарты, з'явіліся нейкія зусім новыя пачуцці. Бо в аснове іх было тое вялікае, галоўнае, што радніла, збліжала іх у барацьбе. Змарыўся. Ласкава і ўпершыню на ты сказала яна і сама хусткай выцерла пот з яго лба. Ён апусціў вочы, бо ў іх бліснулі слёзы. Потым ім зноў пашанцавала. Іх дагнаў начальнік атрада паліцыі Гусяў. Ён ехаў у распісаным паводле рускага ўзору вазку на пары добрых стаеннікаў у суправаджэнні двух паліцаяў. Што здарылася, салдат? Ды вось выйшлі нейкія з лесу, коня забралі. Партызаны? Спалохана азірнуўся начальнік. А чорт іх ведае, хто яны такія. Партызаны, вядома, бачыш, якія яны бандыты. Ты павінен усім расказаць пра гэты факт. Ды ўжо ж, я ім ніколі не дарую. Правильно. Ну, чапляйся хутчэй, давязу. Калі стаеннікі ўскачы рванулі з месца, Лялькевич тузануў Сашу за руку і прашаптаў: « Вось бачыце, не бывае ліха без добра. Шумела бурная вясна. Рэчка разлілася так шырока, як не разлівалася ўжо много год. Вада падышла пад самыя хаты, а школа апынулася на выспе. У другі канец вёскі ў лес ездзілі на лодках. Данік прывёз першы гладышык бярозавага соку. Саша, даўшы пакаштаваць соку Ленцы, Панесла рэшту Лялькевічу, які бандарнічаў пад паветкай. У двары яе асляпіла сонца, мора сонца, і зачараваў гоман шпакоў. Владимир Иванович і Данік нарабілі шпакоўню, і цяпер здавалася, што шпакі з усяго наваколля пасяліліся на іх сядзібе. Па-вясноваму вясёлыя, клапатлівыя, закаханыя адно в аднаго пары птушак завіхаліся кожная каля сваёй хаткі, ладзячы гнёзды, пільнуючы: адзін адлятае, другі застаецца, каб які-небудзь агрэсар не захапіў шпакоўні. Саша доўга назірала за імі. Шчаслівыя шпакі. Ім невядома, што ў свеце лютуе вайна, што кожную гадзіну гінуць тысячы людзей і разбураецца шчасце. А навокал всё ажывае ў прыродзе. Цягнецца да святла, радуецца цеплыні. Саше здаецца, што яна чуе, як малады клён, што расце пад акном, п'е сок зямлі. Струменіць сок і ў яблынях, і ў кусце бэзу. Вось такі жывы, празрысты, пахучы, што іскрыцца ў гладышыку. І ў яе самой пачынае хутчэй струменіць кроў, мацней біцца сэрца. Што яна хацела зрабіць? Нешта добрае, а напаіць гэтага працавітага чалавека, які, здаецца, ніколі не адпачывае. Она пайшла пад паветку. Бярозавік хочаце? Лялькевіч кінуў гэблю і ўзяў гладышык. Дзякую, Саша. Ён выцер рукавом пот і, закінуўшы галаву, пачаў піць, павольна смакуючы кожны глыток. З ласкавай, амаль мацярынскай усмешкай Саша сачыла, як ён п'е. Струменчыкі пацяклі па барадзе, закапалі на гімнасцёрку, якую яна многа разоў мыла і кожны раз намервалася адрэзаць гузікі з зорачкамі, каб не прыдыраўся які-небудзь фашыст, але так і не адрэзала. Пашкадавала. Кропля ад соку трапіла на адзін з такіх гузікаў, і зорка загарэлася, заіскрылася, прыкаваўшы яе позірк. Ён адняў гладышык ад рота, прычмокнуў. «Змарыўся?» — спытала Саша гэтак жа, як паўмесяца назад, калі яны цягнулі сані. Ён паглядзеў на яе неяк дзіўна, паставіў гладышык на верстак і раптам абняў яе, пачаў цалаваць. «Саша, слаўная, я люблю, люблю, люблю!» Інстынктыўна, ў нейкім парыве яна на момант сашчапіла свае руки ў яго на шыі, але тут жа схамянулася і моцна адштурхнула яго. Ён ледзь утрымаўся на нагах, у яе гнеўна раздзьмуліся ноздры, на шчоках з'явіліся пунцовыя плямы. «Владимир Иванович!» Ён замахаў рукой. Але яна забылася на асцярожнасць. «У мяне дачка, муж. Я кахаю свайго мужа. Я чакаю яго. І вы выкіньце з галавы. Ні на што не спадзявайцеся, чуеце, Владимир Иванович?» «Чую, Александра Федоровна. Даруйте». А навокал шумела вясна, радавалася ўсё жывое. Толькі людзі. Не маглі радавацца. Людзі ваявалі.